Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Людміла Рублеўская. Сутарэнні Ромула. Раман. Ён ведаў, што іншай працы ў яго ўжо ніколі не будзе. Занадта шмат бачыў і чуў за апошнія гады. Такі, як ён, можа толькі падзяліць лёс тых, каго лячыў у турэмнай бальніцы. Лячыў. Звычайныя словы ў ягоным цяперашнім жыцці набывалі новы злавесны сэнс. Нібыта пачварна скажаліся абрысы прадметаў, якія ўпалі ў брудную цвілую лужыну. Што там пабліскавае на дне? Лыжка? Скальпель? Абцугі? Паламаныя акуляры? Лекар пацяжэлай рукой прысунуў да сябе жалезны кубак. Той шоргнуў па сталешніцы, як гераічны пратэз інваліда грамадзянскай вайны аб брукаванку. Так, гэта табе не бардо ў крышталёвым келіху рэстарана менскага гатэля «Еўропа» ды пад грані венскага дамскага аркестра. Зрэшты, ён тады быў зусім юны, і даваенны рэвалюцыйныя ўспаміны расплываюцца ў памяці вясёлкавым туманам. Затое гэты жалезны пагнуты кубак са спіртам дужа рэальны. Лекар паднёс кубак да вуснаў, не адрываючы пагляду ад падлогі, нібыта шэрыя масніцы, раздзеленыя тонкімі палоскамі гразі, былі ягоным ратункам. Роўныя, падагнаныя адна да адной, пакорлівыя і надзейныя. Узор для грамадства новага тыпу. Спірт звыкла апёк горла. Свет закрыўся, як ракавінка, з якой дасталі перліну. Падалося ці не, што цёмныя роўчыкі паміж масніцамі рассунуліся, і адна з масніцаў стала шырэйшай за іншай на 2 пальцы. Уздзеянне алкаголю на мазгі і ягоныя сімптомы. Ён усё яшчэ памятаў нешта са сваёй прафесіі, хаця навошта? Усё, што ад яго патрабавалася, не вылечыць, а зрабіць так, каб вораг народа мог зноў адчуваць боль і гаварыць, а значыць, крычаць, благаць, вішчаць, гарлаць, стагнаць, верашчаць, а таксама маліць, прасіць, запэўніваць, згаджацца і называць імёны, адрасы, заданні. Часам каты прыносілі ў турэмную бальніцу непрытомных вязняў, нічога не тлумачачы, але з такімі паганымі і грэблівымі усмешкамі, што лекар адразу разумеў, давядзецца самому здагадвацца, як на паўжмурыка катавалі, бо нават каты не хочуць гэта агучваць. Словы гэта ж з чалавечага свету, а тое, што яны толькі што рабілі, нават не быдлячае, а жывёлы не могуць вытвараць тое, што адно з адным людзі. У лекара дасюль пачыналі дрыжэць рукі пасля такіх абследаванняў. Да чаго каты былі вынаходлівыя? Боже мой, ды калі б хоць доля тае вынаходлівасці людзям, якія прыдумваюць новыя лекі. На хвілю лекар адарваў позірк ад масніцаў, адсалютаваў жалезным кубкам вусатаму партрэту на сцяне з зялёнымі, як раска на паверхні дрыгвы шпалерамі, адцёрбнуў. Гэта ўжо падобна да праўдзівых глюкаў. Падазроная масніца зрабілася шырэйшай за суседнюю ўжо на цэлую даланю. Ці ён проста раней гэтага не заўважаў? Лекар быў яшчэ не стары. Прыемны інтэлігентны твар, высокі белы лоб, іранічны выгін броваў і асаблівая, даверліва датклівая складка вуснаў. З якой шалёнай надзеяй пазіралі на яго вочы скалечаных людзей, але побач пільна пазіралі іншыя вочы, так званых калегаў. І лекар, аскалёпак старога рэжыму, прывучыўся глядзець на сваіх пацыентаў, як колісь ягоныя сярэднявечныя сабраці па цэху на пракажоных. Падлеглыя смерці, праклятыя, амаль што не людзі, і яшчэ горш, часам яго самога змушалі быць катам. А клятвай Гіпакрата заставалася выцерці вусны падчас гэткіх самотных вячэраў, асобна ад сямейнікаў, перапалоханых метамарфозамі калісьці вясёлага і далікатнага гаспадара. Скарыстаць, скамечыць, як брудную сурвэтку, і кінуць у кут. Паўгода таму давялося лячыць 3 былых аднакурснікаў сына, задзірыстага паэта Алеся. Яны пазналі яго. І таксама надзея ўскалыхнулася ў запалых чырвоных ад бяссоння і пабою ў вачах. А што ён? Крыху паблажлівасці, і Алесь ляжа побач з гэтымі, на жалезны ложак, засланы шэрай прасціной у ржавых плямах. Ужо ледзь так не атрымалася, і дарагой цаной удалося выцягнуць яго з турмы. Але ці надоўга? Лекар кожны дзень зноў чакаў страшнага і гатовы быў зрабіць усё, каб гэта адцягнуць.
Што ён сам тут апынецца? Наўрад, яго ніхто лячыць не будзе. Кулю ў патыліцу і на месяц, як кажуць вязні. І ён нічога не мог патлумачыць сыну, які чым далей паглядаў з грэблівасцю, а часам з нянавісцю змяшанай са шкадобай, і мімаволі хацелася збіць яго самому, зламаць дурную ганарыстасць, змусіць зашыцца ў куток, абы застаўся жывы. Роўчыкі паміж масніцамі паціху распаўзаліся ў бакі. А лекар думаў пра свайго апошняга пацыента. Ён не мог не пазнаць яго, як не мог не пазнаць самога сябе ў люстэрку. Такі же высокі белы лоб, толькі ў крывападцёках ад падзенняў на каменную падлогу. Просты нос, асаблівы мяккі выраз вуснаў. Праўда, цяпер яны запеклай крывёй былі скажоныя крыкам. Бач ты, пагалілі вязня. Яшчэ нядаўна зарос валасамі, як дзікун, а цяпер адразу відаць паніч. У ягоных продкаў продкі лекара служылі спакон век, ляснічымі, аканомамі, леснікамі, служылі і ненавідзелі. Нянавісць была ўзаемнай, але ў аніводным пакаленні традыцыя не парушалася, нібыта яе змацоўвала нешта вышэйшае за звычайныя чалавечыя пачуцці. Гэты род – верныя слугі, а гэты – паблажлівыя гаспадары. Лекар ніколі не даруе пагардлівых позіркаў на сябе і сваю радзіну. Род прыслугі з пакалення ў пакаленне абразліва выяўляў прыўлашчаныя калісьці рысы арыстакратычнага роду. І што з таго, што апошняму панічу ўжо не дасталося і следу колішняга багацця, і нават ягоны бацька быў, бадай што, бяднейшы за лекаравага бацьку. Што паніч пайшоў на навуку, бадзяўся, як апошні валацуга па наваколлі, запісваючы з вуснаў былых хлопаў, прыпавесці і былічкі, не зважаючы на пасміханне. Нянавісць засталася, як застаецца соль у марской ракавінцы. Колькі яе не ачышчай, а толькі паднясі да вуснаў, адчуеш смак мора. Цяпер надарылася магчымасць адпомсціцца, але сэнсу ў помсце не было. З чалавекам зрабілі ўжо ўсё, што мог прыдумаць самы горкі мсцівец. Вязень бесперапынна крычаў ад болю. Калі не змог крычаць, хрыпеў. А лекар па загадзе следчага стаяў са шпрыцам, напоўненым марфінам, на відавоку, і вязню крычалі на вуха, што вось ён, ягоны ратунак, як выцягнуць руку, адзін укол, і балець зусім перастане. Трэба толькі назваць імёны, адрасы, заданні. Асабліва дапытваліся пра нейкае таемнае сховішча ў царкве. Чалавек на ложку хрыпеў. Лекар бачыў, што ён пакуль пры свядомасці і глядзіць на напоўнены марфінам шпрыц з неверагоднай тугою. Але следчаму так і не надарылася падаць лекару знак. Крыкі заціхлі, таму што болевы шок, ён і для графскага адроддзя болевы шок. А сэрца мае межы трывушчасці. Калі высокі белы лоб з крывападцёкамі схаваўся пад чыстай прасцінай, следчы няўважна папытаўся ў лекара: «Ваш сваяк?» І лекар з зусім натуральнай нянавісцю змог выгукнуць: «Не». А масніца ўсё пашыраецца, пашыраецца. Ось яна ўжо шырынёй з вечка труны. Вусаты партрэт гарэзна падміргвае, апусцелы жалезны кубак падскоквае на стале, адбіваючы такт пад іспаню. Глухія ўдары з-пад масніцы, нібыта нешта просіцца вонкі. Ці нехта? Вось масніца прыўзнімаецца? Чаму так хутка закончыўся спірт? Лекар устае на непаслухмяныя ногі, б'ючыся аб стол, сцены, шафу, як сляпы матыль, спрабуе знайсці на паліцах яшчэ не апусцелы слоек, і ён не ў змозе азірнуцца, пабачыць, як выраслая масніца прыўзнімаецца, і ў шчыліне паказваецца скрываўлены белы лоб. Раздзел 1. Шэрая будыніна Форэва. Выбуху зноў не адбылося. Ася нават на нейкі час затрымалася, каб свядомасць прымірылася з тым, што пачварная шэрая будыніна, у якой месцілася ейная установа, усё гэтак жа, не ганарліва, хутчэй бяздумна, бязлітасна, высіцца з-паміж хрушчовак, і жнівень пакорліва згортвае свае апошнія дні ў сухой лісце ліпаў, што выжылі ў вязніцы з бетону і асфальту. Гмах абеліску памяць гадоў, праведзеных у ім, ненажэрны шэры стот, які прагне ахвяру.
А дзе столькі разоў уяўляная на гэтым месцы куча друзу, і каб над гэтай кучай з бездапаможнымі дрыготкімі вусікамі дроту паныла луналі паперкі з набраным Асяй чарговым разбітым на акуратныя параграфы тэкстам. Не, Ася не крыважэрная. Па ёй няхай бы ўсе з шэрай будыніны паспелі эвакуявацца, распаўсціся па бяспечных шчылінах, і ветлівыя маладыя міліцыянты, што дзяжураць на першым паверсе, сочачы, каб не спазняўся народ у шэрую будыніну, каб не прасачыўся ў яе запаветнасць нейкі зладзюга ці дурань, што не разумее, якія важныя справы тут робяцца. І цётка-буфетчыца з вечна санлівымі вачыма, падобная да апосума, у якой Ася кожны працоўны дзень купляе кавалак заліўной рыбы і бутэльку актывілу, які карысны пры сядзячай працы. І Асіны калегі, усе мілыя, душэўныя людзі, вінаватыя толькі ў тым, што патрапілі працаваць разам з Асі ў адным выдавецтве, якое спецыялізуецца на выпуску брашураў з нормамі, правіламі, заводамі стандартаў ды іншымі рэчамі, якіх Ася аніяк не спадзявалася сустрэць у гэтым жыцці ў такой колькасці з прычыны ўласнай хранічнай неўнармаванасці. Але вось ужо 4 гады пасля інстытута, 5 дзён на тыдзень яна іх рэдагуе да шэрых пчолак у вачах, ненавідзячы саму сябе за няздольнасць пайсці адсюль з грашовай працы. Як яна ненавідзіць гэтую працу, як ненавідзіць сцены, у якіх праводзіць большую частку жыцця. Ды ўсё, на што Асі хапіла пасля размеркавання сюды, гэта на знак пратэсту зрабіць тату на правым плечуку ў выглядзе жабкі. Але ж не будзеш круглы год за выняткам выходных хадзіць па калідорах з аголенымі плячыма. А ўлетку ў шэрай будыніне было горача, як у пазасветнай лазні. Супрацоўнікі соўгаліся ў мятых і льняных касцюмах, запухлымі вачыма, нібыта пакрытымі лісняной плёнкай, і на татушкі маладых супрацоўніц увагі не звярталі. Магчыма, падсвядомым жаданнем абараніцца тлумачылася і Асіна прыхільнасць да пярсцёнкаў і бранзалету. Яе тонкія пальцы былі закаваны ў бразготкую браню металу і камянёў. Вядома, не золата дыяменты, а камяні напалову высакародныя, напалову простыя, бастарды ў свеце каштоўнасцяў. Яшма, сердалік, лазурыт, змеявік, кашэчае вока, хрызапрас, аванцюрын. Несуразмерна ейным танклявым рукам вялікія, але кожны са сваім каменным сэрцам, закаваным у не самыя вытанчаныя аправы. Ну і набор бранзалетаў, плеценыя са скуры, мядзяныя, набраныя з камянёў жа. Часам, калі Ася глядзела на свае складзеныя на стале рукі, з дна свядомасці ўсплывала скептычная нацюрморт мара геолага. Калі, вельмі рэдка, Ася, прыйшоўшы на працу, усведамляла, што забылася надзець свае цацкі, пачувалася як пазбаўлены ракавінкі смоўжык. Яшчэ другакурсніцай Ася спакусілася прапановай ехаць з супрацоўнікамі знакамітага выдавецтва «Сокал Прынт», якое праславілася выданнем шыкоўных альбомаў па мастацтву, на пленэр. Выдавецтва адзначала юбілей, і вырашана было зрабіць гэткі уікендны бівуак на маляўнічай лясной палянцы ля возера з шашлыкамі, са спартыўнымі спаборніцтвамі кшталту перацягвання канату і пляжнага валейболу, а для пантоў свая газета, у якой бы паведамляліся навіны свецкага мерапрыемства. За тое, што Ася будзе рабіць гэтую сцёбную газетку, абяцалі $100. Але будучы эліт-рэдактар не ўлічыла маштабу карпаратыву. На палянцы яе чакаў асобны фургон з камп'ютарным начыннем. Газету пад назвай «Пікнік на ўзбочыне» належала выпускаць 6 разоў на дзень, браць рэальнае інтэрв'ю ў пераможцаў спаборніцтваў, змяшчаць фотаздымкі, хуценька раздрукоўваць на каляровым прынтары. Як Ася намучылася, спрабуючы выцягнуць хоць пару слоў з пераможцы па шпурлянні бервяна, той здаровы, як Бэля, напалову лысы і зусім бухі, ляжаў у зарослым малінай роўчыку і толькі мыкаў, і на ягонай спіне, на калісьці белай майцы, плямы рознага паходжання ўтваралі карту абедзвюх Амерык. А апошнія нумары газеты ніхто ўжо не хацеў браць, і Ася дарэмна ўсоўвала дыхтоўныя аркушы з яркімі ілюстрацыямі ў абвялыя, перапэцканай кетчупам рукі выдавецкіх. Тады жыццё «Сокала Прынта» здавалася ёй суцэльнай казкай,
А кіраўнік аддзела навуковых выданняў адчуў да неверагодна працаздольнай студэнтачкі шчырую павагу. І ў хуткім часе Ася атрымала запрашэнне на практыку. Так і пайшло. Вось толькі пікнікоў такіх больш не здаралася. Рынак рабіўся ўсё болей жорсткім, эканоміка рыпела ржавымі канструкцыямі, прадпрыемствы зачыняліся, зарплаты змяншаліся, Сокал Прынт перастаў друкаваць альбомы па мастацтву і засяродзіўся на ўсё больш патрэбнай дзяржаве нарматыўнай літаратуры. З яго бесперапыннай папяровай ракой цяклі ідэалагічна правільныя падручнікі і брашуркі, кодексы і зводы, ілюстраваныя альбомы з выявамі камбайнаў на палях, шахцёраў у шахтах і ветэранаў на парадах. Багаты Сокал Прынт заставаўся марай для многіх. І Ася пасля вучобы пайшла туды. А ўсіму віной была кватэра. Асобная, зусім асобная ад усіх кватэра, пра якую Ася марыла, напэўна, ад тае пары, калі ўвогуле навучылася марыць. Гэта няправда, што чалавек калектыўная жывёліна. Іначай, чаму ён увесь час здабывае адгароджаную прастору для сябе? Зайсці, замкнуцца, і каб ніхто, ніводзін любячы, добразычлівы бліжні без твайго дазволу туды не ўвайшоў. Можа, дзесьці малады спецыяліст і здольны набыць кватэру на свой заробак, але Асі давялося браць крэдыт. А ўзяць крэдыт у гэтай краіне здацца ў амаль пажыццёвае рабства. І ў вечны страх. А калі раптам цябе звольняць, ты захварэеш, збяднееш да макаронаў і не зможаш кінуць у пашчу банка рабаўладальніка чарговую порцыю валюты? Асю ванітавала пры адной думцы, што ў такім выпадку давядзецца вярнуцца ў двушку-хрушчоўку, у адным пакоі якой жыла сястра Маргарыта з мужам і сынам, у другім маці і бабуля, у гэты адурэлы ад вечнага гуду і начнога храпу вулей. Бабуля пагардліва заяўляла, што, маўляў, не бачылі вы сапраўднай цеснаты. Вось пасля вайны у іхняй камуналцы ў падвальным паверсе, але Ася задыхалася. Яна адчувала сябе півоняй, якая апякаецца ўласнымі апалымі пялёсткамі. Калі такі пяшчотны ружовы пялёстак прыліпае да цёмна-зялёнага лісця, за некалькі дзён там утвараецца агністая пляма, апёк. Калі б памеры кухні дазвалялі, Ася ўплішчыла б туды сваю канапу, але кухня уся была памерам з раскладзеную канапу, і пад яе расквечанай пісягамі, як карціна імпрэсіяністаў столлю, у вечным штылі абвісалі ветразі пялюшак, начных кашуляў і хустак. «Ідзі на балкон сачыняць, Пушкін!» А, яшчэ асобны дзякуй за імя Арсенія, народжанае ў нетрах гэнай хрушчоўкі. Што гэта імя самадайкі з аповедам Мэры Мэй, якая памірае ад сухотаў, радзіну не бянтэжыла? Напэўна, імя вынайшла маці, яна абкладалася кнігамі, як зацяты іпахондрык лекамі. Ася сама фанацела ад чытання, але ў маці гэта было нешта хваравітае. Кожны блякла-ружовы томік чарговага жаночага рамана, на вокладцы якога жарсна абдымаліся кудлатыя дзевы ў дэкальтэ і чарнявыя мача ў расхрыстаных на грудзях кашулях, ставаў цаглінкай паралельнага сусвету, з якога маці выходзіла вельмі неахвотна. І, вядома, уласнае прасцецкае імя Марына ахвотна памяняла б на Мар'яну. Працавала яна са сваёй хімічнай адукацыяй кантралёрам на заводзе па вырабу шасцяронак. Кантралявала вышэйзгаданыя шасцяронкі, ці правільны сплаў, ці няма трэшчынаў, часта ў начную змену. Гісторыі пра спакушаных сіротак Мэры і неўтаймаваных піратак Сьюзан грувасціліся ружовымі сумётамі ў прыбіральні, на кухонным стале, на падваконнях, паміж падушак на канапе. Бабуля Ірына, якая амаль не выходзіла з хаты ўжо 3 гады, бо яе распухлыя ногі набылі проста пачварныя абрысы, страціўшы падабенства з часткай чалавечага цела, пасміхалася, папыхваючы цыгарэтай. Няхай бы лепей кулінарныя кнігі чытала. Больш было б карысці, чым ад гэтых ружовых сопляў. Асіна бабуля дыміла як паравоз. Танная цыгарэта нібыта і не знікала з ейных тонкіх пажаўцелых пальцаў, якія так і не сталі з узростам вузлаватымі. Арсенія не адразу даведалася, што бабуля ў юнацтве была балерынай, але танчыла нядоўга. Траўма яшчэ ў вучэльні, і давялося перакваліфікавацца ў швачку.
Машынка Зінгер, дарэвалюцыйная, урачыстая і надзейная, стварала калыханкі Асінаму дзяцінству. Бабуліны рукі танчылі над тканінай хуткі грацыёзны танец. Усе цяперашнія Асіны доўгія спадніцы і кофты з высокімі таліямі былі пашытыя на гэтай бліскуча-чорнай з трохі аблезлымі залатымі гербамі машынцы Зінгер. І ўвогуле, усё ў доме. Нават накрыўкі на канапы з непатрэбных кавалачкаў тканін, але падабраных так, што гэта нагадвала не звычайны для народных вырабаў стракаты россып вырві вока, а далікатны ўзор на спіне марской жывёліны ці восеньскае перапляценне голляў, з якіх амаль абляцела лісцё. Калісьці ў дом часта прыходзілі заказчыцы, бабуля называла іх усіх генеральшы. І Ася магла падзівавацца на неверагодныя тканіны, крэп-дышын, крэп-жаржет, натуральны шоўк, каралеўскі аксаміт. Разгорнутыя адрэзы нагадвалі сны пра балі, абрэзкі ад іх можна было займець, разглядаць і гладзіць, нібыта фотаздымкі краінаў, дзе не пабываеш ніколі. Генеральшы патрабавалі дэкальтэ і фальбонаў, рукавоў ліхтарыкам і спадніц гадэ. Арсені часам здавалася, што бабуля Ірына здольная пашыць сабе новых сваякоў замест іх, няўдалых. І ў дзяцінстве нават вельмі баялася, атрымаўшы змайстраваную бабуля ляльку золатавалоску, што хутка пад дробнае стукатанне голкі Зінгера з'явіцца і новая Ася, прыгожая, залатакосая. Цяпер прыходы генеральш у залатых завушніцах змяніліся рэдкімі візітамі дваровых, гэта значыць суседак. Дваровыя, немаладыя, з гаспадарчымі сумкамі са штучнай скуры, звычайна прасілі падшыць куплёныя на рынку спадніцы ці нагавіцы, пераліцаваць жакет, а калі і прыносілі ў дом свае тканіны, гэта былі вельмі практычна колеру альбо прастадушна стракатыя адрэзы, ад якіх думалася не пра баля, а пра цырульню, пральню, гастраном. Але бабуля ніколі не скардзілася і не крытыкавала кантынгент. Ася была мала падобная да бабулі Ірыны, больш да маці, а шкада. Хаця ногі бабулі пад старасць распухлі, цела заставалася хударлявым, твар з рыскаватымі рысамі, але прыцягальны, энергічны, іранічны. А матчыны і ўласнай Асіны рысы выяўлялі якасці, якія Арсенія ненавідзела. Датклівасць, наіўнасць і чысціню, што межавала на яе погляд з дурноццем. Высокі лоб, асаблівая нейкая дзіцячая, датклівая складка вуснаў, так і хочацца самой сабе заехаць у фізіяномію. Як выглядаў іхні з сястрой бацька, Ася нават не ведала. Пасля таго, як ён яшчэ да нараджэння малодшай дачкі сышоў з сям'і, каб з'яднацца з чарговым палкім каханнем дзесьці ў Мардовіі, у доме былі старанна панішчаны ўсе выявы тхара, як называлі блуднага татачку маці і бабуля, і ніякіх згадак. Асіна старэйшая сястра Маргарыта таксама не магла ўнесці яснаты, бо цьмяна памятала тату, які бавіў болей часу ў камандзіроўках, чым дома, да і было ёй годзікі 4, калі ён знік. Запомніла толькі, што ўвесь час патрабаваў акуратнасці і цішыні, бо яму трэба дапрацоўваць чарговы праект чарговага сельскага клуба. Марго, прадавачка ў краме таннай і карыснай беларускай касметыкі, проста злосна змахвала матчыну макулатуру кудысь у кут як смецце. Нічога дзіўнага, для злосці меліся прычыны, бо 8 гадоў таму правяла ў хату яшчэ аднаго чытача. Муж Марго з народным імем Гоша быў маладзейшы за яе на год, а як па мазгах, дык і на ўсе 10. Ён сядзеў на фэнтэзі, прычым самым шарачковым. Там, дзе галоўны герой прынц і маг адначасова, і змагаецца з драконамі, а тут жа і іншапланецяне прыляцелі, і прынцэсу трэба ратаваць, і дэман з невымаўляльным імем кшталту Бувафру вырваўся з нетраў планеты. Акрамя фэнтэзі, Гоша сядзеў на піве. Бутэлька ў ягонай руцэ была гэткай жа звыклай рэччу, як у пальцах бабулі цыгарэта. Ася проста не разумела, як магла ейная прыгажуня сястра купіцца на такога Гошу. Ася ж расла ва ўсведамленні, што яна пачварына ля прынцэсы, няўклюдны цень ружавашчокай і яснавокай Марго. Гэта было недасяжнае жыццё, бясконцае тэлефанаванне закаханых хлопчыкаў, гітарныя спевы ў дваровай альтанцы, бойкі двубою з няўмелым закосам пад моднае каратэ з-за аднаго маргарыцінага пагляду. Ася у падлеткавым узросце няўклюдная, худзюшчая батанка з доўгімі нагамі запалкамі і няроўнымі зубамі з ганебнымі металёвымі скобкамі на іх ніколі гэтага не мела.
Звыкла прабягаць праз двор, угнуўшы галаву з няхайнымі шэрымі хвосцікамі і ўнікала школьных дыскатэкаў як візіта да зубнога ўрача. Нічога, акрамя прыніжэнняў. І шчыра ўразілася, калі на сустрэчы выпускнікоў 5 гадоў пасля апошняга школьнага званка ажно 3 хлопцы прызналіся з затойнай крыўдай, што былі ў яе шчыра закаханыя, а яна, такая ганарлівая прыгажуня, іх адшыла, а яна тады думала, гэта асабліва тонкія здзекі. Але, як кажа бабуля, свой лёс на кані не аб'едзеш. Ася ў свае 25 дасюль баіцца сур'ёзных адносінаў і спажывае мужчын у разумных межах, абы самота зусім не заела. А Маргарыце падчас сумеснага турпаходу па Карпатах заімпанавала эрудыцыя маладога земляка ў акулярах, ягоная здольнасць прамаўляць бясконца, павучальна-пераканаўча і пра ўсё, што заўгодна. І бацькі Гошавы ёй пасля па прыездзе ў Мінск спадабаліся, інтэлігентныя, вясёлыя, абое ў тэхнікуме выкладаюць. І Марго трохі разгубілася, калі за 2 дні да вяселля інтэлігентныя выкладчыкі згрузілі Гошу са сваёй машыны перад нявешчаным пад'ездам з усім ягоным пасагам, чамаданчыкам з майткамі, стосам кніжак і магнітафонам Samsung. З'ясавалася, што прымаць нявестку ў сваёй кватэры, таксама двушцы, яны не разлічвалі. Праз год Маргарыта нарадзіла Косціка, а Гоша страціў працу 3 раз і апошні, бо дасюль шукае вартае сваёй выбітнай эрудыцыі месца. Таго, што пісала Ася, Гоша, вядома, не прачытаў, апраўдваючыся, што яму цяжка чытаць па-беларуску. Хаця 2 часопісы з яе аповедамі стаялі за шклом галоўнай шафы, побач з улюбёнымі бабулінымі парцалянавымі статуэткамі ў стылі нямецкі кіч. Можа, і лепей, што не чытаў, а то паздзекваўся б. Першы аповед называўся «Закінутая хата» і распавядаў пра прывід маладога інсургента, які ў згаданай закінутай хаце праліваў начамі слёзы па сваёй каханай, якая ўцякла з расейскім жандарам. Другі аповед «Зруйнаваны палац» апісваў каханне юнага князя і прыгоннай актрысы, якую закатаваў бацька княжыча. Прывіды таксама меліся ў наяўнасці. У эпілогу яны, як належыць, луналі, стагналі і заклікалі да нашчадкаў. Творчасць. Вартае жалю перайманне вядомага аўтара беларускага фэнтэзі Вячкі Скрыніча. У даславутым дзяцінстве, якое прайшло ў адным класе з Асінай сястрой, Славіка Скрынкіна. Славік, будучы Вячка, па ўспамінах Марго нават на уроках увесь час нешта запісваў у агульны сшытак. А Ася? За 4 апошнія гады адны накіды, 10 старонак няма. Нібыта набрала поўнае лёгкія паветра, стоячы над глыбокай ракой, а тая раптам узяла ды ўся высохла. А няўдалая плыўчыха ўсё чакае, пакуль можна будзе даць нырца. Як казаў Асе адзін стары паэт, які даўно не піша вершаў, «Мордай аб асфальт табе трэба пару разоў, тады зможаш нешта вартае напісаць». Ася не была ўпэўненая, што гэта правільны рэцэпт. Старому паэту ён жа не дапамог, але правяраць на сабе неяк не хацелася. Яна неяк чытала, што мастацтва развівалася па такой схеме. На пачатку мегалаграфія, захапленне агульным, адлюстраванне велічнага і вялікага, потым ропаграфія, выяўленне дробных прадметаў, захапленне сузіраннем, разглядваннем, медытацыяй і непазбежна ўсё сыходзіць да рыпараграфіі, адлюстравання адкідаў усяго агіднага і заганнага. Большасць Асіных аднагодкаў, што сцвярджаліся ў літаратуры, адзін за адным кідаліся найперш у абдоймы апошняй стадыі, спаборнічаючы ў скептыцызме, цынізме і цытаванні філосафаў і назаўсёды замураваўшы ў школьных сшытках наіўныя меладычныя радкі пра любоў да радзімы і супрацьлеглага полу. Ася не любіла кідацца некуды разам з усімі. А куды ёй хочацца самой? Не ведала. Таму пакуль што яна фатаграфавала паветра, свой асабісты прывід. А што, паветра ж таксама матэрыяльнае. Трэба толькі, каб яму трошкі нехта падыграў. Сухое лісце, пыл, вада, снег, пара. І ягоныя абрысы рабіліся відавочнымі нават для недавяркаў. Вось, напрыклад, гэтае жнівеньскае паветра ля шэрай будыніны выяўляў першы сухі лісток, што зляцеў з таполі. І Лена кружляў і яшчэ не ведаў, што ён памёр.
Калі Ася паведаміла сваім сямейнікам, што яе ўласную кватэру пабудавалі, і яна збіраецца хутка туды пераехаць, маці трохі пакрыўдзілася, што дачка не дзялілася з ёй навінамі пра будоўлю, але ўсё-ткі накрыла ўрачысты стол. Бабуля паглядала на малодшую ўнучку з прыхаваным гонарам. Яна ацаніла ў людзях самастойнасць. А Гоша, падвыпіўшы, пачаў гучнагалосна наракаць на несправядлівасць. Вось, Ася адзінокая, і ў яе цяпер будзе асобная кватэра, а яны з Марго сямейныя, дзіця малое. І няхай бы Ася засталася тут, а іх пусціла пажыць у новую хату па-родственнаму, альбо яны згодныя застацца тут, а няхай Ася забярэ з сабой маці і бабулю. «Самыя ж блізкія твае людзі!» – пранікнёна гарлаў Гоша, а Марго маўчала, гледзячы ў бок, нібыта гэта яе не тычылася, але ўсё-ткі дзесьці падобна спадзявалася, а раптам у буржуйскай душы сястры прачнецца мецэнацтва. Косцік, хударлявы і пракудны, як гарадскі верабей-першакласнік, меланхалічна жаваў скрылёк сыравэнджанай каўбасы і паныла пазіраў у бок калідора. Як і цётка, ён пры найменшай магчымасці намагаўся ўцячы з дома. «Гэта мая кватэра», – скрозь зубы прамовіла Ася і пайшла на балкон. Адзінае месца, дзе магчыма было хоць сімвалічна адасобіцца. А пасля ўсю ноч ціха плакала ў падушку, не ў змозе перамагчы адначасова пачуццё віны і крыўду. І не выратоўвала, што маці і бабуля доўга адчытвалі Гошу на кухні. «Лайдак, труцень, пасаромеўся б рот раскрываць. Жывеш у чужым доме, на чужым хлебе. Хто табе не дае крэдыт узяць ды кватэру пабудаваць? Дзяўчына сваім гарбом кватэру займела, мае права на асабістае жыццё». Пасля пераезду Ася дужа рэдка заходзіла да радзіны і да сябе не запрашала. Не дужа спяшалася і з уладкаваннем асабістага жыцця. Сядзела ў свядомасці стрэмкай. Вядома, на гатовую кватэру любы паквапіцца. А каханне? У каханне Ася звыкла не верыла. Прынамсі, у тое, што могуць пакахаць яе. Мужчыны прыходзілі, абувалі скураныя чорныя пантофлі з вышываным надпісам «Спід», незадаволена адзначаючы, што яны ў гэтым доме не першыя. Пілі прынесенае імі віно, гаварылі прыемнае, кшталту, што яна падобная да прыгажунь 19 стагоддзя з партрэтаў Карла Брулова. Цалаваліся, часам чыталі вершы, часам спрабавалі расшпіліць на Асе спадніцу. Ага, разбегліся. Хопіць з яе мордай аб асфальт, што яна сабе ўсё-ткі зарганізавала на 18годдзе, пайшоўшы паслухаць музыку з нейкім падобным да Анатоля Сыса ў маладосці ПТВшнікам на хату да ягонага сябра. Выдатна разумеючы, чым усё закончыцца, але жадаючы раз і назаўсёды пазбавіцца ад рамантычных мрояў у духу матчынага чытва і займець сур'ёзны жыццёвы досвед, які неабходны пісьменніку. Эксперымент прайшоў удала. Не, хлопец быў, як умеў, пяшчотны і нават напаіў яе шампанскім, але Ася толькі пасля пачала ўсведамляць, што нарабіла, і што цнатлівасць – гэта больш, чым маленькая фізіялагічная падрабязнасць, забабоны і стэрэатыпы. У адсутнасці кахання атрымалася адчуванне такой страшэннай згубы і ганьбы, што Арсенія нават бачыла ў дальнім куце пакоя празрыстую белую постаць свайго анёла-ахоўніка, які ў адчаі захінаў твар тонкімі рукамі, аплакваючы сваю дурную падапечную. І цэлы год не праходзіла на сланё, нібы яна ўся запэцканая, забруджаная, і гэта заўважаюць. ПТВшніку яна нават імя свайго не сказала. Але цяпер не трымцела па-дзявочы ў прысутнасці чарговага самца і ўжо ніяк не жадала паўтарэння тае Аіды. Мужчыны крыўдзіліся, здзіўляліся, раздражняліся, называлі гаспадыню дзікункай і ганарліўкай і сходзілі. Але самае дзіўнае, усе ўрэшце прапаноўвалі замуж. Хто з першага ж спаткання, хто паразважаўшы, двое нават вельмі настойліва. Ася Лена вызначала, каго спартыўны азарт заеў, заваліць фанабэрыстую дзеўку нават цаной штампа ў пашпарце, каму заімпанавала мець жонку з высокімі маральнымі прынцыпамі, каму проста жонку з кватэрай. Якія прынцыпы могуць быць у супрацоўніка Сокала Прынта? Колькі разоў Ася ўяўляла сваю будучую працу. Яна літаратурны рэдактар. Спрычыняецца да з'яўлення ў свет новых каласоў пад сярпом тваім і людзей на балоце. О, як яна будзе шанаваць пісьменнікаў, як беражліва адносіцца да вытанчаных метафараў і смелых думак,
І, вядома, сярод кніг, што становяцца на паліцы кнігарняў і бібліятэк, будуць і кнігі Арсенія Вяжевіч, гістарычныя раманы, не горшыя, чым увячкі Скрыніча, куміра рамантычна настроеных дзяўчатак. Нават у сумачцы Асінай сястры Маргарыты апошнім часам можна было знайсці томікі ягоных раманаў з аўтографамі аўтара. Але каб Вячка патрапіў у шэрую будыніну, і яго наўрад хапіла б нават на адзін раман. У «Сокале прынце» лайдакоў не трымалі. Каб паспець прачытаць усё, што належыць па нарматывах, ды яшчэ зарабіць прэміяльныя, заседжваліся да ночы, хапаліся за дадатковыя рукапісы, бралі працу да хаты. Сяброўка Аксана з маленькай, беднай, але гордай рэдакцыі даўно на Асіна выццё-ныццё адказвала раздражнёна: «Ніхто цябе там не трымае. Цяжка, нецікава, сыходзь, свет клінам на тваім сокале сцярвятніку не сышоўся». Ася згодна ківала, заядала слёзы куды больш салёным сушаным кальмарам, якога яны з Аксанай абедзве любілі, ды яшчэ пад піва тубар грын. А на раніцу, падвіўшы попельныя, а калі дакладней шэрыя валасы плойкай, каб атрымалася прычоска а-ля Паш, піліла на прыпынак тралейбус, метро, прахадная, другі паверх, кабінет і ў рукапіс зборніка утачнений і дапаўнений к указу бла-бла-бла. Здаць у карэктуру да абеду. Людзі лічаць, што шэры – гэта пераходны паміж белым і чорным, іхняя сумесь. Колер ніякі, аморфны, дэпрэсіўны, але насамрэч ён складаецца з роўнай долі трох яркіх фарбаў – чырвонай, зялёнай і сіняй. Праўда, чалавек, які выбірае шэры, па меркаванні псіхолагаў, ніколі не будзе першым. Затое гэты колер дае моц слабым і датклівым. Шэры – колер пакарання. Можа, таму за савецкім часам наш горад быў цалкам шэры. Колер пакарання не адпускаў Асю. І ўсё часцей здавалася, што ў ёй жывуць два чалавекі. Славутыя дзве душы беларуса, пра якія пісалі Ігнат Абдзіраловіч і Максім Гарэцкі. Вядома, трэба нешта мяняць, так далей нельга, кажа адна твая палова. Але ці не стане горш? Усё-ткі ўжо прыцярпеліся, адразу палохаецца другая. Арсенія ўсё больш упэўнівалася, што не адна жадае смерці шэрай будыніны. А што, калі ўсе, хто разам з ёю соўгаецца праз гэтую прахадную і спрыяе выпуску ў свет джамалуных маўправільных брашурак, у душы ненавідзяць будыніну не менш, чым яна, Ася, і гэтаксама кожную раніцу спадзяюцца ўбачыць замест яе кучу друзу. І чаго тады варты Асін унутраны пратэст, гэты ганарлівы метраном «Я не такая, як вы», які толькі і дае моцы выжываць. Але сёння давялося ў чарговы раз сунуць у металёвую шчыліну прахадной пластыкавую картку колеру замерзлай жабы і дазволіць паралелепіпеднаму цмоку паглынуць сябе на 9 гадзінаў. Праз 9 гадзінаў яго табою званітуе. І ты пацягнешся дадому. І нібыта наяве пабачыш за сабою след шэрай слізі. Раздзел 2. Партрэт і шкілет. Калі маленькая птушачка бачыць побач з сабой вялікую, драпежную, якая задумліва пазірае жоўтымі круглымі вачыма і невядома ці нападзе, ці ўжо наелася іншымі маленькімі птушачкамі, але уцякаць па-любому позна, у маленькай пачынаецца эфект замяшчэння. Яна не заўважае пачварыны, смерці сваёй патэнцыйнай. Птушачка адварочваецца, пачынае старанна дзяўбці каменчыкі, шчыкаць дзюбай зусім непатрэбныя сухія травінкі, удаваць пільны клопат. Гэтак і Ася, калі сядала ўранку на працоўнае месца, пачынала, пагрукваючы бранзалетамі, перастаўляць на стале фенечкі. Так яна для зручнасці называла ўсе гэтыя аловачніцы, каляндарыкі, візітоўніцы, канцылярскае начынне. Бралася рапараваць якую-небудзь старую паламаную дыскету, якая незразумела адкуль узялася, ці ішла перамываць кубкі для гарбаты. Пасля падыходзіла чарга інтэрнэту. Праверыць паштовыя скрынкі, адну, другую, трэцюю, хіба гэта можна параўнаць з адчуваннем у руках сапраўдных канвертаў. Прагледзець сайты навінаў, пасмяротнае адкрыццё в Англіі, іншапланецяне рыхтуюць вялікую падзею, у шасі расійскага самалёта знайшлі труп. Хуценька, каб не заўважылі супрацоўнікі зазірнуць на ўлюбёны сайт фэнтэзі, так, дзеля разгрузкі мазгоў, як Ася сама сабе апраўдавала такі правал густу.
Ага, новы фанфік пра Гарры Поттера, хлопчыка, які выжыў незавошта садзіць у магічную турму Азкабан. Ён уцякае, пачынае помсціцца былым сябрам, што яго туды і запраторылі, але сустракае былое каханне, а ён жа так і застаўся цнатліўцам з-за адсіткі. А побач чакае стос рукапісаў. Здавалася, ён нават пазірае няўмольнымі немігучымі вачыма, жоўтымі і круглымі. Яшчэ трохі і дзюбы можна ўявіць, пачвара з гравюры Гоі. А верхнюю тэчку трэ здаць у карэктуру сёння, да канца працоўнага дня. Яся ведала, што здасць, нікуды не дзенецца. Ні разу яшчэ не пратэрмінавала, нават з тэмпературай. Затое і трымаюць. А за што яшчэ? Літаратурныя здольнасці для рэдагавання якога-небудзь жыллёвага кодэксу ці падручніка па ідэалогіі не патрэбныя. Ось яшчэ хвілінак 10 пазамяшчаецца, гарбаткі пап'е і... «Работай, работай, работай, ты будешь с уродским горбом за долгой и честной работой, за долгим и честным трудом», пісаў самы романтычны на свеце паэт Александр Блок, а сцэнічнага целаскладу прыгажун, што так зацята намагаўся давесці маладой жонцы Любові Менделеевай, як гэта здорава, платанічнае каханне, а яна, небарака, так не ўцяміла, ледзь не звар'яцела, а тады палюбоўнікаў завяла. Толькі драматычных любошчаў Асіі не хапала. Хопіць дурной школьнай закаханасці ў маладзенькага вікрастага настаўніка гісторыі, ды яшчэ няўдалага рамана з самім Вячкам Скрынічам, растаптанага апошнім на стадыі бутона. Гэта было «Мордай аб асфальт» нумар 2. Апошнія дні жніўня, водпускі адгуляныя, наперадзе час, калі вяртанне з працы будзе адбывацца ў халоднай цемры, як зрэшты і прыход на яе. Бррр! Там твой партрэт вісіць. Уй, як жывая! У пакою ворвалася Асіна аднакабінетніца, фарбавана-брунетная дама-вамп Валянціна. За ёй, трохі адстаўшы ў кабінет, запоўз шлейф густога паху парфумы Жадарэ. Лена скруціўся кольцамі, як пітон, і ўлёгся на шэры палас. Усё, цяпер праветрывай, не праветрывай. Які партрэт? Няўважна перапытала Ася, якая ледзь паспела выйсці з сайта фанфікаў і цяпер удавала сваю зацікаўленасць стужкай навінаў. «Ну, ты зусім між папераў засохла, хоць зараз у гербарый», – абурылася Валянціна. «У галерэі выставу павесілі, ужо ўвесь наш паверх збегаў паглядзець. Ідзі неадкладна, палюбуйся, можа, таемна закаханы ў цябе мастак маляваў?» Нават у пячоры цыклопа, напэўна ж, меліся куточкі, дзе хавалася прыгажосць. Ну, там раслі ў расколінах між камянёў бляклыя вытанчаныя кветачкі ці складаліся ў выпадковы незвычайны малюнак каменчыкі. На 10-м, апошнім паверсе шэрай будыніны была галерэя. На пачатку гэты паверх лічыўся нешчаслівым. Яго здавалі ў арэнду, але колькі не засялялася установаў, усе неяк хутка і непрыкметна прагаралі. Шыльды не паспявалі мяняць. Даўжэй за ўсіх пратрымалася турыстычная фірма «Солнечны рай». Але і рай ляснуўся, і дырэкцыя будыніны, змахнуўшы апошнія анёльскія пёркі з канцлярскіх сталоў, вырашыла адкрыць на нешчаслівым паверсе выставачную залу. Прычым грошай бухалі туды, як нявопытная гаспадыня солі ў боршч. Сігналізацыя, кандыцыянеры, увільгатняльнікі. А навошта? Ася пару разоў схадзіла на прэзентацыі. Супрацоўнікам «Сокала прынта» ўваход быў бясплатны, але абодва разы няўдала. Адзін раз гэта аказалася выстава сына вядомага памерлага мастака. Нябожчык калісьці згубіў капялюш і частку інтэлекту ў эзатэрычных завіхрэннях. Сын, маладзён з пячаткай алкагалізму на капрызлівым прыгожым твары, старанна пераймаў бацьку, спрабуючы пераўзысці яго яркасцю колераў, экспрэсіўнасцю сюжэтаў і касмічнымі азарэннямі, і выглядала гэта да аіды непамысна, як гульня школьнікаў у морг. Другі раз Ася патрапіла на выставу твораў людзей з асаблівасцямі псіхікі. Арт-тэрапія справа добрая, але маладую рэдактарку канкрэтна пачало ванітаваць, асабліва перад карцінай алеем пад назвай «Перст». На палатне быў намаляваны жоўты палец велічнёй з батон, які ляжаў зусім асобна на шорсткай зялёнай траве, а з яго раслі чырвоныя кветачкі, страшэнна падобныя да крывавых пырскаў. Што праўда, была магчымасць зняць стрэс. Арганізатары выставы рыхтавалі фуршэт. Пасярод залы цягнуліся вузкія сталы, а раскладзеныя на іх прадукты былі накрытыя блякла-юлёвымі абрусамі. Вядома, пад тканінай знаходзіліся рэчы зусім звычайныя: бутэлькі з напоямі, талеркі з горамі бутэрбродаў і садавіны, кубкі. Але на фоне
пранізліва яркіх да галаўнога болю карцін. Пад абрусам, які распяльваўся на нябачных формах, угадвалася немаведама што, ледзь не кавалкі трупаў ці прылады для катавання. А пабачыўшы, як прывялі самадзейных мастакоў, у прынцыпе, звычайных людзей, зусім не страшных, толькі задужа спакойных, Ася ганебна збегла і болей на 10-й паверх не хадзіла. Цяпер яна ўспомніла, што бачыла ў вестыбюлі афішкі з рэпрадукцыямі зялёна-блакітна-жоўценькіх пейзажыкаў на сінім фоне. Учора ўвечары ў галерэі адчынілася выстава лаверды з нейкім музеем з расійскай глыбінкі. Цікава, яны калекцыю жывапісу 19 стагоддзя, а што павезлі нашай узамен? Алкагольна-касмічнае азарэнне альбо жывапіс пацыентаў псіхушкі? Што ж, затое гарад тэчак яшчэ пачакае. І Арсенія паімчала да ліфта, разганяючы пыльнае паветра ветразем чорнай спадніцы. Вось добры выйшаў бы здымак тутэйшага паветра, мімаволі адклалася ў галаве. Пыл казённага дывана, ўзмах чорнай тканіны. На 10-м паверсе нікога не было. Адна цётка-наглядчыца, свеенька, як восеньскі туман, сядзела ў куце і вязала бэзавы шаль. На сценах перамігваліся сонечнымі зайчыкамі пейзажы, бярозкі, хваінкі, аблачынкі. Цямнела некалькі старых партрэтаў, сурдуты, ордэнскія стужкі, капоты, каптуры. Але Арсенія бачыла толькі адну карціну, проста насупраць увахода. Партрэт у поўны рост. Дзяўчына ў цёмнай сукенцы з вузкім белым каўняром, валасы гладка расчасаны на прабор, рукі цнатліва складзеныя пад грудзямі. Арсенія павольна падыходзіла бліжэй, і немажліва было пазбавіцца адчування, што набліжаецца да люстра. На адлегласці шэпту ад карціны Ася замерала. Намаляваная дзяўчына паглядала зверху вялікімі цёмнымі вачыма, гэтак рахмана і даверліва. Яе тварык з высокім белым ілбом, маленькімі, амаль дзіцячымі вуснамі выпраменьваў асаблівую чысціню. «Мордай бы цябе аб асфальт!» недарэчна прагучаў у Асінай галаве звяглівы голас старога паэта, які развучыўся пісаць вершы. Не, палохацца не варта. Што тут асаблівага? Чалавечы мозг так зладжаны, што ва ўсім шукае падабенства. У тосце з сырам бачаць партрэт Багародзіцы і прадаюць яго на аўкцыёне за шалёныя грошы. У воблаку ўгадваюць абрысы самога д'ябла і ў паніцы рыхтуюцца да канца свету, а Владзімір Караткевіч, між іншым, пазнаваў сваё аблічча ў партрэце хлопчыка работы італьянскага мастака эпохі адраджэння Пінтурыкіё. І праўда, падабенства незвычайнае, а тут нічога звышнатуральнага. У дзяўчыны на партрэце і вусны меншыя, чым у Асі, і вочы больш цёмныя, і нос вось тут пасярэдзіне трохі таннейшы. І прыгожая не тое, што Арсенія, і, урэшце, гэта сапраўды мог намаляваць колішні знаёмец. Упадалі за марго студэнты з акадэміі мастацтваў. Адзін да мода іх хадзіў, здаецца, яго звалі Андрусь Камароўскі. І ўсё спрабаваў з малодшай сястрой сваёй дамы загаворваць, некуды запрашаць. Толькі Ася, вядома, палохалася і бянтэжылася, што абражае мастакоўскае вока сваім страхатлівым абліччам. Прынамсі, на гэта намякала Марго. Але, можа, хто з гэтых мастакоў мімаволі выкарыстаў Асін вобраз, калі уяўляў старасветскую паненку. Рэдактарка з палёгкай уздыхнула. Ніякай таямніцы. І перавяла вочы на шыльдачку ля багетнай рамы. Партрэт графіні Марыі Корп-Варановіч. Невядомы мастак, пачатак 19 стагоддзя. Усё, цяпер ніякага ратунку ад містычнага жаху. Адкуль ён толькі ўзяўся? У прынцыпе, нічога ж страшнага не адбылося. Падумаеш, убачыла намаляваную падобную да сябе дзяўчыну. Гэта ж забаўна, а за сэрца нібыта нехта халоднай рукой крануў і сціснуў. Так, бо Арсенія шалёна ненавідзела гэтую намаляваную дзяўчыну, такую чыстую, датклівую, рахманую, выплеск нейкай інстынктыўнай, незразумелай да містыкі нянавісці. Гэта ваша сваячка, напэўна? Зацікаўлены голас бабулькі-наглядчыцы ледзь не змусіў Асю падскочыць. Вы не з Корп-Варановічаў выпадкам? Не, нічога я пра гэтых Корп-Варановічаў не ведаю, знервавана прамовіла Арсенія і памкнулася прэч, пакуль яшчэ хто не заблукаў на нешчаслівы паверх. Прэч, далей ад ненавіснага аблічча. А як падобныя, крычала ўслед бабулька, але Ася ўжо рванула на сябе дзверы галерэі. Мергатлівыя лямпачкі над ліфтамі сведчылі, што кабіны паволі кіруюцца на першы паверх, а чакаць хацелася не больш, чым драпаць пазногцямі бетонную сцяну.
Ася, прытрымліваючы рукой доўгую спадніцу, імкліва пабегла ўніз па чорнай лесвіцы, вечна пракуранай настолькі, што варта было спусціцца на суседні паверх, і валасы двое сутак патыхалі табакай. Хаця Ася пару разоў сфоткала паветра, абазначанае цыгарэтным дымам, але гэта было паветра не для яе дыхання. На кожнай лесвічнай пляцоўцы блішчэлі мадэрновыя попельніцы на высокіх жалезных ножках, падобныя ці да металёвых грыбоў, ці то да маленькіх робатаў. Але падваконні былі застаўленыя звычайнымі бляшанкамі з-пад кавы і марынаваных алівак, якім курцы сокала прынта аддавалі перавагу, пра што сведчылі горы недапалкаў у бляшанках і сіратлівая пустэча, парушаная некалькімі пляўкамі ў попельніцах на жалезных ножках. Паміж 7 і 6 паверхамі на лесвічнай пляцоўцы злева ад акна мелася глыбокая ніша, а ў ёй вузкія дзверы, абабітыя бляхай, без аніякай шыльды. Некае тэхнічнае памяшканне. Аб гэтыя дзверы супрацоўнікі любілі тушыць недапалкі, спаборнічаючы ў мастацкасці чорных сыпкіх росчыркаў. На шчасце, курцы на гэты раз не тоўпіліся перад акном. Але калі Ася, спяшаючыся, прабягала паўз нішу з дзвярыма, нехта моцна схапіў яе за руку і рвануў у бок, і Арсенія апынулася ў нішы, прыціснутая да нападніка, як у перапоўненым ліфце. «Тсс, ціха!» Арсенія ледзь стрымала абураны крык. Перад ёй стаяў Вячка Скрыніч уласнай літаратарскай персонай і нават моцна трымаў яе за руку. Між іншым, на Асінай далікатнай скуры ўтворыцца сіняк. Худы твар Скрыніча здаваўся яшчэ больш напятым, чым звычайна. Зялёныя вочы гарэлі, як у дзіцёнка, якога зараз тата пасадзіць у вагончык амерыканскіх горак. Прамыя цёмныя валасы зблытаныя, як быццам уладальнік толькі што прабег не адну літоўскую вярсту. Ноздры драпежнага носа раздзімаюцца. Вочы Асі апынуліся на ўзроўні скрынічавага падбароддзя, на дзіва паголенага, дзе ж рамантычнае шчэцце. І паху алкаголю не адчувалася, толькі гаркавата-палыновая парфума. Ад шалёнага Вячкі можна чакаць чаго заўгодна. Арсенія, праўда, ужо гады з 2 яго не сустракала, бо зусім перастала цягацца па літаратурных тусоўках. Толькі інтэрнэт час ад часу абурана гуў вакол абвестак, што Вячку, які славіўся незалежніцкай пазіцыяй, не пусцілі некуды выступаць ці не надрукавалі артыкул са станоўчай рэцэнзіяй на ягонай раман. Хаця курсавых і дысертацый па ягонай творчасці Ася дакладна ведала, абаранялі шмат. Скрыніч нідзе не працаваў. Адны казалі, што ён някепска зарабляе тым, што піша сцэнарыі серыялаў для расійскіх кінастудый, таму і можа пачувацца незалежна. Другія пляткарылі, што ён проста зусім апусціўся, спіўся, скалоўся, галадае, жыве на міласць прыхільнікаў, іначай даўно з'ехаў бы за мяжу на які літаратурны грант. Можа, і праўда падсеў на які наркотыкі, вунь што вытварае. Як яго толькі ў Сокал Прынт прапусцілі. Скрыніч, відаць, збаяўся, што ягоная ахвяра, як відаць, заверашчыць і пачне вырывацца, таму ўмольны хутка зашаптаў: «Ціха, калі ласка, не бойся, проста паслухай мяне». Арсенія тузанулася, вызваляючыся. Пачаліся няёмкасць і боязь. Наўрад гэта спроба аднавіць забыты раман. Хутчэй, на бутэльку не хапае беднаму генію, ці ў геніяльную галаву збрыла мара выдацца ў Сокалі Прынце. Піятэт перад Скрынічам Ася страціла якраз 2 гады таму, калі Скрыніч на прэзентацыі сваёй кнігі ў галерэі «Падземка» халодна запатрабаваў у абмен на інтэрв'ю у Асінай сяброўкі Волькі, сімпатычнай студэнтачкі журфака, правесці ноч у ягонай спальні. І не проста так, а з наручнікамі. Дасюль, маўляў, не апрабаваў. А такія наручнікі файныя, сталёвыя, бліскученькія, і ложак з жалезнымі парэнчамі ёсць, зручны для такой насалоды. Скрыніч стаяў пад карцінай з намаляванымі вачастымі сперматазоідамі ў сваёй чорнай кашулі і джинсах, дэманічна скрыжаваўшы на грудях рукі, пазіраў нахабна, пагардліва некуды ў верхні кут столі, толькі час ад часу кідаючы літасцівы позірк на студэнтачку з таненькім лічбавым дыктафонам, заціснутым у наманікюраных пальчыках, нібыта птушка трымалася за галінку. І Лена распавядаў пра тое, што наручнікі – гэта высокі сімвал энергіі дзен. Усе вакол разумелі, што Скрыніч сцябаецца, і ціха весяліліся, толькі і дзяўчо з дыктафонам не разумела і не ведала, куды падзецца ад сораму. І Ася не ведала, што рабіць. Бо яшчэ ўчора на фуршэце пасля адкрыцця выставы знаёмага мастака Скрыніч нібыта ўсур'ёз з ёй размаўляў і праводзіў да хаты і дужа цікава распавядаў пра шляхецкія двубоі і запрасіў на гэтую прэзентацыю, прычым наказваў прыйсці абавязкова. На развітанне пяшчотна пацалаваў руку, закаваную ў пярсцёнкі, і, здавалася, нават камяні іх заззялі ад радасці. Усё, як у ягоных кніжках. Неверагодна.
І Ася, забыўшыся на свае комплексы, млела ад шчасця і не спала ўсю ноч, соладка шчыміла пад лыжачкай і ніяк не верылася, што яна, няўклюдная дзяўчынёха з шэрымі валасамі, прыцягнула ўвагу самога Вячкі, які нават за яе сястрой Маргарытай не стаў падаць. Не, так не бывае, ён абавязкова ў Арсені расчаруецца. Так тады і выйшла. Было бачна, забыўся, што запрасіў. Нават не глядзіць, вусны пагардліва крывіць. Вось, прычапіўся да ейнай сяброўкі. А што ты хацела, пачварана? Ася сышла, не дачакаўшыся нават, калі Скрыніч пачне чытаць урыўкі з новай кнігі, пакінуўшы разгублена шчаслівую Вольку вырашаць, ці згаджацца на наручнікі, і потым доўга сама сябе пераконвала, што пісьменнік і тое, што ён сябе ўяўляе ў штодзённым жыцці, могуць не толькі не супадаць, але быць процілегласцямі. І ад гэтага якасць твора не пагоршыцца, бо толькі яна і мае значэнне. А Скрыніч ужо напісаў 5 выдатных раманаў, за якія ў лепшыя часы, ды пры спагадлівых адносінах дзяржавы да нацыянальнай літаратуры быў бы забяспечаны да канца дзён сваіх, і на вуліцах яго пазнавалі б не толькі студэнты філфака. Але што там, усё перагарэла. Праўда, і сяброўства з Волькай пасля той прэзентацыі растала, як снег на далоні. Не, Арсенія ўжо не тое наіўнае дзяўчо. Пасля школы сокала прынта яе не збянтэжыш. Калі хочаце размаўляць, пойдземце ў мой кабінет. А там на стале гаратэчак. Скрыніч раздражнёна пакруціў галавой. Кабінет? Зусім ачыноўнілася паненка. Не пра тое думаеш, не пра тое. На партрэт свой паглядзела? Арсенія здрыганулася. Адкуль вы ведаеце пра партрэт? У кнізе так напісана, будзёна прамовіў Скрыніч нешта абсалютна шаманскае і зноў напяўся. Ш! На лесвіцы чуліся крокі. Вячка штурхануў абабітыя бляхай дзверы, і яны раптам расчыніліся. Патыхнула сутарэннем, Ася не паспела абдумаць, што адбываецца, як Скрыніч уцягнуў яе за сабой у вузкі з 3 локці паўцёмны калідор і зачыніў дзверы. Электрычнае святло працэджвалася скрозь круглыя маленькія адтуліны ў гіпсакардонных плітах правай сцяны, нібыта волат відэльцам папароў. Што за гульні ў шпіёнаў? Але Ася, як і Вячка, паслухмяна чакала, пакуль на лесвіцы сціхнуць крокі. «Пайшлі!» – шапнуў Скрыніч, і Ася рушыла за ім у глыб таямнічага пакоя, спатыкаючыся аб старыя транспаранты і шчыты для кніжных экспазіцый, сама не разумеючы, чаму. Можа, таму, што на стале чакалі рукапісы, і гэта было мацней за ўсялякі іншы страх? Ці таму, што гэта быў Скрыніч, які, хоць, кажучы, велягурыста і разбіў калісьці яе сэрца, але чые гераічныя фэнтэзі сніліся ёй па начах? Ды і так хвалююча было залезці ў вантробы ненавіснай шэрай будыніны, нібыта гэтым зрабіць ёй балюча. Дзесьці зусім побач праляскатаў ліфт. Спадніца зачапілася за пыльны планшет. Усё, будзе нітка вісець на падале. Калідор скончыўся трохі шырэйшым тупіком. Тут усё было застаўлена старымі маніторамі, і Вячка махнуў рукой, запрашаючы Асю сесці. Яна села проста на пажаўцелую спіну вялізнага старога манітора, як на які-небудзь чэрап дыназаўра, і адчула упершыню за столькі гадоў волю. Самае лепшае адчуванне ў свеце. Можа быць, нават лепшае за пачуццё кахання для тых, хто здольны цаніць падобныя рэчы. Як быццам збегла з урока перад кантрольнай. Шэрая будыніна больш не выклікала нянавісці. У яе аказаліся свае кулісы, сваё патаемнае жыццё, далёкае ад афіцыйнага фасада. А Вячка пазіраў нахабнымі светла-зялёнымі, з чорнымі доўгімі вейкамі вачыма на Арсенію. Сёння ты пабачыла партрэт свайго двайніка. Так мусіла быць, бо я так напісаў. Манія вялікасці? Прароцтвы Скрыніча? Тканіна загаварыла, як у тупым галівудскім баевіку пра таемную суполку ткачоў, якія вылічваюць нябеснай пасланні па вузельчыках, што ўтвараюцца на сувоі, а пасланні ўсё нейкія аднастайныя. Таго забіць, гэтага забіць. А Скрыніч ужо даставаў з чорнай джинсавай сумкі, што боўталася ў яго на плячы, рукапіс, раздрукаваныя на прынтары старонкі, падшытыя ў сіні файл. Вось як выглядае сёння аракул. Не смейся. Сурова папярэдзіў ён Асю, у якой на твары заўсёды было напісана, што яна думае пра гэты варты жалю свет і сваіх дарагіх бліжніх вартых гэтага свету. Я заўсёды ведаў, што думка матэрыяльная. Здаралася ў мяне, напішу, а яно і спраўдзіцца. І вось цяпер. Вячка таксама ўсеўся на манітор дыназаўр насупраць Асі. Блізка-блізка, каб і надалей гаварыць ціхутка.
Палыновы пах ягонай парфумы нагадваў пра стэпы і, па асацыяцыі са стэпавымі прасторамі, пра тое, што трэба збягаць падалей ад маньякаў, якія зацягваюць малазнаёмых дзяўчат у кладоўкі паміж паверхамі. Хаця больш за ўсё Вячка нагадваў не маньяка, а пярэвратня, ваўкалака, ваўка, жылістага, напятага, вясёла-шалёнага. «Я напісаў 5 раманаў», – змрочна прамовіў Вячка, нібыта прызнаваўся, што пахаваў 5 жонак. Гэта было файна пісаць іх. Ведаеш, мне тады па барабане ўсё, што адбываецца вакол. Я паміраю, нараджаюся, забіваю, атрымліваю удары, кахаюся, здраджваю разам са сваімі героямі. Аднойчы, як у Максіма Горкага, застаўся шнар на грудях, калі выпісаў сцэну, дзе князя Барыса Глінскага забіваюць ударам корда ў сэрца. Крыві ў мяне не было. Чырвоны след нібыта апёк, і шнар застаўся, як ад апёку. Вось, Вячка на імгненне расшпіліў чорную джинсавую кашулю. Ведаеш, у маім свеце цікавей, бясконца цікавей, чым у вашым, але рэальным ёсць усё-такі ваш, гэты. Я не магу больш трываць гэтай рознасці. Скрыніч уздыхнуў, нібыта перад скачком з парашутам. Я напісаў раман, і я хачу яго пражыць. Ася не стрывала і засмяялася. Гэта называецца ролевая гульня, спадар Вячаслаў. У асноўным падлеткі захапляюцца. Вячка не пакрыўдзіўся, наадварот, нібыта супакоіўся, збліснуў гарэзна вачыма. Ты думаеш, у мяне дах паехаў, ці я па пялюшках і бразготках занастальгаваў? Не, як гэта не прыніжальна, я на дзіва не арыгінальны. Калісьці Петроній, арбітр элегантнасці ў неронавым Рыме, напісаў раман і гэтаксама захацеў яго пражыць, бо сам у рэальным жыцці нічога падобнага не меў. І яны з сябрам вольнаадпушчанікам селі на аслоў і адправіліся ў падарожжа, паўтараючы прыгоды герояў, блыталіся па прытонах, разбойніцкіх сховішчах, оргіях. Арсенія паспрабавала зручней усесціся на жорсткім чэрапе манітора, не ўдалося. Вось жа няёмкасць усебаковая. Знізу вострая грань манітора, мазгі кампасціруе літаратурны геній, і ці не лепей вярнуцца да тэчак, оргіі, прытоны. Ася выдатна памятала сюжэты вячкавых раманаў. Рыцары з гатычных замкаў шукаюць смока ў азёрах Віцебшчыны, замкнутыя ў сутарэннях паненкі адмаўляюцца ад шлюбаў па прымусу, яшчэ абавязкова скарбы трэба адшукваць, і скарбы абавязкова праклятыя. А яшчэ Вячка любіў падарожжы ў часе, змешваць эпохі, перакідаць туды-сюды герояў, ды каб у прышэльца з іншага часавага вымярэння надарылася рамантычнае каханне, а яшчэ хтосьці з герояў з сабой ахвяруе, на пакутніцкую смерць добраахвотна пойдзе ворагам у пашчу, а каханая, што яго пры жыцці мучыла, тады валасы на сабе рве і светлую памяць захоўвае, а антураж, які палац візантыйскага імператара, пячора ў вампірскіх Карпатах, зал у нясвійскім палацы, нетры Белавежскай пушчы, рымскія катакомбы. І як Вячка збіраецца гэта пражываць? Арсеній зрабілася нудна, як заўсёды, калі да яе прарываўся аўтар, якога трэба было, асабліва не крыўдзячы, адправіць з Богам і з ягоным абсалютова сокалу прынту і асабіста Асе непатрэбным рукапісам. Ведаеце, гэта, напэўна, цікава, але я не захапляюся ролевымі гульнямі. Позна. Твар Вячкі перакрывіўся не самай лагоднай усмешкай. Ты ўжо ў гульні. Думаеш, я да цябе выпадкова прыйшоў? Побач ізноў прагу праляскаў ліфт. Вячка адкрыў рукапіс на пачатку і зачытаў спалатнелай Асі ўрывак. Яна моўчкі глядзела на твар намаляванай дзяўчыны, і ёй здавалася, што яна глядзіць на самую сябе. Можа, нехта са знаёмых па студэнцкім юнацтве мастакоў намаляваў яе па памяці ў старажытным строі. Але выратавальную думку адпрэчыла шыльдачка пад партрэтам. Графіня К, 19 стагоддзе, мастак невядомы. Гэты высокі белы лоб, расчасаныя на прабор гладкія, як шоўк валасы, вялікія цёмныя вочы, незвычайны для нашага часу выраз рахманасці і чысціні, а яшчэ яна адчула, што шалёна ненавідзіць намаляваную дзяўчыну і не разумее, чаму. Выходзіць, вы пісалі пра мяне? Прагаварыла Ася. Вячка раздражнёна сунуў бровы, як настаўнік над вучнем, што ніяк не можа скласці 2 і 2. Я пісаў раман. Я ўсё гэта уявіў на архіўных матэрыялах пра род Корп Варановічаў. На пачатку дзеянне адбывалася толькі ў першай палове 20-го стагоддзя, а тады я зразумеў, што яно павінна працягнуцца ў сучаснасць і ў рэальнасць. Мусіць жа быць кропка сыходу, з якой усё пачнецца.
І вось учора ўвечары мастак Андрусь Камароўскі, сябра мой, распавёў, што на прэзентацыі бачыў партрэт страшэнна падобны да адной дзяўчыны, да якой калісьці, прабач, ён назваў гэта, клеіўся. І дзяўчына, трэба ж, робіць у будынку, дзе і галерэя. Шкада не прыйшла, а цікава было б пабачыць яе каля партрэта, бо на прэзентацыі, хто з Сокала прынта быў, усе гэта абмяркоўвалі, ці сваячка Ася Вяжэвіч графам Корб-Варановічам. І я зразумеў, гэтак жа ясна, як поўху, гэта і ёсць мой шанец. Ты. Светла-зялёныя вочы Вячкі гарэлі драпежным энтузіязмам, і ён яшчэ больш, чым заўсёды нагадваў Асі ваўка, у якога ніколі не будзе сваёй зграі. «А што там далей у кнізе?» – асцярожна папыталася Ася. Вячка адвёў позірк. «Думаю, лепей, калі ты не будзеш пра гэта ведаць. Я пачну раскрываць сюжэт паступова. І наручнікі там маюцца», – не стрымалася Арсенія, каб не выплюхнуць даўнюю крыўду. «А што, ты супраць?» – раздражнёна прагаварыў Вячка. «Твая сяброўка дык не супраць была. Ведаеш?» – стваральнік фэнтэзі глядзеў некуды ў бок. «Я табе доўга дараваць гэтага не мог. Цяпер можна сказаць, калі ўсё забылася. Я ж успрыняў на пачатку наша знаёмства надта сур'ёзна, а як пабачыў, што ты прывяла гэтую дурную журналістачку, ды на мяне нацкавала, а сама побач стаяла і пасміхалася. Ну, зразумеў, якога дурня зваляў. Цяпер усё, не бойся, ніякай эротыкі. Ну, што табе губляць? Такое ўжо цікавае жыццё ў цябе». Ася захінула твар рукамі. «Вар'яцтва. А яшчэ ўсведамленне, што 2 гады таму ўсё магло атрымацца. Калі б не гэтая Волька, калі б Ася насмелілася сама загаварыць з вялікім і жахлівым Вячкам, які, аказваецца, зусім не такі ўпэўнены ў сваёй пераможнасці, здольны збянтэжыцца і пакрыўдзіцца, каб яна выявіла сваю зацікаўленасць, ну, хоць на пялёстак незабудкі. Позна. Я не ваша гераіня, у мяне не цёмныя, а попельныя валасы. У мяне праца?» Скрыніч пераможна усміхнуўся. «Валасы перафарбуем. Імя зменім. З працы звольнімся». І, пабачыўшы жах суразмоўцы, паспешліва дадаў: «Ды жартую, я жартую. Гэта ўсё насамрэч не мае значэння. Дэталі, антураж, галоўнае сэнс, месадж». І прагаварыў ціха і сур'ёзна, узважваючы рукапіс у руках. «Гэта лепшы мой раман. І ён дужа цікавы. І апошні. Павер, ты не пашкадуеш. Ну, Аліса, ты гатовая сягнуць з люстрэча?» Вячка ўстаў урачыста, як камандзір атрада перад бітвай. Ася таксама павольна паднялася, галава кружылася. Праца, тэчкі, кабінет, пазыка, кватэра, туга, туга, туга. І прамовіла, страсаючы з сябе рэшткі былога жыцця. «Я згодная». Раздзел 3. Паляванне на дацэнта. «Ганьба! Ганьба! Далоў!» Алесь на чале студэнтаў літаратурнага аддзялення педфака ўварваўся ў аўдыторыю. Ненавісць пульсавала ў скронях, змушала голас зрывацца. Пыльнае святло працэджвалася скрозь шыбы і заставалася ляжаць на паркетнай падлозе ромбамі, падзеленымі цёмнымі крыжамі. Якраз месца для ахвяры. Той, хто быў прычынай ненавісці, стаяў на ўзвышэнні ля новенькай лакаванай кафедры, якую не паспелі яшчэ абцерхаць тэчкі з дакладамі выкладчыкаў. Вось такіх, як гэты панскае адроддзе Апанас Іванович Корб-Варанович, інтэлігентнага выгляду, высокі, плячысты, гадоў пад 40, цёмныя вусікі, акуратная кароткая прычоска, шэры касцюмчык з гальштукам, выпісаны з Ленінграда дацэнт, а як відаць у прафесары цэліць. Нават цяпер твар у твар з раз'юшаным натоўпам, паважны, фанаберысты, не свярбіць, не баліць. Халодны пагляд шэрых вачэй з чорнымі вейкамі з-за круглых шкельцаў акуляраў, і так і ўяўляецца над высокім упартым лбом лаўровы вянок. «Мы адмаўляемся здаваць вам залік!» З-за спіны Алеся азваўся дружны хор ухвалы. «Мы не будзем слухаць лекцыі чарнасоценца і шавініста!» Студэнты загарлалі, пад столь аўдыторыі пачалі ўзлятаць шыткі, губляючы лісты, нібыта нехта хацеў ажывіць мёртвых птушак. «І чаго вы дабіваецеся, Вяжэвіч?» Дацэнт стараўся гаварыць дастаткова гучна, каб яго было чуваць, але не зрывацца на ганебны крык. «Гэта дэмагогія! Вам проста лянота вучыць славянскія мовы!
Мы хочам вучыцца. Алесь аж віраваў ад нянавісці. Здавалася, яна як вецер кудлачыць ягоныя валасы. Але не ў вас. Вы чужы. Прыехалі з Расіі, беларускай мовы не ведаеце. Не вам дзяліць на чужых і сваіх, холадна сказаў Корп Варанович. Калі вам невядома, я родам з Беларусі, як і ўсе мае продкі. Беларуская мова – моя родная мова, і я яе люблю не менш за вас. Так, люблю, дацэнт павысіў голас, каб заглушыць насмешны гуд. Не моя віна, што я нарадзіўся, калі не было беларускага універсітэта і змушаны быў вучыцца ў Санкт-Петербургу і пісаць свае працы на расейскай. Вось і пішыце пра расейскую. Няма чаго прывязваць да яе нашу старажытную мову з карыны і літоўскіх статутаў. Гэта азваўся студэнт Аўтух Папара, які ўжо выдаў паэтычны зборнік, на які напісаў стрымана ўхвальную рэцэнзію сам Лукаш Бенде. Я, вучань Шахматова, Бадуэна де Куртэнэ і Яўхіма Карскага. Спадзяюся, вам хоць нешта кажуць гэтыя імёны. І я ніколі не здраджу акадэмічнай навуцы, дзеля якой мяне і запрасілі на Беларусь. Вусны Корп Варановича крывіліся ад пагарды да невукаў. Як навуковец я маю справу з фактамі, а не з эмоцыямі, і раблю высновы не з таго, што мне заманецца. І не вы будзеце вызначаць тэмы маіх даследаванняў. Мова нашая зусім не вывучаная, яе паходжанне, яе развіццё. Сёння і цяпер ствараюцца яе літаратурныя нормы, а тут непазбежныя дыскусіі. Кожны вучоны мае права на сваё меркаванне, калі здольны навукова яго абгрунтаваць. Мы ведаем вашае меркаванне. Беларусы павінны гаварыць літаратура, тэатр, государства, аўгуст срэдства. Падвучыце мову, дацэнт, выкрыкнуў з-за спіны Алеся ягоны сябар, Хведар П'янкоў, як заўсёды жывапісна жэстыкулюючы, за што яго празвалі на курсе ветраком. Такіх, як вы, гнаць трэба. Хопіць з нас ілавайскіх. А вам больш падабаецца казаць, як прапаноўвае ваш улюбёны самавук акадэмік Лёсік, уз'ярытованы, верадаваць, урымсціць, удыгаць, платэ, жанке, абразэ і гэтак далей? От дзе сапраўдная літаратурная мова. Ноздры дацэнта пачалі драпежна раздзімацца. А вучыць мяне будзеце тады, калі напішыце хаця б адно філалагічнае даследаванне, якое нешта дадасць да беларускай лінгвістыкі. А наконт славянафіла Ілавайскага, дык я вам скажу, што калі б ён прачытаў зборнік маіх лекцый, дык нападаў бы на мяне з гэткім жа шалёным імпэтам, што і вы, толькі з іншага боку. І усвядомце, ніводзін сумленны выкладчык у вас за лік замест мяне не прыме. Цяпер Корп Варанович ледзь стрымліваўся. Акадэмічная раўнавага з яго зляцела, як і не было, рукі сціскаліся ў кулакі. Выдатніца Вераніка Манцевіч, высокая прыгажуня з залатой касой, схаванай пад чырвонай хусткай і абуральна-блакітнымі вачыма, весела закрычала: «У такім выпадку нам згодзяцца і несумленныя, такія як Язэп Лёсік». Алесь кінуў хуткі позірк на Вераніку. «Правільна, Вераніка, Лёсік у турме за беларушчыну сядзеў, калі гэты філолаг у расейскіх імперыялістаў вучыўся». Але агонь абурэння вакол суцішваўся. Ісці на дацэнта з кулакамі ніхто не збіраўся, а той, глядзіш, вось-вось сарвецца. Шляхцюк недарэзаны, аж вусны тузаюцца, а акуляры лесні сонечныя зайчыкі пускаюць. Што можа быць прыемней сэрцу бунтоўнага студэнта, чым сузіранне нервовых канвульсій выкладчыка? Вяжэвіч адчуў, што аднакурснікі цягнуць ззаду за пінжак, ляпаюць па плячы, хопіць, маўляў, пайшлі. «Мы не будзем здаваць вам залік». «Што за мітынг?» – пагрозны крык змусіў студэнтаў суцішыцца. Дэкан педфака Міхал Уладзімірович, які ніколі голасу не падвышаў і ўвогуле быў чалавекам выключнай далікатнасці, прабіраўся ў аўдыторыю, ягоны твар быў чырвоны ад гневу. «Прашу разысціся. Гэта універсітэт, а не карчма. Усе дыспуты выключна цывілізаваным шляхам. У наступны аўторак чарговае паседжанне рады педфака. Вось, калі ласка, і прысылайце на яе сваіх дэлегатаў. А зараз папрашу вызваліць аўдыторыю». Студэнты, насупіўшыся, пачалі пакідаць пакой, незадаволеныя, як гледачы калізея, якім абвясцілі, што гладыятары скончыліся і баёў сёння больш не адбудзецца. Алесь выскачыў адным з першых, расштурхаўшы таварышаў. «Ды што ж гэта? Кругавая парука буржуйскіх кадраў.
Ясная рэч, на камісіі зноў скажуць, што дацэнт Корп Варановіч уладае як эрудыцыяй, гэтакай метадалогіяй мовазнаўства. Пачнуць згадаваць ягоныя даследаванні па мове скарынінскіх выданняў, працу над гістарычным слоўнікам беларускай мовы, артыкулы па вывучэнні беларускіх гаворак, шматлікія экспедыцыі. Але Хведар Пянкоў мае рацыю, якое ўся гэтая лінгвістыка мае значэнне, калі робіцца чалавекам, што па прыродзе сваёй не можа раздзяляць гарачую любоў Алеся і ягоных таварышаў да Беларусі. Ён тут чужы, ён мусіць з'ехаць. Але з гэтага гада ўсё як з воску вада. Алесю было б трохі лягчэй, калі б ён затрымаўся і пабачыў, як Хведар Пянкоў, выходзячы з аўдыторыі апошнім, павярнуўся да дацэнта і нягучна, але выразна прамовіў: «І падумайце, Апанас Іванович, як вы будзеце тлумачыць савецкай уладзе сваю сувязь з белабандытам Карабутовічам? Ці далёка пагоны засунулі?» Так, відовішча спалатнелага твару Корп Варановіча дакладна падняло б настрой Алесю. Па шыбах павольна сцякалі халодныя слёзы травеньскага дажджу. Абыякавыя, нібыта нехта плакаў проста таму, што звык сябе шкадаваць, хаця для шкадобы няма ніякіх відавочных падставаў. Дэкан спачувальны трохі трывожна глядзеў на калегу, які быў ягоным аднагодкам і нейкі час аднакурснікам па піцерскаму універсітэту. «Апанас Іванович, прабачце, вядома, за недалікатнасць. Словы, як яго, студэнта П'янкова маюць пад сабою хоць цень праўды?» «Не-не, я ні ў чым вас не абвінавачваю, не хачу нічога выпытаць, але нехта упарта распускае чуткі, што вы ваявалі ў атрадзе Лаўрына Карабутовіча». Корп Варановіч рэзка ўскінуў галаву. «Я ведаю, хто распускае гэтыя чуткі. Нацыяналістычная хеўра, якая гатовая раздзерці заадно сцверджанне, што беларуская і руская мовы блізкія адна да адной». «Супакойцеся, Апанас Іванович». Дэкан стамлёны прысеў на венскае крэсла, што стаяла ля кафедры, парушаючы вензелем спінкі прастакутныя вымярэнні аўдыторыі. «Я разумею, што вам цяжка. Тое самае перажываюць і іншыя старыя спецыялісты. Але зразумейце і вы вашых праціўнікаў. Мова цэлага народа абвяшчалася неіснуючай, мужыцкім нарэчіем. Дасюль непераадолена стаўленне да яе як да дыялекту, сапсаванай рускай альбо польскай. Яшчэ нядаўна за тэкст на ёй можна было патрапіць на катаргу, і людзі ішлі на катаргу. У такіх, як Лёсік ці Ластоўскі, няма бліскучай акадэмічнай адукацыі, як у вас, але ў іх ёсць іншае. Гарачы энтузіязм, самаахвярнасць і любоў да беларушчыны, якія нельга не паважаць». Корп Варановіч нервова прыгладзіў цёмныя валасы. «А тое, што ваш Лёсік сцвярджае, што рускай мовы не існуе, што яна прыдумка імперыялістаў, гэта што, цярпець? Яны настроілі студэнтаў супроць мяне яшчэ да таго, як тыя мяне пабачылі на вочы. Мне Леанід Калантай падрабязна распавядаў праз мову. Ён у наркамаце замежных спраў працуе, знаёмы з усімі нашымі дзеячамі, ведае ўсе інтрыгі. Уяўляеце, учора на лекцыі пішу на дошцы формы дзеяслова «плесці» на балгарскай і на сербскай. Раптам з Камчаткі выкрыквае той самы Вяжевіч, а на пачатку года выдавалі нам гэты дыяслоў у іншым напісанні. Калі ж вы памыліліся?» «А вы і праўда памыліліся?» Апанас Іванович упарта прыкусіў губу, памаўчаў, гледзячы ў бок. «Звычайная апіска. У іншых абставінах я б пажартаваў і пераправіў адну літару на другую, але тут...» Ён нервова прыгладзіў валасы, нібыта змахваў з іх павуцінне. Кроў кінулася мне ў галаву. Усё, думаю, зараз гэтая хеўра накінецца. Ім не лектар патрэбны, а артыст, які падвязаецца на тэатральных падмостках, блазан, якога можа асвістаць не толькі знаўца, але любы невук, які прыйшоў у храм мастацтва ад няма чаго рабіць. Карацей, вы зноў пасварыліся са сваімі студэнтамі, дакорліва прагаварыў дэкан. «Паслухайце, Апанас Іванович, я, як і ўся прафесура, высока цаню вас як спецыяліста. Вы ўжо шмат зрабілі для беларускай філалогіі і шмат яшчэ здольныя зрабіць. Проста, прашу вас, не трэба быць такім зацятым. Асабліва не варта заядацца з моладзю, ёй спакон веку ўласцівы бунтарскі дух, а тэрміны, якімі вы кідаецеся ў бок іх аўтарытэтаў, канібалы, езуіты,
Я ведаю, крытыкуюць вашыя лекцыі, але ж і вы гэтак накінуліся на граматыку Лёсіка. Паверце, і ягоная праца, і вашая патрэбныя аднолькава на гэтым цаліку. Вы яшчэ скажыце, што яны аднолькава каштоўныя. Гэты невук шчыра лічыць, што слова белетрыстыка паходзіць ад слова балет. Цяпер я разумею Яўхіма Івановича Карскага, які адсюль з'ехаў адразу ж. Ён і мне казаў, на Беларусі цяжка працаваць. Я ж нават сям'ю сюды перавесці не магу. Зноў жонку давядуць да нервовага зрыву. Корб Варанович кідаўся па аўдыторыі, як зацкаваны звер. Дэкан спачувальна ўздыхнуў. Зразумейце, калега, сёння лінгвістычная спрэчка ў чыстым выглядзе немагчымая. Пад усё падкладаецца палітычная падбіўка. Адны великадзяржаўныя шавіністы, другія буржуазныя нацыяналісты. І нехта нацкоўвае нас адно на аднаго, каб знішчыць усіх разам. Падумайце над гэтым. Корб Варанович спыніўся і ганарыста ўскінуў галаву. Я не магу без зуба усміхацца на абразы. Леонід Калантай мае рацыю, я мушу абараняцца, даводзіць сваю навуковую праўду. Вы проста не разумееце майго становішча. Вы так лічыце? Сумна прамовіў дэкан. Ну так, ваш Калантай падкажа. Прабачце, але гэта не той чалавек, парады якога варта слухаць. А памятаеце, як на нядаўнім банкеце, калі святкавалі юбілей Ігнатоўскага, да мяне падсеў гэты тып, былы падпольшчык з наркамасветы. Вы яшчэ пыталіся, пра што мы з ім гаварылі. Ну, памятаю. Дык вось, ён назваў мяне свіннёй, таму што я не падзяляю іх лінію, ваджуся з такімі, як Корб Варанович, і яны мяне шыбануць. Дацэнт збялеў. Я вас падстаўляю. Навошта вы прыйшлі сюды? Суразмоўца супакаяльна працягнуў даланю. Ціха, ціха. Я ведаю, што раблю. Усё роўна я сын святара. Паповіч. Гэты грэх мне не выкупіць нічым, таму ўсё астатняе не мае вялікага значэння. Калі мяне захочуць прыбраць, знойдуць за што. А вы так і не адказалі на маё пытанне пра Карыбутовіча. Як ваш непасрэдны начальнік, я павінен ведаць, што гаварыць у вашую абарону, як вы самі тлумачыліся з чэкістамі. Дзверы грукнулі. Нейкі студэнт сунуў у аўдыторыю віхрастую галаву, сустрэўся з сярдзітым позіркам дэкана і зараз жа схаваўся. На калідоры пачуліся хуткія крокі і вясёлы смех. Яны аддаляліся, нібыта ў іншым свеце. Корб Варанович нават не павярнуўся. Ён стамлёна абапёрся аб кафедру, нібыта збіраўся чытаць 10-ю за дзень лекцыю і схіліў галаву з акуратнай цёмнай стрыжкай. Па шыбах цякла ўжо сапраўдная залева, скажаючы абрысы дрэваў за акном так, што яны здаваліся водарасцямі, якія павольна выгінаюцца ў глыбінных хвалях. Паглынулі мяне воды твае. Я адказваў так. У мяне быў цёзка, штабс-капітан Корб Варанович. Але я бачыўся з ім толькі адзін раз у Клецку ў 1918 на балі ў гімназіі, дзе служыў настаўнікам. Мяне пазнаёміў з ім стрыечны брат маёй жонкі Сергей Паўлючыц. Сергей быў зусім малады. Яго, відаць, ачмурылі гераічнымі расповедамі, усёй гэтай ваўкаладскай сімволікай, якую любіў Карыбутовіч, і ён уступіў у банду. І ў тым жа годзе загінуў, падрабязнасцяў не ведаю. Пасля згаданага выпадку ні я, ні мая жонка, ні з тым Корб Варановичам, ні з Сергеем Паўлючыцам не бачыліся. Пра лёс Корба Варановича нічога не ведаю. Голас лінгвіста гучаў глуха, нежыццёва, нібыта кожную фразу перад гэтым ён ужо прагаварыў разоў 100. Дэкан паківаў галавой, падышоў да дацэнта, які так і не скрануўся з месца і не падняў галавы, паклаў на імгненне руку яму на плячук і выйшаў з аўдыторыі. Мудры ідзе за сваім лёсам, нямудрага лёс валачэ за сабой. Што ж, гады рэвалюцыі кідалі людзей як трэскі ў віры. Нават пралетарскі пісьменнік Максім Горкі тады жахнуўся і ў 1918 запісаў у сваіх няўчасных думках: грабят и продают церкви, военные музеи, продают пушки и винтовки, разворовывают интендантские запасы, грабят дворцы бывших великих князей, расхищают все, что можно расхитить, продается все, что можно продавать. В Феодосии солдаты даже людьми торгуют. Привезли с Кавказа турчанок, армянок, курдок и продают их по 25 рублей за штуку. Это очень самобытно, и мы можем гордиться. Ничего подобного не было даже в эпоху Великой Французской революции.
Дождж суцішваўся, хаваючыся ў маладой лістоце, як падлетак, які нашкодзіў, накрычаў, а тады крадма залез на гарышча роднай хаты, спалоханы сваім свавольствам і пакрыўджаны на свет, які за гэтае свавольства неадменна пакарае. Алесь Вяжэвіч ад дажджу не бараніўся ніколі. Гэта быў ягоны сябар і брат. Гэтак жа, як вецер ці снег. Паэт мусіць адчуваць роднасць з вольнымі стыхіямі. Таму і ішоў зараз у татарскі канец Менска, дзе на кватэры ў аўтуха Папара збіралася студэнцкая грамада, шчодра вымачаны вольнай стыхіяй, хаця дождж ужо пераўтвараўся ў незаўважную імжу. З валасоў капала, а з чаравікоў пры кожным кроку вылівалася халодная вада. Алесь шыбаваў, горда закінуўшы галаву. І вядома, і ценню думкі не ўзнікала, што выглядае ён смешнаваты і нават жаласна. Пінжак абвіслы ад вады, доўгі чуб прыліп да лба, а побач шкандыбае, схаваны пад кепуркаю з вялікім брылём, наставіўшы каўнер скуранкі так, што вушы схаваліся, жыўчык п'янкоў. Хведар, як заўсёды размахваючы рукамі, не пераставаў бубнець. І нашто перціся было ў самую залеву? Перачакалі б ва ўніверсітэце, не хапала застуды ў самую сесію. Не цукар, не размокнем, адрэзаў Алесь. Калі застудзімся, дэпутаты майго спірытусу мора з бальнічных запасаў, ляснуць па кубку і ўсё. А тырчэць ва ўніверсітэце, які спаганены прысутнасцю гэтага чарнасоценца? П'янкоў, шмаргануўшы носам, асцярожліва папытаўся. Слухай, Алесь, а чаго ты так Корб Варановіча ненавідзіш? Не, я сам яго не выношу, і ўсе сумленныя беларусы. Але ж цябе проста перасмыкае пры найменшай згадцы пра яго. А мы ж на пачатку, між іншым, думалі, што ты ягоны сваяк. Ты ж да яго падобны, як два яблыкі з адной яблыні, толькі ў цябе валасы светлыя, а ў Варановіча цёмныя. А вось бацька твой з ім дык ввогуле дзве кроплі вады. Можа, нейкія рахункі ў вас з ім асабістыя? Хведр прагна чакаў адказу, нават ягоны худы твар, здавалася, яшчэ больш выцягнуўся. Алесь злосна фыркнуў. Калі б я ведаў, што ўва мне ёсць частка ягонай крыві, я б яе сам сабе выпусціў. Я яго, як класавага ворага, ненавіджу. Яго продкі, між іншым, панамі ў маіх прадзедаў былі. На стайню, як відаць, пасылалі. І багацце мелі немерана, пасля, праўда, зусім згалелі. Але ж сутнасці сваёй гнілой не змянілі. Паглядзі, як ён часам трымаецца, быццам роднага брата забіў і цяпер сумленне заглушыць хоча. Ясна, працягнуў сябрук. А да Язэпа Лёсіка як ты ставішся? Спадар Язэп, сапраўдны беларус, прысвятлеў твар Алеся. Паболей бы такіх. А Вацлаў Ластоўскі табе як? Кажуць, ён масонам быў? Ты чуў штосьці пра гэта? Вяжэвіч страсянуў з валасоў дождж. Можа, і быў. У яго пярсёнак такі дзіўны ёсць, на мезенцы носяць. Пры царскім рэжыме людзі блыталіся, кожны па-свойму да рэвалюцыі ішоў. Вось мой бацька, напрыклад, з эсэрамі калісьці звязаўся. Толькі пра гэта, браце, вядома, нікому не расказвай. Бацьку і так цяжка. Праца ў яго цяпер не кожнаму па сілах, у турэмнай бальніцы. З арыштаванай контрай ён справу мае. І што, расказвай дома пра сваю працу? Цяпер у голасе Хведара з'явілася нейкая штучная абыякавасць, але Алесь нічога не заўважыў, загаварыў здушана, як пра даўнюю хваробу. Ты нічога не распавядае. Ні слова. Прыйдзе дадому, усіх спакою выгане, спірт глохча. Ведаеш, зусім іншым чалавекам зрабіўся. Не памятаю, калі апошні раз ён смяяўся, ці на піяніна граў, ці маці кветкі дарыў. А раней, калі ў чыгуначным шпіталі працаваў, кожны дзень цягаў ёй хоць рамоначак які. А ўзімку, уяўляеш, у сябе ў кабінеце ў слоек з вадой ставіў галінкі бярозы і вярбы, і як зазелянее галінка, прыносіў маці замест кветак. Твар Алеся зрабіўся зусім хлапечы, шэрыя вочы свяціліся. Вось такім ён быў, калі да яго прыходзілі тыя вершы, якія ён лічыў сваёй слабасцю, у адрозненне ад радкоў, што пакутліва выштукоўваў, услаўляючы камсамол, фабрыкі, трактары. А ў гэтых, нязваных, серабрыўся туман над поплавам, пагойдваўся арэлямі месяц, і самая прыгожая ў свеце дзяўчына з рысамі Веранікі Манцэвіч расплятала косы над люстэркавай ціхай вадой. Ганьба для камсамольскага паэта. Правільна яго лаялі ва універсітэцкай насценгазеце і на паседжаннях маладняка, і ў часопісе «Полымя». І незразумела, чаму і адкуль прыходзяць яны, такія няправільныя вершы, і ад іх гэтак салодка, пакутна, гэтак нясцерпна ўзвышана, як ніколі не бывае ад патрэбных радкоў пра станкі, заводы і камсамол. І, калі ўдумацца, чым
Ён, падлеглы сентыментальным буржуазным уплывам паэт Алесь Вяжевіч, лепшы за таго Корб Варановіча. Але ўспамін пра дацэнта, які ў прынцыпе нічога кепскага яму Вяжевічу не зрабіў, зноў пагнаў дрыготку нянавісці па целе. «Што ўжо ліхаманіць?» – буркатліва заўважыў П'янкоў. «Будзеш ведаць, браце, як цягацца пад вольнай стыхіяй. Крочым хутчэй, а то без нас усё віно пап'юць». Алесь нічога не адказаў, толькі прыспешыў крок. У небе між хмар паказалася маленькая сіняя лапінка, але да чыстага неба было яшчэ далёка. За шыбамі кабінета на 3-м паверсе наркамата замежных спраў неба было зусім шэрым і ніякіх дрэваў пад акном. Калі не ведаць, які сёння дзень, можна было падумаць, што гэта не травень, а кастрычнік ці нават лістапад. На стале з цёмнага дрэва, магутным, як пастамент для статуі Юпітера і шчодра пакрытым бліскучым лакам, стаялі 2 парцалянавыя кубкі, такія пяшчотна-блакітна-ружовыя, з танесенькімі пазалочанымі ручкамі, што страшна было браць у рукі, здавалася заверашчаць ад жаху, што іх раздушаць грубыя пралетарскія пальцы. Хведар асцярожна паставіў свой кубак на гэткі ж далікатны сподачак, нібыта ён быў да краёў поўны, хаця насамрэч Хведар уже выхлептаў усю гарбату, нязвыкла салодкую. Цукру ў гэтым кабінеце не шкадавалі. Напэўна, не скупіліся і на іншае. Светскую ідылію псавалі ледзь прыкметныя, але ўсё-ткі бачныя паралельныя драпіны на лакаванай паверхні стала. Нібыта нехта ў смяротным адчаі хапаўся пазногцямі за гладкую паверхню, яго цягнулі назад, а ён зноў вырываўся і ламаў пазногці аб цёмнае дрэва. П'янкоў нібыта наяве пачуў крыкі. Вось дурныя фантазіі. Гэта ж не турма, не следчы кабінет ДПУ, наркаман замежных спраў. Пазногцямі добры мэблевы лак не падрапаеш. Хведар дакладна гэта ведаў, у дзяцінстве давялося дапамагаць бацьку-сісляру. П'янкоў страсянуў галавой і, каб адагнаць морак, аддана ўтаропіўся ў мудрыя вочы намаляванага Леніна. Вялізны партрэт у цяжкой багетнай раме вісеў, як мае быць, на сцяне за спінай гаспадара кабінета. Добра, што таварыш Калантай не валодае здольнасцямі чытаць думкі. Хаця для важнай справы, якой яны абодва займаюцца, гэтая якасць вельмі прыдалася б. Таварыш Леонід Петрович Калантай, акуратны да лялечнасці мужчына гадоў 30, апрануты ў дыхтоўны гарнітурчык з дыяганалі, з прылізанай валасок да валаска доўгай грыўкай, што акуратным трохкутнікам закрывала палову гладкага лба, нарэшце адарваў вочы ад аркуша, спісанага дробным почеркам. Што, і праўда Ластоўскі носіць на мезенцы пярсцёнак? Хведар паціснуў плячыма. Сам не бачу, але, думаю, Вяжевіч не стаў бы прыдумляць. Магчыма. А вось інфармацыя пра тое, які вялікі ўплыў мае на студэнтаў Лёсік, нас даўно трывожыць. Гэта выразны нацыянал-буржуазны ўплыў. І шавініст Корб Варановіч нам у нейтралізацыі гэтага ўплыву дапаможа. Як? – здзівіўся П'янкоў. Я ж думаў, дацэнт наш вораг. Вядома, вораг, ласкава пацвердзіў гаспадар кабінета. І вельмі зацяты. У маладой савецкай дзяржавы шмат ворагаў. З усіх бакоў, разумееш? З розных бакоў. Усе гэтыя закаханыя ў Лёсіка, Ластоўскага і Ігнатоўскага нападаюць на Корб Варановіча. Але яны ж не таму на яго нападаюць, што за савецкую ўладу ўсёй душою, а таму, што ён не згодны з іхняй пальшчызнай. Яны тым выяўляюць сваю гнілую сутнасць. З другога боку, змагаючыся з нацдэмамі, Корб Варановіч ды іншыя велікадзяржаўнікі таксама сваю гнілую сутнасць выяўляюць. Вось няхай яны адзін аднаго і выкрыюць. Ось што, Хведар. Таварыш Калантай устаў з крэсла, прайшоўся па кабінеце, важна заклаўшы за спіну рукі. Выглядала б гэта і зусім салідна, калі б немалы рост, не ратавалі нават высокія абцасы бліскучых ботаў, пашытых на замову. У хуткім часе Корб Варановіч выступіць з дакладам на паседжанні Акадэміі навук. Калантай па-змоўніцку пасміхнуўся. Думаю, яго будзе не цяжка пераканаць, што абавязкова трэба публічна выказаць свае погляды, агучыць аргументы. Ён, вядома, ўсё і выкажа. А ты, Хведар, павінен паклапаціцца, каб у асяродку студэнтаў правільна ацанілі ягоныя шавіністычныя выказванні. Знайдзі некалькі чалавек, магчыма, тых жа Вяжевіча, Папара, гэтую прыгажуньку Манцевіч. Прапануй ім з'ездзіць у Ленінград, дзе вучыўся Корб Варановіч, пагаварыць з ягонымі былымі аднакурснікамі, знаёмымі, сабраць доказы, што ён добра замаскаваны вораг. Я падкажу, каго наведаць.
запэўніваю, звесткі будуць найцікавейшыя. Ад Корб Варановіча застануцца рожкі ды ножкі. А потым настане чарга ягоных апанентаў, і мы ачысцім савецкую навуку ад буржуазнага шалупіня. Ясна? Худы твар Хведара пайшоў чырвонымі плямамі. Можа, не трэба, Манцевіч? Яна дурнаватая? Калантай пільна паглядзеў у спалоханыя шэра-зялёныя вочы свайго суразмоўцы. Асабістыя пачуцці не павінны замінаць нам у рэвалюцыйнай барацьбе. Ну, не чырваней. Калі ты згодны сам апекавацца гэтай дзяўчынай... Я згодны, спяшаючыся, выкрыкнуў П'янкоў, і Калантай дакорліва пахістаў галавою. Глядзі, хлопча, не памыліся. Але мы гатовыя цябе падтрымаць у спробе перавыхаваць камсамолку, якая пачала збочваць з ленінскага шляху. Заўтра ж прынясі на яе падрабязную характарыстыку. Усё, што ведаеш. А я запатрабую ейную асабістую справу з універсітэта. Калантай зрабіў хуткую пазнаку на перакідным календары. Выратуем тваю, Манцевіч, ад непатрэбных знаёмстваў. Ясна, Леонід Пятровіч, па-вайсковаму адрывіста адрапартаваў Хведар, вочы якога свяціліся ад шчасця. А наконт незразумелай сувязі Вяжэвічаў з Корб Варановічамі, гэтае падабенства, кажаш, яны землякі, паны і прыслуга, нешта тут нячыста. Леонід Пятровіч спыніўся пасярод кабінета якраз за спінай свайго агента, і той нязграбна закруціўся, каб бачыць начальства. Таварыш Калантай, задраўшы галаву, глядзеў у мудрыя вочы партрэта, нібыта атрымліваў ад яго нямыя ўказанні. Старэйшага Вяжэвіча мы самі праверым. Вось жа, чалавек патрэбны на адказнай працы, а сувязь з эсэрамі схаваў. А маці ў твайго сяброка, між іншым, дачка цемрашала, які па намаром у царкве служыў. Што, не чуў ад яго? А ты, са свайго боку, у студэнтаў параспытвай пра тое, што мы пра Вяжэвічаў не ведаем. Добра, таварыш Калантай! Хведар зразумеў, што візіт скончаны, узняўся, спрабуючы адначасова і выцягнуцца ў бравую чырвонаармейскую паставу і не пакрыўдзіць тым нізкарослага гаспадара. Дзейнічай, камсамолец Хведар П'янкоў. Партыя не забудзе тваёй гераічнай і небяспечнай працы. Благаславіў гаспадар, падпускаючы належнага пафасу ў голас, і Ленін на сцяне, здавалася, ухвальна зірнуў мудра прыжмураным вокам. Калі дзверы за наведнікам зачыніліся, тонкі нос Леоніда Пятровіча незадаволена ўцягнуў паветра. Што гэтыя студэнты зусім не мыюцца, ці што? У пакоі невыносна смярдзела прэлым абуткам. І вокны не расчыніш, краты, а фортка надта высока, не хочацца каго прасіць, хоць праз дзверы пакуль праветрыць. Вось так. А цяпер, каб перабіць смурод, можна загадаць прынесці кавы. Яшчэ засталася тая, бразільская, прывезеная з Варшавы. Гаспадар кабінета усеўся за спаласаваны драпінамі стол, грэбліва адсунуў на край сталешніцы пустыя кубкі, націснуў на кнопку званка, выклікаючы сакратарку, і зноў заглыбіўся ў спісанае дробным почеркам паперы. Раздел 4. Ромул і Рэм. Ася зачыніла сінюю пластыкавую тэчку з рукапісам. Зусім не падобна да ранейшых раманаў Вячкі Скрыніча. Яе перасмыкала ад адчування, што насамрэч патрапіла ў тую эпоху, калі на сцяне віселі вусатыя партрэты, а навуковыя дыскусіі заканчваліся расстрэламі. Нават нейкая даўжынёй з глыток паўза ўзнікла ў асэнсаванні рэалій. Вось сцены маленькай кавярні Эдынбург, завешаныя паліцамі са старажытнымі бутэлечкамі ад мікстураў і бляшанкамі з-пад табакі і манпасье. Вось філіжанка з мятнай гарбатай на абрусе ў шатландскія краткі. Вось насупраць сядзіць вясёлы Скрыніч у джинсавай курцы і чорнай майцы з памаранчавым хіпоўскім надпісам «Make love not war», і ягоныя шэрыя вочы паглядаюць праз неабхайную цёмную грыўку нахабна дапытліва. «Гэта вы ўсё прыдумалі?» – нясмела папыталася Ася, і Вячка паморшчыўся, нібыта яна наступіла яму на нагу. «Слухай, вось толькі давай без гэтых «вы», а то я пачуваюся зусім старэйшай. А ўсё апісанае, перайшоў на ўрачысты тон Вячка, адкрылася мне ў прароцкім сне. Што, не верыш?» Ася разгублена перасмыкнула плячыма, але Скрыніч ужо зноў усміхаўся. «А паверла б з лёгкасцю, я ж бачу. Але не, выдумаць такое немагчыма. Давялося пакорпацца ў архівах,
ледзь не здох, начытаўшыся пратаколаў, допытаў і даносаў. Па начах снілася. Разумееш, гляджу цяпер на старэчаў і думаю не пра тое, як прайшлася па іх лёсе вайна, а як яны паводзіліся ў мірным жыцці. Даносілі, верылі ў масавыя працэсы над ворагамі народа, самі былі ахвярамі. Над філіжанкай павольна танчыў, вігінаўся, астываючы струменьчык цёплага паветра, добра відочны на фоне чорнай вячкавай майкі і ў кантэксце сённяшняга пахаладання. Шкада, Ася не прыхапіла фотоапарат. А пачытаць табе гэты фрагмент я даў дзеля таго, каб ты ведала, да каго зараз павінна ісці Арсенія Вяжевіч, гераіня майго рамана. Асі зноў зрабілася страшнавата. Петроній і ягоны вольнаадпушчанік. Нашто яна падпісалася? Вось, заміж таго, каб сядзець на працы, адпрасілася, спаслаўшыся на галаўны боль. А начальнік аддзела, лысаваты аматар піва, выгукнуў услед, каб абавязкова адкрыла бюлетэнь у паліклініцы і ці залічыцца як прагул. У паліклініку Ася не збіралася. І дзіўна, ёй зараз было на гэта пляваць? Я павінна перанесціся ў 1929 год? Не так радыкальна, па-ваўчынаму белазуба пасміхнуўся Скрыніч. Мой раман – слаёны пірог з адлегласцю амаль у стагоддзі паміж слаямі. Цяпер дзеянне пераносіцца ў сённяшні час. Гераіня, пабачыўшы сваё падабенства з партрэтам маладой графіні Корб-Варановіч, вырашае даследаваць радавод Корб-Варановічаў, а раптам знойдзецца сувязь з родам Вяжевічаў і адпраўляецца да апошняга прадстаўніка роду. Што? Я і праўда павінна ісці да нейкага Корб-Варановіча? Ускінулася Ася, адчуваючы сапраўдны жах. Да не бойся ты так, супакоіў яе Вячка. Я ж пайду з табою. І Корб-Варановіч, мяркуючы па тым, што я пра яго даведаўся, абсалютна нармальны, інтэлігентны чалавек. Працуе загадчыкам аддзела ў Інстытуце гісторыі культуры, лекцыі чытае. І ён праўнук таго Корб-Варановіча, пра якога ты толькі што прачытала. Так што ніякай оргіі не атрымаецца, хаця ты, можа, на яе і разлічвала. Ася не адрэагавала на жарт, пакутліва спрабуючы звыкнуцца з роляй шахматнай фігуркі, якраз падобная да яе ў сваёй доўгай чорнай спадніцы і чорным блузоне. Мімаволі ўспомнілася, як сястра расказвала ёй, што Славік на уроках любіў забаўляцца з жывой жамярой, будаваў у слоіках адмысловыя лабірынты, цэлыя маленькія гарады з паперы, шкла, пластыліну і запускаў туды мурашоў альбо баговак. Не забіваў, а проста назіраў, змушаючы паўсці куды трэба з дапамогай сухой сцяблінкі. А вы, ты, Вячаслаў, якую ролю станеш выконваць? Вячка адсёрбнуў гарбатай і, трымаючы філіжанку на ўзроўні вачэй, прамовіў, гледзячы ў вочы Асі скрозь ужо ледзь заўважны вэлюм пары. А я – аўтар. Бог з машыны. Канструюю сітуацыі, падказваю рэплікі. І не страшна? Страшна, пасур'ёзніў Вячка. Але ёсць рэчы мацнейшыя за страх. Я нават не кажу пра высокія матэрыі. Цікаўнасць, напрыклад, у некаторых яна настолькі моцная, што пераадолевае інстынкт самазахавання. Ася стрымала ўжо гатовая вырвацца, напрыклад, у цябе, бо сама за сабою падобнае ведала. Ну што, рушылі? Узняўся амаль культавы пісьменнік, паклаўшы на стол, накрыты шатландскім абрусам, беларускія грошы за кітайскую мятную гарбату. І дадаў, акінуўшы Асю вокам. Як усё-ткі файна, што ты не падобная да сваёй сястры. Нарэшце, хоць з нечых вуснаў, гэта прагучэла кампліментам. Інстытут месціўся ў аблямаваным мутным шклом бетонным прастакутніку, пабудаваным нядаўна, але быў ён гэткі шанылы, як Асіна будыніна. У шэры гмах напхалі розных установаў аж па самы дах. Вось якраз пад гэтым дахам і знаходзіўся інстытут. На іншых паверхах былі турыстычныя фірмы, дызайнерскія, камп'ютарныя, але бюджэтная арганізацыя і ў лепшым доме горада створыць рэзервацыю інтэлектуальнай пакрыўджанай галоты. На тым паверсе, які займаў інстытут, не было ні дываноў, ні акварыумаў, ні скураных фатэляў для кліентаў, змрочныя і панылыя, як аід, бязлюдныя калідоры, да яшчэ і з нізкай і скошанай нібыта ў карабельнай каюце столлю, выштуквання архітэктараў, аматараў незвычайных формаў, бетонныя прастакутныя калоны, за якіх толькі і можна што перастрэльвацца, дзверы з кодавымі замкамі і міліцыянты пры іх. Вячка, які валодаў здольнасцю прабірацца праз любых вахцёраў і міліцыянтаў, цягнуў Асю ў самы канец лабірынту. Бінга!
Дзеля прыліку, бо адказу не падумаў чакаць, Вячка стукнуў суглобамі пальцаў фарбаваныя шэрай алейнай фарбай дзверы з шыльдачкай «Загадчык аддзела навуковай працы Д.Р. Корп Варанович». Запхнуў Асю ў кабінет і стаў за ейнай спінай, каб адрэзаць шлях да адступлення. Загадчык аддзела, мужчына-падсаракоўнік, сядзеў за танным канцылярскім сталом насупраць дзвярэй, утаропіўшыся ў нязваных гасцей ільдзяным позіркам. Ягоныя шэрыя вочы, ваяўніча прыжмураныя, як толькі спыніліся на Асі, пасля імгненнага недаўмення пачалі выпраменьваць нянавісць, як ліст расіцы кроплі атрутнай вільгаці, у якой мусіць гінуць неабачлівая жамяра. Хаця выглядаў гісторык не зусім так, як Ася ўяўляла. Густыя бровы, просты нос, сурова падціснутыя вусны, высокія выліцы і лоб высокі, упарты, яго праразае адзіная глыбокая зморшчына. Хвалістыя попельныя валасы, трохі цямнейшыя, чым у Арсеніі, і трохі даўжэйшыя, чым пасуе чыноўніку, зачасаныя назад, і падбароддзе упартае, выдаецца наперад, з ямінкай. Большы за Вячку, але не таўсманны, проста дужы. І ніякага гальштука, кашулі, пінжака, тонкі шэры шведер-гольф, які напінаецца на цягліцах, чорная скураная камізэлька, непрацоўныя пальцы сашчэпленыя, а на безыменным блішчыць, як начышчаны тонкі заручальны пярсцёнак. Чамусьці Ася адразу прыляпіла да спадара вызначэнне «граф». Сцены завешаныя рэпрадукцыямі з радзівілаўскіх партрэтаў, не папяровымі, а маляваныя алеем на дошках, але не прафесіянал маляваў дакладна. Хіба сам граф копіі рабіў? Чаму Арсенію аж скаланула ад нянавісці да гэтага фацэта, якая відавочна была ўзаемнай? Яна і сама не магла патлумачыць. Хіба таму, што ён выглядаў, як мог выглядаць ейны старэйшы брат? Ці як брат той, каго яна бачыла на партрэце? Пасля яна шукала адгадкі ў псіхааналізе, можа быць, паўплываў адмоўны вобраз мужчыны, які стварыўся ў яе жаночай сям'і, мужчына альбо агрэсіўная істота, драпежнік, альбо утрыманец, баласт. З Вячкам было прасцей, драпежнік, але на дыстанцыі. Агульная дамоўленасць пра недакрананне. Вось і добранька, як прамовіў карсар, згортваючы з кавалка гравюры дзюры самакрутку. А гэтай стопудова у яго таксама нейкія комплексы наконт жанчын. «Слухаю вас». Ён яшчэ захоўваў дасканалую ветлівасць, а Асі ўжо карцела выдаць нешта абразлівае. Ну, вядома, чыноўнік навучыўся валодаць пачуццямі. Млявая восеньская муха праклала крывую траекторыю паміж дапатопнай лямпай дзённага святла і дапатопным маніторам камп'ютара. Рука графскага нашчадка здрыганулася, каб адмахнуцца ад чорна-сіняй вястункі са сфераў Аіду і бліжэйшай жэсаўскай сметніцы. Але, відаць, спадар вырашыў, што жэст гэты быў бы не варты прадстаўніка арыстакратыі, і рука замерла. Муха надзейна прычапілася да пажаўцелай абалонкі манітора, як п'яны да зачыненых дзвярэй пад'езда. «Мы, Даніла Романович, па генеалагічным пытанні», – паспяшаўся Дміург Вячка падаць рэпліку. «Вы ж займаецеся складаннем радаслоўных беларускіх радоў, так?» «Гэта не ёсць маім асноўным заняткам», – холадна адказаў Корп Варанович, чый пагляд упарта ігнараваў Вячку, як прыклеіўшыся да Асі, і ад ягонага нізкаватага голасу, прашытага ільдзянымі голкамі, Асю дадаткова перасмыкнула. «Вы дарэмна спадзяецеся купіць мае паслугі. Я бяруся за тое, што сапраўды мяне цікавіць і што адпавядае тым тэмам, над якімі я працую». Януш Радзівіл у цяжкіх латах на партрэце злева над сталом бліснуў чорным вокам, нібыта пабачыў набліжэнне маскальскага войска. А Корп Варанович між тым перавёў вочы з Асі на Скрыніча, і раптам ягоны твар уражліва змяніўся, нібыта знутры яго нехта падсвяціў. Вы Вячка Скрыніч, так?» Граф прухка падняўся, нібыта дужы звер, і наблізіўся да госця, каб паціснуць руку. Ён сапраўды быў вышэй за Вячку і магутней, але ў ім не выяўлялася брутальнай моцы, нават нейкая мяккасць, плаўнасць. Голас гаспадара гучэў цяпер усхвалявана радасна. «Усе вашыя раманы чытаў, вунь у гэтай шафе стаяць. Мой улюбёны апошні, пра князя Глінскага. Вядома, з гістарычнымі фактамі вы абыходзіцеся гэтак вольна, як гусар з пейзанкамі, але я заўсёды згаджаўся з думкаю, што нам трэба найперш ствараць прымальны рамантычны нацыянальны міф. Дарэчы, калі вам спатрэбяцца нейкія дакументы ці кансультацыі, звяртайцеся, для мяне гэта гонар. Чым магу дапамагчы зараз? Да вы сядайце. Вячка, скарыстаўшыся прапановай, усеўся на адно з крэслаў, што стаяла ля правай сцяны насупраць шафы, вольна закінуў нага за нагу,
Ася нясмела апусцілася ў крэсла побач, круцячы па чарзе свае пярсцёнкі, як заўсёды рабіла, калі пачувалася збянтэжанай, а гэта значыць практычна ўвесь часна. Корб Варановіч гаварыў вельмі шчыра, і ў ягоных рысах цяпер было бачна тое, што Ася так ненавідзела ў сваіх датклівасць і даверлівасць. Але варта было гісторыку перавесці позірк на дзяўчыну, яго вочы зноў зледзянелі. Вячка таксама зірнуў на Арсенію і, відаць, змірыўшыся, што ад яе працягу дыялогу не дачакаецца, зноў сам падаў рэпліку. «Вось і выдатна. Таму мы не сумняемся, што наша справа вас зацікавіць. Вось Арсенія з роду Вяжевічаў. Несумненна, вы чулі калі-небудзь пра род Вяжевічаў. Ён нейкім чынам звязаны з родам Корб Варановічаў. І мы хацелі б ведаць...» Да, і гаспадар гэтага кабінету падаўся Асі на пачатку ўладальнікам чыноўніцкай вытрымкі. Зазняць ягоную фізіяномію – псіхалагічны трылер. Пачуцці мяняюцца, і, падобна, ён проста не здольны іх прыхоўваць, хаця і намагаецца. Корб Варановіч сцяўся, горда выпрастаўся. «Выбачайце, спадар Скрыніч, але тут іншае. Для вас асабіста ўсё, што заўгодна. Пра Сапегаў, Пацаў, Вайніловічаў, Глябовічаў, Нарбутаў, але я нічога не хачу болей ведаць пра род Вяжевічаў. Паверце, усё, што я пра яго ведаю, адбівае цікавасць да знаёмства». Граф імкліва падышоў да шафы, што стаяла злева ад акна, адчыніў зашклёныя дзверцы, вытаргнуў з кніжных шэрагаў брашурку ў зялёна-балотнай вокладцы і пагардліва кінуў на стол. «Дастаткова таго, што імя Арсеній Вяжевіч мне ўжо знаёмае». Ася з непаразуменнем узяла брашуру. «Л.П. Калантай. Аспекты ідэалагічных праблем беларускай унутранай культурнай палітыкі і іх аптымізацыі ў сучасным грамадстве». Блёкат нейкі. Але, вядома, надрукавана ў сокале прынце. «Вы рэдагавалі?» – спытаў сцвердзіў Даніла Раманович. Ася несмела перагарнула старонкі. Ну так, яе прозвішча, рэдактар. Але Арсенія дужа цьмяна памятала гэтую кніжку, прачытаную ў бясконцым шэрагу іншых на аўтапілоце. «І вам не сорамна мець дачыненне да такой...» Корб Варановіч пакутліва падшукваў слова «падмётнай літаратуры». Хаця, Вяжевічы. Твар гаспадара гневна крывіўся. Ася разгублена павярнулася да Вячкі. Той прашаптаў: «Прабач, але ў кнізе пра гэтую брашурку нічога няма». І гучна прамовіў да Корба Варановіча, працягваючы нанізваць рэплікі на аднаму яму бачную нітку. «Чым вам не дагадзіла гэтая кніжка?» Даніла Раманович зноў таропіўся ў Асю, звяртаючыся толькі да яе. «Вядома, вам было дужа прыемна, што ў гэтай кнізе мой бязвінна закатаваны дзед абазваны прадстаўніком імперскага шавінізму ў лінгвістыцы. Гэта ён, які пакінуў някепскую кар'еру ў Пецярбургу па першым жа запрашэнні з Менска, каб ствараць беларускую філалогію, які абхадзіў пешкі ўсю Беларусь, самыя гіблыя і небяспечныя месцы, збіраючы легенды, песні, рэдкія слоўцы, які даследаваў беларускія летапісы, які сцвярджаў, што беларуская мова старажытная, славянская, гожая, якога цкавалі русапятыя ўсіх масцей. Гаспадар ледзь не кідаўся па кабінеце, як раз'ятраны звер. Ці вы, спадарня Вяжевіч, скажаце, што зусім выпадкова ў гэтай жа кніжачцы ў раздзеле пра выкарыстанне архітэктурнай спадчыны прыводзіцца ўдалы прыклад аграпрамысловая фірма «Ройна» на месцы былой аднайменнай сядзібы. А вы ведаеце, як гэтую сядзібу, што належала маім продкам цягам 5 стагоддзяў, выкарыстоўваюць, дакладней, тое, што ад яе засталося. Гэта, між іншым, быў палац з кутнімі вежамі, балконамі, скульптурамі, а цяпер коробка на 2 паверхі, накрытая шыферам. Там вытворчасць па вырабу кукурузных палачак. Шыбы 18 стагоддзя адмысловай формы і каваныя краты выламалі, уставілі еўравокны лідскай фабрыкі. Адзін паляўнічы дамок 17 стагоддзя на ўскрайку лесу, у якім апошнія Корб Варановічы жылі, больш-менш захаваўся, ды і той нядаўна разабралі. Ніводнай магілы Корб Варановічаў не засталося. Могілкі зааралі, ад капліцы і падмурку не знойдзеш, цэглу расцягалі на хлеўчукі. Дрэвы векавыя ў парку выкарчавалі, а з парэшткаў царквы, якую ў 16 стагоддзі мой продак Язэп Варановіч будаваў, абарончага тыпу з элементамі барока, бульбасховішча зрабілі. Гаспадара відавочна панесла, як харта паследзе параненага зайца. Арсенія вывучала фальшывы пластыкавы паркет. А чым тут апраўдавацца? Тым, што ты проста шрубчык у сістэме? Што нават не ўчытвалася ў тэкст, час ад часу прагаворваючы асобныя яго фразы ўслых, абы не заснуць за рэдагаваннем, як кіроўца-дальнабойшчык за рулём, толькі яе фургон быў зусім пусты.
Але пра корб Варановіча ў дачыненні да сядзібы Ройна ў кнізе нічога не было сказана, мармытнула Ася, сама не разумеючы, як насмелілася. Там напісана, што яна нейкім Сітавым належала. Правільна, майору Сітаву, майору расійскай арміі, з'едліва адказаў Даніла Раманович. Корб Варановічы бралі ўдзел ва ўсіх паўстаннях, якія адбываліся на гэтых землях супроць імперыі. У апошнім, 1863 года, удзельнічала ўся сям'я. Трое братоў, Андрусь, Віктар, Павал, былі камандзірамі інсургентаў. Павал і Віктар загінулі. Андрусь быў асуджаны на катаргу. І іх бацькоў, ужо старых, таксама саслалі за той, што дрэнна выхавалі дзяцей. Пазбавілі тытулу і шляхецтва. Усе маёнткі сканфіскавалі. Ройна аддалі карніку Сітаву. Андрусю праз 20 гадоў удалося вярнуцца яму і ягонай жонцы, якая паехала за ім у Сібір. І на знак вышэйшай літасці ім быў аддадзены паляўнічы дамок, той самы, які нядаўна панішчаны, і вернутая шляхецкая годнасць. Графамі, праўда, не засталіся, але не надта засмучаліся. Чаму? Здзівілася Арсенія, якая ад цікаўнасці забылася на боязь. Корб Варановіч нават не працяў яе гнеўным позіркам. Улюбёная тэма відавочна бараніла яго ад успрыняцця знешняга свету. Наша шляхта тытулаў не вельмі шанавала, усе былі браты ў вольнасці шляхоцкай. А тытулы гэта ўжо расійскія ўладары раздавалі, каб мясцовых магнатаў заахвоціць да лаяльнасці. Графамі корб Варановіча сталі ў 18 стагоддзі пры Кацярыне. Ёсць тытул, землі, палацы, ці няма? Галоўнае – прозвішча і незганьбаванае шляхецтва. Мой прадзед – сын народжанага на катарзе сына Андруся корб Варановіча і ягонай жонкі Людвікі. Пан Даніла пераможна ўсеўся за стол. Так што радаводам Вяжевічаў я займацца не буду. Нават дзеля вас, спадар Скрынч. Правёў рукой па твары, нібыта хацеў сцерці гнеў і працягнуў халодна-здзекліва. Вы, спадарыня, хацелі ведаць, як род Вяжевічаў звязаны з родам корб Варановічаў? Сакрэту няма. Вяжевічы былі слугамі корб Варановічаў шмат вякоў. Пасля таго, як у тых усё забралі, працягвалі служыць новым гаспадарам. Прычым ёсць версія, што яны паспрыялі знікненню старых. Паненка, вядома, пабачыла сваё падабенства з партрэтам якойсьці маёй прабабкі. Здагадваюся, гэта партрэт Марыі корб Варановіч, які нядаўна прывезлі з Расіі. Яна выйшла замуж за аднаго з паўстанцаў 1831 года. Калі таго пасадзілі ў бабруйскую крэпасць, Марыя памерла ад нервовай гарачкі, так што прамых нашчадкаў у яе няма. Але вам, вядома, захацелася пацверджання свайго графскага паходжання. Мушу вас засмуціць, гісторык пагардліва падціснуў вусны. Гэтае падабенства між Вяжевічамі і корб Варановічамі заўважанае не толькі вамі, яно цягнецца стагоддзямі. Выяўляецца не ў кожным пакаленні, але час ад часу у абодвых радах паўтараецца адзін тып знешнасці. І тлумачыцца падабенства вельмі проста. Нехта з маіх продкаў падабаў сімпатычную прыслужніцу, але бастарды не могуць ні на што прэтэндаваць пры наяўнасці законных нашчадкаў. А тым больш, у прамінулых стагоддзях яны былі ніжэй за прасталюдзінаў. Асе здавалася, што корб Варановіч выгаворвае словы з садысцкім задавальненнем. Запэўніваю, у навакольных вёсках заўсёды жыло шмат панскіх двайнікоў. Чулі наконт права першай ночы? Арсенія больш не магла цярпець гэты абыякава ненавісны голас. Нічога я не хачу, не прэтэндую, мне не трэба вашых тытулаў. Всё, спыняю гэтую дурацкую гульню, адчапіцеся ад мяне. Вось сарамішча на слёзы прабіла. Ася рванулася да дзвярэй, але яе затрымала жалезная рука Скрыніча. Ну так, дэміург Вячка, вядома, падрыхтаваў кручок для кожнай рыбіны. Спадар Варановіч, я пішу раман пра вашага прадзеда. Твар гаспадара кабінета зноў страціў маску спакойнай пагарды. І як вы трактуеце яго асобу? Як шавініста? Русіфікатара, які не ведаў беларускай мовы? Не хвалюйцеся, гэта цалкам станоўчы персанаж, запэўніў Вячка, учэпіста трымаючы знерваваную Арсенію за плечы. Вядома, складаны, неадназначны, як і ўсе іншыя мае героі. А другі герой – паэт Алесь Вяжевіч, вучань вашага дзеда, студэнт літаратурнага аддзялення філфака. Вось як, корб Варановіч спахмурнеў. Тады вы павінны былі прачытаць у следчай справе прадзеда, якую ролю адыграў згаданы Вяжевіч у ягоным лёсе. Алесь Вяжевіч быў завадатарам у справе цкавання расейскага дацэнта. Прадзед пасля сябе дзённік пакінуў, апісвае ўсё. Я чытаў той дзённік, вельмі шчыры, дужа эмацыйны, але, згадзіцеся, і суб'ектыўны. Не ўсё так проста, спадар Даніла, мякка прагаварыў Вячка, адпусціўшы нарэшце Асю, якая спыніла парыванне выскачыць з кабінета.
Ведаеце, я чытаў следчую справу і Алеся Вяжевіча. І там цытуюцца лісты ў дэканат Корб-Варановіча, у якіх студэнт Алесь Вяжевіч называецца зацятым нацыяналістам, вузкалобым фанатыкам, які служыць інструментам тых, хто адрывае беларускую мову ад славянскіх каранёў. Як вы ведаеце, Алесь Вяжевіч сам быў арыштаваны і асуджаны да вышэйшай меры пакарання неўзабаве пасля таго, як загінуў ваш прадзед. Арсенія разгубілася. Яна ніколі ні ад маці, ні ад бабулі пра лёс свайго продка не чула. Так, ён загінуў. На вуснах Корб-Варановіча крывілася жорсткая усмешка. І татачка яго не выратаваў. Вы не гаварылі гэтай спадарыні, што адзін з яе продкаў, а менавіта бацька згаданага пакутніка Алеся, працаваў у НКУС. І якраз у той час, калі там канаў ад катаванняў мой прадзед. Арсенія схаладнела і павярнулася да Вячкі. Гэта не можа быць праўдай. Ён быў проста ўрачом у турэмнай бальніцы, вы ж ведаеце, ціха прагаварыў Скрыніч. Вы таксама ведаеце, што такое турэмная бальніца 37-го года. Працяг катавальні, гарачыўся гісторык. У вас няма доказаў, што доктар Вяжевіч прымаў удзел у допытах, запярэчыў Скрыніч. А можа, наадварот, ён нечым дапамог вашаму прадзеду? Ага, дапамог. Магу ўявіць. Вы проста не разумееце. Корб-Варановіч усхвалявана расчапляў пальцы. Вяжевіч і мы гэта... Ну, чаму ж? Разумею, перабіў Вячка. Вечныя антаганісты. Глядзець спакойна адзін на аднаго не можаце. Паны і прыслуга, законныя нашчадкі і бастарды, каталікі і праваслаўныя, заходнікі і ўсходнікі, каты і ахвяры, якія мяняюцца ролямі. Але ў вас, вы самі гэта прызналі, адна кроў. Паглядзіце абое, вам гэта нічога не нагадвае? Скрыніч дастаў з тэчкі аркуш і паклаў на стол. Ася зацікаўлена схілілася. На пажаўцелай паперы быў намаляваны чорнай тушу кубак. Каржакаваты з гравіраванай паляўнічай сцэнай, хорт ляціць за лемпардам між дзівосных дрэў на фоне вастраверхіх дамкоў і цэрквачак, выявы грубаватыя, трохі наіўныя, але непаўторна выразныя, відавочна мясцовага майстра, не вучанага ў італійскіх майстэрнях. Пазнаю, гэты кубак, дакладней ягоная палова, дасюль захоўваецца ў сям'і Корб-Варановіча, уганарыста прамовіў графскі нашчадак. У бабулі ў буфеце? Таксама, няёмка прамовіла Арсенія. Што? Недаўменна перапытаў Даніла Раманович. Ася сабралася з духам і прамовіла больш гучна. У маёй бабулі ў буфеце стаіць палова такога кубка. Яго некалі вось так вертыкальна рассеклі. Ён срэбны, толькі на ім вершнік з мячом, а не гэтая пантэра. Лемпард, аўтаматычна паправіў Корб-Варановіч і зараз жа зноў схадзіўся, як паверхня ракі ад вясла чоўна. Па-першае, гэта наш фамільны кубак, і я не разумею, чаму яго фрагмент павінен захоўвацца ў сям'і прыслугі. Па-другое, адкуль вы, спадар Скрыніч, пра гэтую рэч даведаліся? Са следчай справы Апанаса Івановича Корб-Варановича, адказаў Скрыніч, і памаранчавыя літары на ягонай майцы чарговы раз нагадалі, што не варта ўчыняць вайны. Гісторыка гэта не супакоіла. Выбачайце, але ўсё, што можна было знайсці пра майго прадзеда, я знайшоў, і гэтага аркушыка нідзе не... Запэўніваю, вы знайшлі далёка не ўсё, перабіў Скрыніч. У мяне, так бы мовіць, свае крыніцы і сувязі. Таму і кажу, вы павінны далучыцца да маіх, нашых, далейшых розшукаў. Маніпулянт Вячка дастаў яшчэ адну пажаўцелую паперку, спісаную ад рукі сінім атрамантам, няроўным нервовым почеркам. Вось зірніце. Уласна кажучы, з гэтай паперкі пачалася мая задума рамана. Вы маглі чытаць скарочаную версію следчай справы, перададзеную на захаванне ў агульны архіў органаў, а мяне дапусцілі яшчэ і да такіх-сякіх папер з канфіскаванага архіва Апанаса Івановича, якія дужа зацікавілі следчых. Сярод іх тастамент Алехны Корба-Варановича, складзены ў час княжэння Жігімонта Аўгуста. У справе захоўваўся спіс з яго, зроблены вашым прадзедам. Вячка працягнуў аркуш. Граф прагна схапіў яго і пачаў чытаць, прамаўляючы ўслых. Так, тэкст сапраўды падобны да 16 стагоддзя. То есть тестамент остаточной воли моей. Если бы пан Бог смерть на меня допустил, рачил, так водле воли моей хочу меці, а не іначай. Ну, гэта не вельмі цікава, абавязковыя формулы. Тело мое мае быць погребено и поховано ведля обычаю, одна прецессия в 6 свечок ляных уройна у церкве святого Иосипа, прадедом моим паном Иосипом Вороновичем будованою,
а куфар мой поставіць у царкву святого Юры, да магілы прадзеда майго Юры Вороновича. Уваход жа туды тільки пану Богу і старейшим од роду відомий, дзеля того, каб было чым справджваць запаведанае. Нічога не разумею. Корб Воронович нават апусціў аркуш з тастаментам. У 16 стагоддзі ў Ройне Язэп Воронович пабудаваў царкву ў гонар свайго нябеснага апекуна святога Язэпа. Яна прастаяла да часоў Хрушчова, а Юры Воронович, брат Язэпа, загінуў рана, і пра царкву святога Юрыя ў ваколіцах Ройна я ніколі не чуў. Магілы Корба Вороновича ўсе былі ў царкве святога Язэпа. Праўда, праверыць не магу, калі царкву ўзарвалі, то і сутарэнні вычысцілі ад князькіх парэшткаў, прырабілі да руінаў дах і бульбу там захоўвалі. І пачаў чытаць далей. Его королевской милости, пану моему милостивому, 2 кубки позолотистые с коралевыми рогами и 2 кубки одностайные работы нурумбергской между іншими моими набольшие, сверху изнутра позолотистые, а к тому наливка с медницею серебряные. Так, это навряд про той самый кубок. Ага, вось. Потомкові моему Андрею, если ему пан Бог здоровье рачи дать, все имение мое стоячее, что на вечность маю в местском праве в городе Ижеславле. У двери кабинета настойливо погрукали, ва унисон грукату жалостно заверещал на столе телефон, нібито нехта наступив йому на шнур. Я занятая, раўнуў Корб Воронович у шчыліну, якая нясмела пачала ўтварацца між дзвярыма і дзвярным касяком. Хтосьці па той бок дзвярэй спалохана вохнуў, шчыліна знікла. Тэлефон працягваў верашчаць, а тут і мабільнік азваўся паланеза Магінскага, але граф нібыта не чуў, працягваючы ўчытвацца. А гэта дакладна пра наш кубак. І полову кубка срэбнага, малюнкамі прыкрашонага на асаблівае захаванне, дзеля того, што кубак той ад продка нашага пана Іосіпа Вороновича достаецца і дорожэй перлов і золата і персней са смарагдамі, бо кроў у ім. І другой половы не шукай, пакуль не надарыцца, што пан Іосіп заповедал, і што я тобе, пане Андрей, оповедывал, як ты сыну свайму старейшаму оповедуеш, і кубак на алтар цэлы стане тільки з 4 рук і з одной крыві. Также описую приятелям своїм, пану Янові і пану Юркові Мазинам по 100 червоних золотих, барва моя люнская, доломани і делеї, і шапки служебникам моїм, ризи мої одомашковые із Тихар і Єпітрахею на церковь святого Іосіпа. Двері ізноў рипнули. «Сказав жа заняты, прыйду праз 10 хвілінаў», праўнуў той бок Корб Воронович і вярнуўся да тастамента. А ён сапраўдны дыктатар. Запалохаў, відаць, падначаленых так, што па адной масніцы перад ім ходзяць. Далей згадваюцца яшчэ сябры, прыслуга, міласэрныя ўчынкі на сірот удоваў, гэта прапусцім, слугам нашым Вяжевічам надалей павек лес нашвартаваці, і ані з лесу того з іх нікого не зганяці, і ані нічога з маетнасці іх не адбіраці, і веры іх не чапаці у імя святого Юрія і волі Продкове. Писан у Ройна, року Божого нараження 1556 месяца мая 8 дня. Граф, узрушены як дзіця, якому падарылі замест чаканай машынкі сапраўдны камп'ютер, працягваў разважаць над сакрэтамі тастамента, па-ранейшаму ігнаруючы скаргі тэлефона, да якога далучыўся паланезам графскі мабільнік. А Арсенія з багавейлівым жахам глядзела на вячку, страшэнна задаволенага сабой, як цыган, што прадаў за рысака сляпую кабылу. Знайшоў усё-ткі артэфакт для завязкі сюжэта і прыдбаў яшчэ адну марыянетку, а падрабіць мову дакумента 16 стагоддзя яму на раз. Не сумнявайцеся, дакумент сапраўдны, у мяне толькі копія. Дам спасылку на піцерскі архіў, які толькі нядаўна рассакрэцілі, праверыце, нібыта адчуў сумненні гераіні аўтар. «І што далей?» – змрочна прагаварыла Арсенія. «Будзем на кубку гадаць? Закінутыя скарбы шукаць?» «Беларусы шмат вякоў не могуць адшукаць самі сябе?» – загадкава прагаварыў Скрынніч. «Ненавідзяць адно аднаго, знішчаюць адно аднаго, адмаўляюцца адно ад аднаго. Дзе за ўвесь час існавання Вялікага княства Літоўскага хоць адзін дакумент, напісаны на той мове, якая сёння называецца літоўскай. Усё было на беларускай. Дакументы, дыпламатычная перапіска, нават лісты Вітаўта і Ягайлы». Вячка стукнуў кулаком па калені, нібыта з ім нехта тут спрачаўся. «У княстве, згодна з перапісам 1528 года, 80% шляхты былі беларусы.
ліцвіны, а сёння літоўцы прыязджаюць на экскурсію ў былыя калоніі і расказваюць, як іхнія рыцары агнём і мячом заваявалі гэтыя землі. А мы сціпла мэкаем, што і сапраўды, мабыць, па ўласнай гісторыі ля сценачкі хадзілі. Што тыя скарбы? Мяне больш цікавяць людзі. Мяне цікавіць мой апошні раман. Чаму ўзнікла варажнеча між Вяжэвічамі і Корб-Варановічамі, такімі падобнымі між сабою? Пра якую таемную царкву ідзе гаворка ў радавых дакументах? Што мусілі здзейсніць нашчадкі Корб-Варановічаў з гэтым кубкам? Чаму ён рассечаны? Чаму захоўваецца ў абедзвюх сем'ях? Пакуль трэба сабраць усё, што мы ведаем. Ты, Арсенія, сваякоў параспытваеш. Спадар Даніла таксама сямейныя таямніцы страсяне. Пра 16 стагоддзе наўрад хто памятае, але нашы бліжэйшыя героі, Апанас Корб-Варановіч і Алесь Вяжэвіч, заслугоўваюць надзвычайнай пільнай увагі. Пакідаю вам гэтую копію, у мяне яшчэ асобнік ёсць. Вы згодныя, спадар Даніла? Корб-Варановіч падняўся з-за стала і наблізіўся да някліканых гасцей. Парушынкі танчылі ў сонечным промні, што працягнуўся між ім і Асяй звячкам, нібыта прывідны меч. Арсенія скурай адчувала небяспеку, якая сыходзіла ад гэтага волата, ад ягонай магутнай, але падцягнутай, а не каліва тлушчу адны цягліцы паставы. Гэта цяпер у фільмах пра баявыя мастацтвы героі такі сабе шчуплыя ды жвавыя, як шалёныя конікі, а раней вой павінен быў быць вось такі, плячысты, упэўнены, здольны ўзняць двуручны меч і біцца нават са смяротнай ранай. Ён страшны ў гневе, але ж як спакойна і утульна, за спінай такога, калі ён цябе абараняе. Для Асі гэты ваяр быў з варожага войска. Граф нервовым жэстам адкінуў валасы з упартага лба. Калі я адмоўлюся, гэта ж нічога не зменіць. Вы ўсё роўна нешта напішаце, дафантазіруеце. Я ўжо здагадаўся, што прататыпы вашых герояў не толькі мой дзед, але і я з гэтай спадарняй. Што ж мне, забіць вас на месцы, каб гэтага пазбегнуць? На хвілю Арсеній падалося, што Корб-Варановіч змагаецца з жаданнем здзейсніць сваю прапанову. Паэтам дадзена асаблівая ўлада. Гэта нават Аўгуст Актавіян усвядоміў, хоць і сослаў Авідыя мерзнуць у Адэсу. Не сумняюся, у вас атрымаецца чарговы, выдатны раман. І мне, і маім магчымым нашчадкам далей з гэтым жыць. Што ж, гісторык тужліва ўздыхнуў. Зараз я дужа заняты. Рыхтуем зборнік дакументаў да юбілею інстытута. А вось у пятніцу, гадзіны ў 3, пастараюся вызваліцца і нешта падсабраць па тэме. Прыходзьце сюды, а вы, спадарыня Вяжэвіч, не забудзьцеся прыхапіць вашу палову майго кубка. Вядома, слова «майго» было вымаўлена з адмысловым націскам. Калі яны выходзілі з шэрага гмаху, Ася папыталася Вячку. Слухай, а гэта праўда, што ён сказаў пра майго продка з Нкус? Вячка падумаў, пакорпаўся ў тэчцы і дастаў адтуль 3 аркушы з самага пачатку рукапісу. Потым дадаў яшчэ некалькі з канца. Вось, пачытай. Гэта самы пачатак рамана, пралог, а гэта 4 раздзел. Вядома, толькі рэканструкцыя плюс фантазія. Лісцё каштанаў памірае вельмі непрыгожа. Яно скручваецца, згінаецца, як пальцы муміі, робіцца ржава-брунатным і падае цяжка з панылым шоргатам, без спробаў узляцець, затрымаць падзенне. Ася назнарок наступала на скурчаныя лісты каштанаў, якія расціскаліся пад нагой, як вусені. На працу вяртацца бессэнсоўна, праз гадзіну канец працоўнага дня, ды і адна думка пра шэрую будыніну выклікала агіду і камяк страху пад горлам, як у школьніка пры думцы пра заўтрашнюю кантрольную. Хаця Скрыніч паабяцаў пагаварыць з яе начальнікам, выявілася прыхільнікам ягоных раманаў і замяць ейны сённяшні прагул, але Ася не была пэўная, што любоў да фэнтэзійна-авантурных раманаў на мове здольная пераважыць сокал прынтаўскую зацыкленасць на дысцыпліне. Рэдактарка брыла па вуліцы, стараючыся не сутыкацца з мінакамі, якія спяшаліся. Яна паглядала час ад часу на свае пярсцёнкі з рознакаляровымі каменьчыкамі: яшма, сердалік, змеявік, кашачае вока. І як ніколі адчувала сувязь з імі, таксама паўкроўкі, паўвысакародныя. Але Ася не мела і найменшага жадання мяняць іх, надзейных, сціпла прыгожых, на бліскучыя і дарагія. Які ж гэты Корб-Варановіч нягоднік, на чысціні крыві сунуты, рыцар, разумееш? А не выключана, што якісь ягоны прадзед граф ейную прабабулю, простую дзяўчыну, жорстка згвалціў. Таксама, відаць, здаровы быў як конь,
А гэты нашчадак сядзіць, важны, як манарх, паперкі перабірае з такімі плячыма. Няхай бы мяхі з бульбай пацягаў, ці гной параскідваў, раз сілы падзець няма куды. Арсенія зласліва ўявіла, як Корба Варановіч у ватоўцы і дзіравых нагавіцах шчыруе віламі, а на твары ў яго грэблівая няшчасная міна. Я ж заусміхалася. А калі на часопісным століку Асінай кватэры апынулася філіжанка гарбаты з бергамотам, Ася змусіла сябе дастаць з сумкі вячкавы аркушы і пачала чытаць з пачуццём нядбайнай гаспадыні, якая адчыняе накрыўку забытага месяц назад пад сталом рондаля з супам. Ён ведаў, што іншай працы ў яго ўжо ніколі не будзе. Занадта шмат бачыў і чуў за апошнія гады. Такі, як ён, можа толькі памяняцца лёсам з кімсьці з тых, каго лячыў у турэмнай бальніцы. Раздзел 5. Вежа грыфонаў і генерал-маляр. Двор быў вузкі і гулкі, нібы калодзеж. У промнях нізкага сонца, якое, здавалася, ляжала проста на высокім даху аднаго з дамоў, сцены, фарбаваныя ў колер паранага малака, свяціліся самі па сабе, а вокны чарнелі, як студні. На гэтым фоне цагляная вежа, цёмная, магутная, змрочная, вышынёй у 3 паверхі выглядала як пракаветны цмок, што скамянеў у чаканні забойцы ў бліскучых латах. А яшчэ вежа нагадывала трубу, і, хутчэй за ўсё, ёю і была, і страшна ўявіць, якая пад ёю магла зеўраць печка. Падабенства з трубою падкрэслівалі 2 жалезныя абручы, якія абхоплівалі волатаў стан. У двары, як вада ў калодзежы, стаяла цішыня, разбаўленая таямнічым шамаценнем. На гарышчах дамоў, ды і ў самой, відаць, вежы, сяліліся галубы, і час ад часу ўніз, нібыта проста з неба, зляталі пёркі. Дастаткова, каб прасякнуцца містычным трымценнем. Але камсамольцы, вядома, не маглі паддацца гатычнай містыцы. «Вось яна, вежа грыфонаў», – ціха прамовіў Алесь. Таварыш Павал не падмануў. Як толькі пачуў, што нам на 7-ю лінію Васілеўскага вострава, дом 16, адразу ўзрадаваўся. Вось шанец убачыць унікальны помнік старога Санкт-Петербурга. «І што тут унікальнага?» – прабурчаў Хведар П'янкоў, зусім здарожаны, так што ягоны вастраваты нос, падобны да стрэлкі компаса, паказваў усё больш не наперад, а на піцерскую, а цяпер ужо ленінградскую брукаванку. Проста вялікая цагляная труба. Таварыш Павал расказаў, што вежу пабудаваў у 18 стагоддзі аптэкар Вільгельм Пель, знакаміты фармацэўт. Ён, між іншым, прадаваў імператарскаму двару адмысловыя лекі спермін Пель ад старэння і нямогласці. Рабіў ён гэты спермін? Алесь вінавата зірнуў на Вераніку, за плячом якой заззяла здагадлівай ухмылкай фізіяномія аўтуха. Не скажу з чаго, але пастаўшчыкамі сыравіны былі парсючкі і кашалоты. А сын Вільгельма вынайшаў медыцынскую ампулу, да яго ў госці прыходзіў Мензялееў. У гэтым вось доме была аптэка і лабараторыя. Старэйшы Пель захапляўся алхіміяй, а ў гэтай вежы разводзіў грыфонаў. Падобных да арлоў? Прашаптала Вераніка Манцевіч, на якую, відочна, ўсё-ткі паўплываў гатычны антураж. Яны напалову арлы, напалову львы, патлумачыў Алесь, всё гэтак жа не павышаючы голасу. Галава і дзюба арла, крылы, астатнія львіныя. У старажытнасці верылі, што грыфоны водзяцца ў Скіфіі, ахоўваюць багаці, а замест яек нясуць каштоўныя камяні, агаты. Скіфы нават паказвалі прыхаднам вялізныя косткі, якія нібыта належалі грыфонам, каб адпудзіць ад сваіх скарбаў. «Паўсюль цемрашайства, паўсюль багацей людзей дурылі», змрочна зазначыў аўтух Папара, адзін з кампаній, апрануты ў сапраўдную вайсковую форму, гімнасцёрка, падпяразаная пасам з начышчанай спражкай, галіфэ, боты, меў права, чырвонаармеец у запасе, і, каб не намагаўся з усіх сілаў здавацца старэйшым, чым насамрэч, выглядаў бы нават пры ягоным дзіцячым круглым тварыку з рэдкімі светлымі вусікамі цалкам салідна. «Навошта твайму Пелю былі грыфоны?» Зверху павольна пралунала зляцела шэрая пёрка. Вераніка нават спалохана адсунулася, каб яно не кранулася яе. Алесь павагаўся, ці варта выяўляць далей абсалютова непатрэбныя камсамольцу веды, атрыманыя ў бацькавай хатняй бібліятэцы, у якой было поўна літаратуры па гісторыі медыцыны яшчэ да рэвалюцыйных часоў. Алхімія ставіла за мэту здабыць філасофскі камень, які дае несмяротнасць і веды. Гэта быў вельмі складаны працэс,
і на нейкім этапе са звычайных металаў у ім утваралася золата. Дакладней, цёмныя людзі верылі, што яно павінна ўтварацца. Залаты грыфон і ўвасабляў гэтае золата. Таму і распавядаюць байкі, што грыфоны выляталі з вежы. Пель, ясная справа, нешта там плавіў пераганяў, з трубы вылятаў дым, а забабонныя людзі бачылі ў ім міфічных істотаў. Ды і цяпер, кажуць, апоўначы з вежы вылятаюць нябачныя грыфоны, і толькі адлюстраванні іх можна пабачыць у шыбах гэтых дамоў. Вераніка аж перасмыкнула плячыма ў тонкай сіняй кофтачцы, нібыта змерзла. Здавалася, двор паглядаў на гасцей дзясяткамі таямнічых вачэй, і ад гэтага холад ішоў па скуры. «Вось пра што табе распавядаў таварыш Гукайла, калі ты хадзіў да яго ў інстытут кінематаграфіі», асуджальна прамовіў Аўтух. «Сярэднявечныя байкі распаўсюджвае. Несалідна для камуніста і прадаўжальніка справы Маяковскага. Нічога я ў гэтай старой развалюсе асаблівага не бачу, толькі выгляд двара псуе. Пафарбаваць ды аддаць піянерам пад які авіямадэльны гурток. Я бы лепей яшчэ раз на Смольны паглядзеў, на Аўрору». «Правільна», – падтрымаў Аўтуха Хведар, рассекаючы паветра рукой, нібыта яно было вінаватае. «Чаго сюды прыцягнуліся? 2 дні тупаем па Ленінградзе. Усё, што трэба, сабралі. Партрэт ворага савецкай улады Корпа Варановіча ўсімі фарбамі ззяе. Чаго яшчэ? Нашто нам ягоная жонка, белагвардзейскае дроддзе? Запэўніваю, будзе выгароджваць мужанька ды лгаць». Алесь упарта пакруціў галавой. «Мы павінны сабраць усё, што можна. Гэта не варта савецкага чалавека кідаць справу таму, што стаміліся. Урэшце, у спісе для апытання, які ты, Хведар, склаў, не было ніводнага сапраўды блізкага Корп Варановічу чалавека. Адзін дацэнт увогуле ўвесь час збіваўся на тое, што ён не менш таленавіты за Варановіча, ды згадваў, што калі яны з ім у аспірантуры вучыліся, Корп Варановіча ўсе хвалілі незаслужана, а яго ні бараку не заўважалі. Калі чалавека жаба душыць, яна яму на лоб таксама кляйно ставіць. «Ты што, сумняешся, што сведкі гаварылі праўду?» – з ледзь заўважнай пагрозай азваўся Хведар. «Ці захацелася даведацца пра светлы бок нашага героя?» Вераніка асуджальна паглядзела на Хведара. «Што ты чапляешся? Урэшце, можаш пачакаць на двары? Калі ўжо прыйшлі сюды, дык трэба даводзіць да канца? А то грыфоны задзяруць? Чаго нам баяцца? Мы з гэтай Варановічавай пані пальчаткі зараз паздзіраем!» Дзяўчына засмяялася, перакінула залатую касу з плечука на плячук. У 3 спадарожнікаў мімаволі перахапіла дыханне. Якія пасля гэтага аргумента ў праўдзівага хлапца могуць быць спярэчанні? У пад'ездзе невыносна смярдзела смажаным селядцом, катамі, квашанай капустай. Увогуле не атрымлівалася дакладна вылучыць асобныя партыі ў гэтай сімфоніі смуроду. За аднымі дзвярыма пакутліва арганізаваў гармонік. Кватэра нумар 6 знаходзілася на 3-м паверсе. Прозвішчы жыльцоў на заквэцаным аркушыку ля дзвярэй, адні дапісаныя, другія выкрэсленыя, значыліся густа, як прусакі на немытай патэльні. Прачытаць немагчыма, каму колькі разоў належала званіць. Тым больш, званок не працаваў. Алесь рашуча пастукаў, яшчэ раз і яшчэ, але не з'явілася нават прывіду аптэкара Пеля. Хаця ў кватэры дакладна нехта быў. Жаночы голас прамаўляў нешта няўхвальнае, бразгалі тазікі. Аўтух з усяе моцы штурхануў цяжкія дзверы са шнарамі ад сякеры, і яны раптам расчыніліся. Цяпер да смуроду на лесвіцы дадаўся цёплы пах прыгарэлага цеста з кватэры. А паесці было б нядрэнна. Алесь адагнаў няпрошаныя гастранамічныя думкі. «Ёсць тут хто?» Кватэра, як відаць, нагадвала мурашнік, завешаны цынкавымі тазікамі. Кожны катух быў тут прыстасаваны для жылля. З аднаго з адсекаў вызірнула кабета ў шэрай кофце з падкасанымі рукавамі і сіняй паркалёвай спадніцы, з няхайным сівым вузлом на галаве, падобная да булачніцы, у якой дзятва толькі што пакрала ўсе булкі. Пантофлі на ейных нагах нагадвалі 2 раздушаных трамваем пацукоў. «Чаго трэба?» «Тут жыве грамадзянка Марына Паўлаўна Корп Варановіч». Нават касцяныя гузікі на кофце кабеты заззялі зласлівай радасцю. «Нарэшце! Дайшло да жылкама, што тут прапісаны шкодны элемент, які перашкаджае жыць пралетарыяту». «Ты ўжо пралетарыят, Марфа!» – азваўся з глыбіні пакоя, з якога вызірнула кабета, насмешны мужчынскі голас з п'янаватай хрыпатцой. «Ці даўно семкі на Віцебскім вакзале прадавала? Не слухайце яе, грамадзяне начальнікі. Марынка добрая баба, і сынок яе харошы, ціхія, спагадныя. Маўчы, баўдзіла, а то са сваёй Марынкай зараз у кантору пойдзеш!» Лена гукнула кабету глыб пакоя і зноў таропілася ў Аўтуха,
чыя вайсковая форма, безумоўна, была для яе гарантыяй навядзення парадку ў кватэры і надзеяй адхапіць пару лішніх метраў за кошт выселенай контры. Там яны жывуць элементы, па правы бок калідора апошнія дзверы. Дома яна, нават калі не адчыніць. Вы, таварыш начальнік, разбярыцеся, з чаго гэта нейкая пані будзе пакой займаць, які пралетарыяту належаць павінен. Да яе ўвесь час муж буржуй прыязджае, у акулярах і капелюху, прадукты чамаданамі возіць, мальцу свайму веласіпед купіў. За якія грошы? Яна нават хрысціцца, сама бачыла. А я, свядомая, я ў Бога не веру. Чуеце, людзі, зараз Марынку высяляць будуць. Апошнія словы цётка крычала ўжо за спінамі студэнцкай дэлегацыі. Напэўна, тыя крыкі было добра чуваць і ў апошнім пакоі справа па калідоры, таму што дзверы яго адчыніліся, варта было Алесю адзін раз нягучна стукнуць. Худенькая жанчына з укладзенымі на галаве русявымі косамі, у штапельнай сукеначцы ў дробныя брунатна-бэжавыя кветкі з бялюткім каўняром з усіх сілаў намагалася захоўваць спакой і выглядаць годна, але тонкая яе рука, што трымалася за сцяну, дробна дрыжэла. Гэта было вельмі непрыемна назіраць, і Алесь перавёў вочы на твар з далікатнымі нервовымі рысамі. «Вы, Марына Корб-Варанович? Мы з Беларусі, з Менска, студэнты універсітэта». У вялікіх блакітных вачах, абкружаных тонкай сеткай зморшчын, палыхнуўся жах. Што за панасам? Ды нічога з ім не здарылася, не хвалюйцеся вы так. Гэта прамовіла Вераніка, якая чамусьці страціла ваяўнічы запал. Мы проста хочам спытаць тое-сёе. Аўтух Папара, які лічыў сябе чалавекам бывалым, адагнаў няёмкасць як класавага ворага. Можа, мы зойдзем, у вас тут шумна на калідоры. Жанчына неахвотна зрабіла запрашальны жэст, і студэнты ўваліліся ў пакой, у якім адразу стала невыносна цесна. Алесь з цікаўнасцю агледзеўся. Абстаноўка была спартанская. Шафа, 2 жалезныя ложкі з худымі коўдрамі, 2 старыя крэслы, стол, накрыты вязаным карункавым абрусам, на ім парцалянавыя кубкі. Хіба што магло палічыцца раскошай кнігі на паліцах, збольшага энцыклапедыі ды слоўнікі і чорная піяніна, уціснутая ў кут ля дзвярэй, як збяднелы родзіч. Ніводнай фотакарткі, ніводнага партрэта. Алесь падумаў, што гэта падазрона. За акном бачна асветленая сонцам верхняя частка вежы грыфонаў. «Што вы хацелі ў мяне спытаць?» Марына Паўлаўна Корб-Варанович стаяла на фоне акна, таненькая, спалоханая, упартая. Алесь, які так рываўся сюды, разгубіўся, не ведаючы, з чаго пачаць. Не пачнеш жа «Я ненавіджу вашага мужа, ён велікарускі шавініст». І зноў праявіўся Аўтух. «А чаму вы зноў да Апанаса Івановича ў Менск не пераедзеце?» Жанчына не зварухнулася. «Яму там і без нас цяжка. А ў мяне тут цікавая праца. Я касцюмер у тэатры Ленсавета». «А ў якасці каго ваш муж у Лаўрына Карабутовіча служыў?» Гэта ляпнуў Хведар П'янкоў, да яшчэ такім здзекліва-ўладным тонам, што Алеся перасмыкнула. Калі гэта Хведар Вятрак навучыўся так прамаўляць? Гаспадыня ганарліва закінула галаву. Алесь падумаў, так робяць, каб не праліліся няпрошаныя слёзы. «Колькі можна? Я ўсё шмат разоў распавядала вашым калегам яшчэ ў Менску. Усё 100 разоў імі ж праверана. Так, мой стрыечны брат Паўлюк у 1918 патрапіў у атрад Карабутовіча Ваўкалакі, але ў тым жа годзе і загінуў. Яму было ўсяго 17. Мы не мелі з ім аніякай сувязі. Ні я, ні тым болей мой муж. Апанас Іванович увогуле тады быў мабілізаваны ў Чырвоную армію на пасаду ўпаўнаважанага па рэквізіцыі фуражу. А я ў 1918 нарадзіла, у маці ў клецку, роды былі цяжкія. Паўлік з'явіўся на свет вельмі слабенькі. Так што, самі разумееце, нам было не да ўдзелу ў контррэвалюцыі». Жонка дацэнта гаварыла дастаткова цвёрда, з ледзь прыхаваным гневам. Што ж, цяпер зразумела, чаму Корб-Варанович не вязе сваячку белагвардзейца ў Менск. Алесь намагаўся прымусіць сябе ўзненавідзець і яе, як ейнага мужа. Але тонкія рукі, якія абсіверылі, відаць, ад халоднай вады, і такая кранальна ганарлівая пастава, сукеначка станнага штапелю і стамлёны блакіт вачэй, абкружаных зморшчынкамі, нічога агульнага не мелі з вобразам ворага. «Вось лінцяй!» – аблаяў сябе Алесь і азірнуўся на Вераніку, якая стаяла, падціснуўшы вусны ў самых дзвярах і ўпарта маўчала, а яшчэ збіралася пальчаткі здзіраць. «А дома Апанас Іванович калі-небудзь размаўляў па-беларуску?» Гэта Аўтух вымудрыўся. Трэба ж, якое хітрае пытанне. Гэта не пугаю па вадзе, нешта з'ясуецца. П'янкоў вунь як вушы натапырыў, быццам збіраецца імі матылёў лавіць.
Апанас Иванович выдатна валодае 10 мовамі, холадна адказала Марына Паўлаўна. Роднай мовай ён лічыць беларускую. І вядома, ён размаўляў і на ёй, як і на рускай. Што ў гэтым злачыннага? І раптам маска абыякавасці зноў зляцела з яе. Усё жыццё цкуюць чалавека. За што? Жанчына дастала з шуфлядкі стала тэчку, развязала тасёмкі. У тэчцы захоўвалася некалькі газетных выразак і спісаныя ад рукі аркушы. Гэта яшчэ дорэволюцыйнае. Студент из западных губерний Корб Воронович проявил возмутительную приверженность к незаслуживающим доверия теориям профессора Ефимия Карского и более того, в своей работе, представленной на соискании мест в аспирантуре при кафедре языковедения, пошел еще дальше своего учителя, утверждая, что белорусины – не исконная часть русской народности, и их диалект должен не ассимилироваться, но наоборот фиксировать и усугублять свои отличия от общеупотребительного русского языка. Мы, группа студентов филологического факультета истинных патриотов Великой России, требуем исключения из университета господина Полячишки Корб Вороновича. Вы ведаеце, што пасля гэтага ліста Апанасу давялося пайсці на фронт? Марына Паўлаўна брала ў рукі аркуш за аркушиком. Вредоносные идеи сепаратистского кружка прозападных настроений. Среди участников выделяется студент Афанасий Корб Воронович, считающий себя белорусом и говорящий об угнетении в российском государстве национальностей. Мы вас же, домасонов, насквозь видим, и происки ваши против великого русского народа будем сурово наказывать. Гэта анонимный лист, подкинули ў пошту. Марына Паўлаўна сабрала паперкі ў тэчку. Алесь зразумеў, захоўваў у спадзеве выдаць Корб Вороновича за ахвяру царскага рэжыму, а жанчына горка прагаварыла. Ён адпакутаваў тут за сваю беларушчыну напоўніцу. Цяпер вы мучыце яго там. Чым ён гэта заслужыў? І чаму вы, ягоныя землякі, хочаце яго смерці? Алесь апусціў вочы. Ён ніколі не думаў, што станецца з Корб Вороновичам, калі яны дамогуцца свайго. Хацелася толькі, каб ненавісны прафесар перастаў у іх выкладаць і ўвогуле куды-небудзь знік. А ён жа можа знікнуць і на Салаўкі, ці... Вось жа стаіць сталая жанчына, якая ўжо сівее, у сваім уласным пакойчыку, перад ёю 4 смаркачоў, і яна не можа іх вытурыць. Гэта яны, нібыта, маюць уладу зрабіць з ёй усё, што заманецца. Недзе прабіў гадзіннік. 1, 2, 3, 4... А вы можете даць нам гэтыя дакументы? Хведр прагна цягнуў руку да тэчкі, але Марына Паўлаўна схавала яе ў стол. Возьмите ордер на ператрус і забірайце ўсё. Так ужо і ўсё. Ёсць такія таемныя месцы, сховішчы, падземныя, напрыклад, дзе цэлая банда схавацца можа. Алесь так і не зразумеў, ці Хведр ведаў, на што намякае, ці атрымалася выпадкова, але гаспадыня пакойчыка зноў збялела і затрэслася, як быльнёг на вятры. Магу толькі паўтарыць, я не ведаю нічога пра белагвардзейскае сховішча ў падпольнай царкве. Не бачыла я ў Ройна ніякай другой царквы, акрым той, што ўжо рэквізавалі пад зернясховішча. І Апанас не бачу. Гэта мясцовы міф, казка, легенда, якім ужо некалькі стагоддзяў. Апанас проста запісаў ад якогось стагадовага дзеда, змясціў свой зборнік. Такія легенды маюцца ў кожным фальклоры, праклятыя храмы на дне возера ці пад курганам. Гэта ўсё роўна, што патрабаваць дакладны адрас пячоры, дзе сядзіць цмок. Добрый дзень, хлапечы голас прагучаў за спінамі дэлегацыі. Госці расступіліся, прапускаючы ў пакой бялявага хлопчыка гадоў 11 у белай кашульцы з піянерскім гальштукам. Ён быў вельмі падобны да маці. Вялікія блакітныя вочы, тонкія вусны, хіба ў парты высокі лоб, як у Корб Вороновича, ды і ў Алеся Вяжевіча. Хлопчык стаў побач з маці, у адной руцэ ён трымаў парусінавы партфель, а другую, вельмі па-даросламу, нібыта абараняючы, паклаў Марыне Паўлаўне на плячук. Гаспадыня паглядзела на сына, і твар яе прасвятлеў пяшчотай і гонарам. Калі яна перавяла позірк на прыхадняў, яны адчулі, што ў іх ахвяры з'явілася моц. «Спадзяюся, адказала на ўсе вашыя пытанні. А цяпер папрашу пакінуць нас. Паўліку трэба займацца». У двары па-ранейшаму было ціха і бязлюдна, хаця з суседніх вуліц даносіліся грукатанне ламавых рамізнікаў, крыкі тачыльшчыкаў, малочнікаў, старызнікаў ды верашчанне дзятвы. А тут з вежы грыфонаў вызіралі нябачныя пачвары. Алесь нібыта заўважаў іх жоўтыя вочы агеньчыкі ў чорных прагалах пад дахам вежы. Вераніка, якая ўвесь час візіту маўчала, прамовіла ціха. Не варта было заходзіць, толькі зблытала яна мне ўсё. Чаму ж не варта? Маленькі твар аўтуха скрывіўся ад зласлівай радасці.
Белякоў трэба прыціскаць да пазногці не шкадуючы. Я ўжо нагледзеўся, калі мы белабандытаў на случчыне ганялі. Аўтух чамусьці азірнуўся, нібыта баяўся, што на яго зараз наляцяць залатыя грыфоны ці тыя белабандыты. Здараецца, такая кабета плача, і такая ўжо няшчасная, і такая бяскрыўдная, папхні павалюся. А ў яе мужык у гэты час затаюўся на гарышчы і стрэльбу на нас навёў. І толькі і чакае, каб мы зручна павярнуліся, каб усіх перастраляць, як зайцоў. І дамачка пра гэта цудоўна ведае, таму і захліпаецца, як паламаная катрынка. Ну навошта вы так, спахмурнела Вераніка. Што яны могуць нам зрабіць? Гэтая Марына Паўлаўна, яе сын, толькі паплакацца? Вось бачыш, ты паддалася ўплыву ворага, зласліва ўзрадаваўся Аўтух. Гэта вельмі лёгка. Вунь як Міхась Зарэцкі, якім здаваўся нашым, чырвонаармеец, талент, а цяпер, калі ласка, паслугач фашыстаў, аднойчы звярнуў са сцежкі. Чакай, Аўтух, не пагадзіўся Алесь. З Зарэцкім дакладна памылка выйшла. Як там яго назвалі ў рабочым «взбесившийся мелкий буржуа»? Ды хіба так можна? Ну памыліўся татленавіты пісьменнік, але ж ён у рэвалюцыю верыць, у Беларусь. Веру ў рэвалюцыю трэба кожны дзень абнаўляць, пафасна, як і ўсё, што ён пісаў, вымавіў папара, і Алесю раптам зрабілася неяк непамысна. І страшна. Ці сам ён, Алесь, не памыліцца аднойчы? Ці Вераніка? Непрадказальная, гарэзная Вераніка, дачка чыгуначніка, якая любіць бегаць па рэйках і збіраць жаўтацвет на адхонах, чытае Жуля Верна і ведае на памяць 12 блока. Што, калі аднойчы Вераніку выкрыюць як абмыліўшуюся? Ці зможа Алесь адмовіцца ад яе вось так, як зараз павінен адмовіцца ад Міхася Зарэцкага, чые творы яшчэ нядаўна былі для яго ўзорам сапраўднай літаратуры? Алесь успомніў газетную справаздачу пра сход партыйных ячэек. Міхась Чарот, паэт, якога Алесь таксама любіў, заявіў: безнадзейна нянькацца з Зарэцкім, і далейшае быццё яго, кулацка-шавіністычнага элемента ў нашых шэрагах, немагчымае. Колас абмыляўся. Сам Купала? Ды і Паўлюк Гукайла, футурысты-крытык, бясстрашны падпольшчык, які перабег з паняволенай заходняй Беларусі, гарачы, але гранічна шчыры, нездарма з Менска з'ехаў у Ленінград. Алесь чуў, што таварыша Паўла ледзь не арыштавалі, а вось Корб Варановічу як расою умыўся. Вяжэвіч азірнуўся на Вераніку. Яна ішла апошняй, разглядаючы высокія каменныя дамы з калонамі, балконамі і ляпнінай. Зверху то шчэрліся мармуровыя львіныя пашчы, то пазіралі сляпымі вачыма барадатыя каменныя галовы, і раптам Алесю падалося, што Вераніка не ў сіняй паркалёвай кофтачцы і кароткай шэрай спаднічцы, а ў панскай сукенцы з гарсетам, і вузкі шлейф цягнецца за ёю па брукаванцы, як захоплены позірк мінака. А замест чырвонай хустачкі на залатых валасах гарэзны капялюшык з пухнатым пёркам невядомай птушкі. Як добра, што яна ўсё-ткі не паддалася адгаворам П'янкова і паехала з імі. І веют древнімі павер'ямі ее упругія шылка. Алеся працяў сорам, нібыта нехта мог прачытаць ягоныя думкі. Яшчэ б Надсана згадаў, цюхцяй. Усё гэта буржуазная адрыжка, плакальшчыкі. Таварыш Фадзеев у часопісе на літаратурным пасту дакладна напісаў, што перадавы мастак пралетарыяту пойдзе не па лініі рамантыкі. Чаму ж гэта так прыгожа? Яны выйшлі на універсітэцкую збярэжную. Сонца, рэдкае ў Піцеры, чамусьці гэтыя 2 дні вырашыла суправаджаць беларускіх гасцей, нібыта верны сармацкаму звычаю шляхціц. Цяпер яно апусцілася нізка над шпілямі палацаў па той бок Нявы. Піцер, перламутравыя, серабрыстыя, металёвыя адценні, холад і высакароднасць, як срэбнае блюда з раскладзенымі на ім ракавінкамі і марскімі каменьчыкамі. Алесь адчуў, як у ягоную камсамольскую душу паўзае захапленне і трывожная любоў да гэтага горада, да ягоных балоцістых нетраў і каменных берагоў. І як горка, што ў каханым Менску няма нічога падобнага да гэтых неверагодных палацаў і сабораў. Як здорава, напэўна, жыць тут. Але ўспомніўся ідэалагічна няправільны верш Язэпа Пушчы «Ліст да сабакі», напісаны некалькі гадоў таму ў Ленінградзе. У сталіцы не дазволяць жыць табе, адзет не будзеш ты ў парадны кіцель, не будзеш мець заслугі медаля, збягуцца і абступяць цябе гіцлі, і будзе шмат іх, дзе ні стань, ні глянь. Жыві, жыві, знаць, дома лепей. Хведр між тым паспеў адбегчыся да гандляркі піражкамі, і цяпер уся чацвёрка ішла занятая немудрагелістай студэнцкай вячэрай.
Нэп скончыўся разам са стракатым і гаманлівым светам лавачак, закусачных і карабейнікаў, і гандлярка піражкамі цяпер стаяла за жалезнай скрынкай на колах з акуратным надпісам «Ленторг». І піражкі ў яе былі па фіксаванай цане, спечаны ў дзяржаўнай фабрыцы кухні і толькі аднаго гатунку. «А пра якое сховішча ты пытаўся, Хведар? Што за падземная царква?» – пацікавілася Вераніка. «Ды ёсць такая чутка», – ахвотна патлумачыў Хведар. У зборніку беларускіх паданняў Корб Варанович змясціў казку пра падземную царкву ў Ройне, а мясцовыя камбетчыкі распавялі, што гэта, магчыма, замаскаваныя звесткі пра бандыцкае логвішча. Там жа дасюль белабандыты арудуюць недабітыя. І ніяк не зловіш, нібыта пад зямлю хаваюцца. Ты ж, Алесь, таксама з Ройна родам. Можа, чуў, што пра сутарэнні, таемныя царквы? Ды адкуль? Паціснуў плячыма Алесь, дажоўваючы піражок, які так хутка скончыўся. Я ў тым Ройне 2 разы ў жыцці быў, апошні раз на бабуліным пахаванні. Хіба што бацька ведае, хаця і ён з таго мястэчка ў 16 гадоў як з'ехаў, так і... А як бабуля памерла, у нашай леснічоўцы зусім чужыя людзі пасяліліся паразнарацца з райкама. А ты спытай бацьку, як вернешся, параіў П'янкоў. Не забудься толькі. Спытаю, калі з ім гаварыць можна будзе. Цікава, ці перастаў бацька набірацца, як Марцін мыла. Добра, хоць матулі ніколі не чапае, але столькі піць, і Галілей урэшце зробіцца дурны, як кавальскія гарны. А ён жа доктар, а да яго жыцці залежыць. «Кто шагает дружно в ряд?» Піянеры на чале з бледнаватай па-піцерску дзяўчынай важатай ішлі насустрач бадзёрымі шэрагамі. Алесь не адразу зразумеў, што такое вялікае брунатна-чорнае яны валакуць. Здавалася неверагодным, што дзеці здатныя несці такую гаргару. Калі атрад наблізіўся, выявілася, што гэта вялізная фігура з пап'е-маше, якая мусіла ўвасабляць, напэўна, сусветны імперыялізм ці канкрэтна лорда Кірзона. Таўстун у чорным фраку і цыліндры пагойдваўся круглым жыватом уверх на руках піянераў, нібыта ўпаляваны дзівосны звер. Відаць, да агітспектакля рыхтуецца. «Мы на горе всем буржуям, мировой пожар раздуем, левай, левай, левай!» Вось каго трэба слухаць, а не Блока. Уладзіміра Маяковскага, якога пераймае таварыш Павал Гукайла. Таварыш Маяковскі ўжо дакладна не дапусціў бы сентыментальнасцяў і слабасцяў і не засіліўся б, як Сергей Есенін, ад чыёй паэзіі камсамольцу таксама трэба адрачыся. Студэнты прыціснуліся да парапета, па той бок якога жыла сваім халодным бурлівым жыццём Нява, і прапусцілі чырвоную змену. «Больш ніхто тут не ходзіць, ніякіх піянераў, здымаецца рэвалюцыйнае кіно!» Даляцеў аднекуль спераду камандзірскі голас, узмоцнены рупарам. Алесь страпянуўся. «Таварыш Гукайла, пайшлі да яго хутчэй, трэба ж развітацца!» І пабег туды, адкуль чуўся голас, і дзе тоўпіліся людзі. Кінакамера прымасцілася ля самага парапета, там, дзе пачыналіся прыступкі да вады. Унізе, на краі пірса, стаяў матрос у парванай на грудях і заляпанай чырвонымі плямамі марынарцы са звязанымі за спінай рукамі. Выгляд у яго быў такі, нібыта ён зараз парве зубамі любога, хто наблізіцца, і кроў абліжа. Насупраць матроса ля другога краю пірса паныла стуліўся белагвардзейскі генерал, калі верыць бліскучым пагонам. Худаваты, з абвіслымі сіва-чорнымі вусамі, генерал непамысна тузаўся ад няўхвальных воклічаў з цікаўнага натоўпу на свой адрас, ягоны вузкі лоб пакутліва моршчыўся. Каля кінакамеры размахваў рукамі, у адной з якіх была жалезная варонка рупара, каржакаваты чалавек, яшчэ досыць малады, але страшэнна важны. На ім быў расшпілены часучовы пінжак, з-пад якога бачылася бялюткая кашуля з вышываным гальштукам, дыхтоўныя адпрасаваныя нагавіцы, бліскучыя чаравікі з гамашамі. Русую шавялюру прыціскаў капялюш з шырокімі брыламі, а дазволіць сабе насіць буржуазны ўбор, калі нават былыя графы перайшлі на кяпуркі і цюбіцейкі, мог не кожны таварыш. «Ну што ты сагнуўся, як пусты стручок? Ты ж генерал, арыстакрат! Плечы разгарні, падбароддзе ўгару і ненавідзь гэтага матроса!» – крычаў начальственны чалавек на адрас генерала. «Я ж не артыст, таварыш Гукайла, і не арыстакрат, я маляр!» – жаласна прагаварыў белагвардзеец тонкім, амаль бабскім голасам. «Дайце мне другую ролю!» «Па-першае, гэта дэзертырства, таварыш Гаўрылаў. Вы выконваеце важную для камуністычнай агітацыі ролю. Па-другое, у рэвалюцыйных фільмах павінны здымацца не недабітыя буржуі, а пралетарыі. А па-трэцяе, няма чаго траціць час, за працу, падайце яму сцяг!»
Асістэнт, жвавы хлопец з саламянымі валасамі, падбег да генерала і ўсунуў яму ў рукі кавалак чырвонай тканіны. «Таварыш Гукайла, а можна мне рукі развязаць? Сцерклі!» Таксама нечакана жаласна прагаварыў суворы матрос у скрываўленай марынарцы. «Я іх проста так за спінай трымаць буду». «А як матросы ў 17-м цярпелі?» – зараў Гукайла. «Мы тут не ў цацкі гуляем, мы праўду перадаём! Дайце яму крыві на фізію!» Асістэнтка з дзіцячымі бантикамі на косах шчодра намазала твар матроса чырвонай фарбай, так што той пачаў адплёўвацца чырванню, якая зацякала на вусны. Плямы загідай распаўзаліся на антрацытавых хвалях нявы. «Матор!» – раўнуў Гукайла. Генерал падняў перад сабой, трымаючы абедзвюма рукамі сцяг. «Глядзі, чырвоная морда! Вось так з усімі вамі будзе!» Тонкі голас белагвардзейца зусім не вязаўся з пагрознымі словамі. Добра, што кіно не тэатр, галасоў не чуваць. З відочнай цяжкасцю тканіна паддалася малярскім рукам і з глухім трэскам парвалася напалам. «Ну вось, з першага разу! Малайчына!» – задаволена крыкнуў рэжысёр. «А то слабасильны, я слабасильны! Ну што, наступную сцэну!» «Таварыш Гукайла, трэба было буйнымі планамі гэта ўсё зазняць», – са здзеклівай ветлівасцю прагаварыў адзін з кіношнікаў, меланхалічны брунет у касцюме з прылізанай грыўкай, падобнай да тлустай коскі. «Асобныя кадры, як сцяг рвецца, мужны твар матроса. Разумееце, гэта пасля аванціравацца будзе. А так агульны план невыразна. І яшчэ Леў Барысавіч здымае звычайна некалькі дубляў кожнага эпізоду». «Плёнку народную не эканоміць, ваш Леў Барысавіч!» Шырокі твар Гукайлы пайшоў чырвонымі плямамі. «Не разумею, чаму мяне прызначылі ўсяго другім рэжысёрам? Сцэнарый мой, працую я ударнымі тэмпамі. І пакуль ваш Леў Барысавіч у шпіталі, працаваць будзем як належыць па-пралетарску. Усе нормы перавыканаем. Ну добра, давайте там буйны план». Да радасці назіральнікаў генералу загадалі падняцца на ўзбярэжную і рваць сцяг перад самай камерай, так, каб на экране былі відаць толькі ягоныя драпежныя імперыялістычныя рукі. Але калі артыст пачаў тузаць чарговую анучу, Гукайла злосна закрычаў: «Стоп!» Падбег да маляра, схапіў таго за руку і падняў яе ўверх, дэманструючы асістэнтам. «Гэта, па-вашаму, рука царскага генерала, га?» Маляр апраўдываўся. «А што, таварышы, я ж казаў, я працоўны чалавек. Ну, раструшчыла было 2 пальцы на будоўлі». Вузлаватыя доўгія пальцы маляра нагадвалі не вельмі ачышчаныя ад зямлі карані, ды яшчэ не ўсе былі ў наяўнасці і, сапраўды, аніяк не маглі належаць панскаму нашчадку. Гукайла раз'юшана азірнуўся вакол. «А ну, шукайце мне чалавека з патрэбнымі грэбзамі!» Асістэнты разбегліся ў бакі, як вадамеркі адкінутага ў сажалку каменя. «Павел Валерыевич!» Над парапетам паказаўся заліты чырвоным твар матроса. Небарака, забыты ўсімі на пірсе, самавольна падняўся наверх. «Можна мне рукі развязаць?» Балтыйская чаіца, заходзячы на віраж над здымачнай пляцоўкай, пранізліва крыкнула нешта няўхвальнае. «Да развяжыце гэтага ныціка!» – адмахнуўся Гукайла і пачаў абводзіць поглядам натоўп, выглядаючы рукі. Піцерцы шарахнуліся, намацваючы кішэні. Нікому, відавочна, не хацелася рваць рэвалюцыйны сцяг. «Таварыш Павел!» – нарэшце насмеліўся падаць голас Алесь Вяжевіч. «Гэта мы!» Гукайла спыніў на ім незадаволены позірк. «А, землякі!» І адразу ж нядобра ажывіўся. «Пакажы рукі!» І згас. «Не падыходзяць. Ната далікатная. А ты, аўтух?» Папара неахвотна згадзіўся на агляд. «Сямён, Ніначка, сюды!» – раўнуў Гукайла. Як не дзіўна, але ў худога аўтуха рукі аказаліся самыя, што не ёсць генеральскія. Далоні як лапаты, пальцы як сасіскі, пры гэтым пазногці дагледжаныя. Збянтэжаны паэт не паспеў апамятацца, як яго апранулі ў генеральскі мундзір і паставілі перад камерай. Ён толькі жаласна мармытаў, трымаючы перад сабой анучу ўжо не чырвоную, а шэрую, бо чырвоныя скончыліся. «Я ж сялянскі сын, я ж камсамолец, я не магу!» «Ды не тузайся, дурню! Па-першае, на экране будуць толькі твае рукі. Па-другое, лічы гэта камсамольскім даручэннем. Мотор!» Чайкі кружлялі над юлёва-жоўтым небам, якое рыхтавалася да бясчынства белай ночы, і іх выкрыкі чамусьці страшэнна нагадвалі гістэрычны рогат. Аўтух, счырванеўшыся да слёз, пад вясёлыя каментары лігаўскай шпаны, якая заняла першыя шэрагі назіральнікаў, разадраў ужо 3-ю анучу. Гукайла ўсё-ткі наважыўся зрабіць дублі, відаць, каб заторкнуць раты асістэнтам. Кіношнікі, хаця і слухаліся пакорліва, аднак не прапускалі магчымасці падкрэсліць, што маюць справу з непрафесіяналам. Калі з аўтуха знялі генеральскі мундзір, Алесь зноў наважыўся гукнуць земляка. «Таварыш Павел, мы сёння ад'язджаем!» Рэжысёр сунуў рупар меланхалічнаму брунету.
Здымай далей сам, буйны план з матросам. І павёў Алеся, расштурхваючы натоўп. Вераніка, Аўтух і Хведар пацягнуліся следам, прычым Аўтуха здзекліва піхалі і крычалі ўслед «Генерал!». Яны сталі пад ліхтаром, якому гэтай ноччу з нагоды ейнай белай хваробы выпаў выходны. Шпіль адміралцейства ўтыркаўся ў нізкае паўночнае неба быццам штык. «Ну што, значыць, будзем развітвацца. Прывітанне Беларусі!» Гукайла чамусьці гаварыў холадна, зусім не так, як учора, калі яны толькі прыехалі, і ён дапамагаў ім з адрасамі і начлегам. «Усё сабралі? Ворага выкрылі?» «Сабралі, усё, што трэба, сабралі», – запэўніў П'янкоў. «Можа, і вы што дадасцё?» Гукайла, аднак, над не зірнуў на яго. Увогуле, Алесь толькі цяпер усвядоміў, што Гукайла і раней ігнараваў прысутнасць Хведара, нібыта той быў бясплотным ценем. «А ты, прыгажунька, толькі расцвіла пад ленінградскім халодным сонцам. Хочаш, у кіно цябе вазьму?» Вераніка зачырванелася і матлянула залатой касой. «Тады шчаслівай дарогі!» І адвярнуўся ў бок Нявы. Алесь, трохі разгублены такім лаканічным развітаннем, рушыў за сябрамі ў бок Віцебскага вакзала. «Гэй, Вяжевіч, аловак свой забяры!» – пачуўся вокліч услед. Алесь паслухмяна падбег, хаця дакладна ведаў, што ніякага алоўка ён таварышу Гукайлу не даваў. Той чакаў яго, сур'ёзны і нават устрывожаны. «Ты, Алесь, чалавек прамы і гарачы, як і я быў у свой час. Пакуль рогі не абламалі. Таму пастарайся думаць, перш чым нешта зробіш». Словы рэжысёра прагучалі вельмі нечакана, ды Алесь чамусьці не дужа здзівіўся, нібыта ў ягонай свядомасці ўжо выспела тлумачэнне, але ён усё-ткі перапытаў: «Вы пра што?» «Я пра жыццё і смерць», – змрочна прагаварыў Гукайла. «Расказвалі мне пра вашу даследчую працу гэтымі днямі. Запомні, не кожны сябар, хто табе ў рот заглядае, не кожны вораг, хто табе ў вочы сваю праўду выкажа. Часам варта рот на замку патрымаць, а вачыма пільней глядзець. Асабліва, калі нехта аблізвае позіркам тваю дзяўчыну, быццам кот, закрыты жбан са смятанай». Гукайла зняў капялюш. Вецер, які пах морам і смерцю, ускудлачыў ягоныя валасы, і Алесь убачыў іншага Паўлюка, шыракатварага цемнавокага беларускага хлопца з Налібоцкай пушчы, патомнага інсургента. Ад ягоных словаў душа студэнта сціскалася быццам ад марозу. «Я за рэвалюцыю любому глотку парву. Я пад безумнамі ў дэфензіве ляжаў. Я ў 15 гадоў жандараў вось гэтай рукой, з нагана. За рэвалюцыю, а не за якогось дзядзьку, які беларускай душы не разумее і не бачыць вялікай бяды, калі беларусы як асобны народ увогуле знікнуць. Злодзей грамчэй за ўсіх крычыць: трымай злодзея. Запомні, хлопец, мы, беларусы, мы тыя, каму не дадзена права на існаванне, але мы жывём, як не выполваюць, не прымінаюць коламі, не выпаліваюць. Галоўнае, каб з карэннем не выдралі, каб дзяцей не пазбавілі памяці пра тое, што яны беларусы. Вось і ўсё, што я хацеў табе сказаць. І калі ў цябе ёсць хоць кропля мазгоў, студэнт, і прыстойнасць, а каб я ў гэта не верыў, я б табе нічога не сказаў, ты гэтыя мае словы засунеш зараз у самы далёкі куток сваёй памяці. З'ясаваў? Алесь моўчкі хітнуў галавой і, сціскаючы ў пальцах Гукайла ў хімічны аловак, які той усё-ткі ўсунуў яму ў руку, пабег даганяць сваіх. Вераніка стаяла на фоне вечаровага неба і каменных плітаў, светлая і таненькая, як свечка, а П'янкоў шыўся ля яе, нібы цёмны васковы нагар. Аўтух раздражнёна азіраўся, і Алесь раптам з усёй яснатой зразумеў, што Папара, спявак калгасаў і заводаў, насамрэч не любіць не толькі Корб Варановіча, але і калгасы, і заводы, і яго, Алеся, і ўвогуле любіць толькі сябе. «Пра што ён з табой гаварыў?» – нібыта між іншым папытаўся Хведар. Алесь паглядзеў ягоныя вочы з алейным бляскам і чамусьці адказаў няпраўду. «Ды так, раю на цягнік не спазніцца. Ну і запрашаў яшчэ прыязджаць». Да цягніка заставалася гадзіна, і Віцебскі вакзал яшчэ далёка. Хутка з вежы грыфонаў пачнуць вылятаць прывідныя стварэнні, і Марына Корб Варановіч, напэўна ж, пабачыць іх адлюстраванне ў сваім акне. Раздел 6. Падземная царква і амерыканка. Старыя людзі кажуць, што там, дзе зараз гаек ля Роіна, стаяла царква. Вельмі прыгожая і багатая. Пабудавалі яе два браты-князі. Будавалі, а царква ўсё разбураецца. Мо таму, што браты ніяк не маглі дамовіцца, імем чыйго святога апекуна яна будзе называцца. Старэйшы хацеў, каб ягоным, святога Юрыя, малодшы, каб ягоным, святога Язэпа.
а сцены ўсё рушацца, старэйшы меншага папікае, што той вінаваты, менш злосць стоіць. Тады ім дзядок адзін параіў скончыць спрэчкі, узяць кубак срэбны, кроўю сваёю дваіх яго напоўніць і ў падмурак замураваць. Так зрабілі, кроў сваю змяшалі, царкву асвяцілі ў імя святога Юрыя, і яна болей не рушылася. Тады князь Юры, старэйшы каторы, пайшоў на вайну, а меншы, Язэп, застаўся ў палацы. От старэйшы вяртаецца, і багацця прывёз з сабою золата ў куфрах і нават карону, і захацелася малодшаму тае кароны. Той кажа старэйшаму: «Пайшлі найперш у царкву, памолімся, што ты шчасліва вярнуўся». Ну, пайшлі яны, нікому не сказаўшы. Зайшоў старэйшы ў царкву, а малодшы дзверы за ім зачыніў на замок, і тады з падмурка кубак са сваёй і братавай крывёй дастаў і кроў тую перад брамаю выліў, і царква разам са старэйшым братам у зямлю правалілася. Вярнуўся малодшы дамоў, але ж агледзеўся, а карону брат ягоны з сабою ў царкву таемна ўзяў, хацеў абразу Маці Божай яе ахвяраваць. Ну і шкада стала малодшаму князю кароны. Спрабаваў у царкву неяк спусціцца, але ж і знаку яе ўжо няма. А і шчасця ў князя болей не было. Багацце ягонае ўсё сышло, адзін срэбны кубак застаўся. На месцы, дзе царква правалілася, гаік вырас. Малодшы князь пасля смерці ў лесуна ператварыўся і ў гайку тым дасюль жыве. Уваход у царкву шукае і срэбны кубак вартуе. Праз шмат гадоў пастушок адзін ройнаўскі праз гаек ішоў, нагой на нешта напароўся, ажно гэта крыж залаты з зямлі тырчыць. Пастушок ухапіўся за вярхушку крыжа, пацягнуў, і ён уверх як пойдзе, цэла царква падымаецца. Але тут лясун выскачыў ваўчынай скуры, загалёкаў, хлопчык ведама спалохаўся, упусціў крыж, і царква адразу назад у зямлю, і нейкі плач, енк нібыта з яе пачуўся. Кажуць, каб царкву падняць, трэба ў лесуна адабраць срэбны кубак і зноў напоўніць братняю крывёю і над крыжам падземнай царквы паставіць. А мы, малыя, часта бегалі ў гаек паслухаць, як пад зямлёй нехта моліцца, можа, князь старэйшы. Калі ў вакрузе бандыты панскія з'явіліся, якія хацелі ў нас царскую грамату на волю забраць, яны ў царкве хаваліся, бо іх князь замураваны ўпусціў. Таму іх і пералавіць не маглі. І цяпер, як каму трэба схавацца, ці ад рэкручаны, хто ўцякае, ці ад помсты, самае вернае, калі старэйшы князь падземную царкву для цябе адамкне, а адмыкае ён толькі тым, у каго іншай надзеі няма. Запісана ад Апанаса Кульчы, 98 гадоў, вёска Ройна, Наўскага павета. Неяк Ася адказвала ў блогу на флешмоб апытанку «5 рэчаў, якія я ненавіджу». Адказвала, кіруючыся дэвізам «Вы хочаце патусу? Фіг вам, сябры». Атрымалася, што Ася ненавідзіць. Першае. Калі ідзе дождж, вецер рве з рукі парасон, аж спіцы выварочваюцца, а ў другой руцэ цяжкая сумка. Другое. Усцягваць калготкі на мокрыя ногі, напрыклад, у распранальні басейна. Трэцяе. Калі лезеш у кашалёк, каб расплаціцца з манікюршай і пераконваешся, што лак на пазногцях яшчэ не высах. Чацвёртае. Пішаш тэкст у прыпадку натхнення, падымаеш вочы на манітор і бачыш, што апошнія 10 хвілінаў у вордзе была англійская мова. Пятае. Едзеш у грамадскім транспарце і ёсць вольнае месца на двайным сядзенні, але нехта ўсеўся не ля акна, а з краю, бо яму хутка выходзіць, а табе аблом угаворваць пасунуцца ці яшчэ горш праціскацца самому на месца ля акна. І ты стаіш і чакаеш, што чалавек вось-вось сыдзе, і тады спакойна сядзеш, а ён усё не выходзіць. Уплыў пункту 5 Ася цяпер адчувала на сваёй нервовай сістэме. Немаладая дзеўка ў клетчастым кароткім палітончыку з вейкамі, на якія быў укладзены цэлы тюбік падробнай французскай тушы, ціскала на кнопкі мабільніка як радыстка Кэт, і Ася проста не ў змозе была пераадолець сябе, каб сказаць, ці не маглі б вы пасунуцца, альбо «дазвольце я сяду». Таму цярпліва навісала над эгаістычнай дамай, трымаючы проста над яе галавой разгорнутую кнігу народных казак і легендаў. Таміна была цяжкая, тралейбус доўгі з гармонікам трэсла на паваротах, як пракаветны воз. Словы старога падання мігцелі ў свядомасці, як зерні кавы ў кавамолцы, і Ася амаль ужо даспела да таго, каб абараніць свае пасажырскія правы. «Так, Анжэла, прабач, я, вядома, памятаю, што ты Ларыса, Ларыса Пампеўна. Што ў цябе? Мне зараз не вельмі зручна гаварыць». Нізкі мужчынскі голас гучэў дзесьці за спінай. Ася адразу закруцілася, заазіралася. Звыклы інстынкт беларускамоўнага чалавека ў горадзе на гук роднай мовы. Хутчэй за ўсё пабачыш знаёмца. О, так, гэта быў знаёмец.
Нават са спіны і наводдаль з-за чужых плеч Ася пазнала яго па той дрыготцы нянавісці, якая прайшлася па ейным целе. Корб Варановіч. Трэба ж, яна была упэўненая, што халёны гісторык ездзіць толькі на ўласным аўто, а ён як проста смяротны, а можа, машына ў рамонце, ці ён скнарышча на бензін шкадуе. Спрадвечная народная логіка: у госці трэба ісці басанож, а боты несці на кіёчку. Мабільнік гісторыка быў, відаць, настроены на высокую гучнасць, бо нават Ася пачула пранізлівы жаночы голас па той бок бяздротавай сувязі. Корб Варановіч адказваў з прыхаванай тугою і змушанай ветласцю: «Ларыса Пампеевна, я ўсё памятаю. Я абавязкова куплю сінія фіялкі. Так, роўна 7 штук. Не, яны будуць не ў гаршчэчку. І, прашу, прымі свае таблеткі». Раптам з тэлефона пачулася спяванне. Суразмоўца завяла оперную арыю. Ася не залічвала сябе да меламанаў, таму не магла вызначыць, што менавіта спявалася, тым больш, наколькі прафесійна, але Корб Варановіч нават на нейкі час адняў трубку ад вуха і адвярнуўся. Потым сабраўся з духам і працягнуў размову. «Усё, Анжела, Ларыса, хопіць. Цудоўна спяваеш. Танальнасць самае то. Усё, прымі таблеткі. Пакуль». Ася хуценька адвярнулася. Размова, відавочна, не прызначалася для старонніх вушэй. Жонка там Варановіча па мабільніку спявала, палюбоўніца ці дачка. Арсеній дужа не хацелася, каб гісторык заўважыў, што яна за ім назірае, і ўвогуле ейную прысутнасць. І цяпер думала, ці не праехаць лішні прыпынак, бо кіраваліся яны з Корба Варановічам у адно месца, а менавіта ў ягоны інстытут, дзе мусілі сустрэцца са Скрынічам і ягонымі інтэлектуальнымі фантазіямі, дзеля якіх Ася, між іншым, выпрасіла 3 дні за свой кошт па сямейных абставінах. І, відаць, толькі дзякуючы таму, што начальнік атрымаў ад Вячкі кніжку з душэўным аўтографам і перакананасць, што ў Асі і Скрыніча ўсё дужа сур'ёзна. Ім жыў паскудны восеньскі дожджык, які наліпаў на твары, як халоднае павуцінне. Шэры гмах, родны брат шэрай будыніны, падзяляў раніцу на да працы і на працы. Ася, як магла, запавольвала крок, каб постаць Корб Варановіча аддалілася на бяспечную адлегласць, але выйшла, як заўсёды, няёмка і непрыгожа. Даніла Романович азірнуўся, нібыта адчуў позірк, які свідраваў ягоную абцягнутую светлай плашчоўкай спіну, і адразу пабачыў Асю, якая па-дурному шарахнулася ў бок, інстынктыўна хаваючыся за нейкую цётку. А Корб Варанович, вядома, прыпыніўся. Шляхціц. Трэба даму пачакаць. І Асі давялося, угнуўшы галаву, набліжацца да гісторыка, які адразу ж падняў над ёй свой чорны парасон. Парфума Хьюга Босс дадаткова нагадала, што з начальнікам не варта ўступаць у нефармальныя размовы. Да таго ж, адзіны позірк, які ахвяраваў Вяжэвічаўне нашчадак графаў, быў дастаткова красамоўны. Ён змерыў ад пятаў да макаўкі ейную постаць. Доўгая чорная спадніца, высокія чорныя чаравікі на шнуроўцы на рубчатай тоўстай падэшве, чорны джинсовы плашчык, зверху чорны шаль з кутасамі, фенічкі, пярсцёнкі, грыўна з белага металу на шыі. У паветры лунала: «Сярэднявечную прынцэсу сябе ўяўляем, а прадзед ункус служыў». Так яны пасля лаканічнага прывітання і дайшлі моўчкі да дзвярэй, нібыта пасаджаныя на адзін ланцуг ворагі. А Скрыніч ужо чакаў ля варанновічаўскага кабінета, як заўсёды праскочыўшы праз усе ведамасныя рагаткі. Срэбны кубак пабліскваў на пісьмовым стале, цалюсенькі, як стагоддзі таму, змацаваны тонкай гумкай целеснага колеру. Вячка прагна аглядаў яго з усіх бакоў, ледзь не датыкаючыся драпежным носам да пацямнелага срэбра. Грубаватая чаканка выяўляла паляванне. Лемпард, высока ўскідваючы лапы, нёсся над цацачнымі ялінкамі і дамкамі, за ім беглі харты, і спяшаўся на прыземістым дрыганце вершнік з узнятым мечам. Праўда, тая палова кубка, якая належала Корбу Варановічу з вершнікам, была больш бліскучай. Відаць, акуратны гісторык ачышчаў адмысловымі сродкамі. 15-е стагоддзе, багавейліва шаптаў Вячка. А я, калі малюнак у справе вашага прадзеда знайшоў, і не марыў, што ўдасца вось так, на свае вочы. Я таксама не спадзяваўся пабачыць кубак цэлым, змрочна прагаварыў Корб Варановіч. І ўвогуле не спадзяваўся, што гісторыя майго роду раптам ажыве, і я павінен буду клапаціцца, каб на паверхні гэтага кіпню не з'явілася брудная пена. Павінен. Дарэчы, я вельмі вам удзячны, Вячаслаў.
Тое, што вы напісалі пра майго прадзеда, пра ягоных знаёмых, пра тую эпоху, гэта важыць болей, чым тамы навуковых даследаванняў. І пра бабку я менавіта такой і ўяўляў. Яна ж была настаўніцай беларускай мовы. А калі пачаліся пераследаванні прадзеда, яе нідзе ў школу не бралі. І дзед мой толькі з 3-го разу ў інстытут паступіў, на фізіка, а з 3-го курса на фронт. Ведаеце, якая прабабка Марына была? Твар Корпа Варановіча прасвятлеў, шэрыя вочы заззялі. Аднойчы ў іх двор прыйшлі вандроўныя музыкі, скрыпач і сляпы спявак з прыгожым моцным голасам. Марына Корп Варановіч якраз была ў двары і пачала падпяваць. Захапілася, заспявала на ўвесь голас. Атрымалася дужа хораша, суседзі з вокнаў павысоўваліся. І скрыпач угаварыў прабабку пайсці з імі ў суседні двор. І яна згадзілася, спявалі рамансы, народныя песні, накідалі ім грошай болей, чым звычайна. Вядома, ўсё засталося музыкам, а прабабка проста была шчаслівая, што ўдалося наспявацца. У камуналцы асабліва песню не завядзеш. Дзед гэты выпадак часта ўспамінаў. А калі яны на Беларусь вярнуліся, не вытрымала, пацікавілася Ася. Корп Варановіч, відаць, ужо змірыўся з яе існаваннем побач з сабою, таму хоць болей і не ўважыў позіркам, адказаў: калі прадзеда выслалі ў Саратаў, прабабка з сынам паехалі за ім, а праз 2 гады яго яшчэ далей адаслалі, ажно ў Ханты-Мансійскую вобласць, і жонку ўжо з ім не пусцілі. А ў 1937 на яго запыт у лагер прыйшоў з Беларусі. Адвезлі ў Менск, збіраліся выкарыстаць у новай справе, зняць паказанні. А ён маўчаў. Я ведаю, бо ён Корп Варановіч. Памёр ад катавання ў бальніцы. Вам сказаць, чый подпіс маецца на пратаколе аб ягонай смерці ад сардэчнай недастатковасці? Ася зразумела, што зноў гаворка пра ейнага продка. Вось прычапіўся. Ёй да таго як да леташняга снегу. Мала хто з продкаў кім быў, хоць піратам Карыбскага мора. А граф працягваў, але ягоныя вочы ўжо нагадвалі шэры лёд. Прабабуля да апошняга не ведала, што муж памёр. Пасылкі слала, аб спатканні прасіла. А дзед, іхні сын, выжыў, вярнуўся з фронту ў медалях. Вось тады яны з маці ў Менскі перабраліся. Але гаспадар Скрыніч гэта і так добра ведае. У архівах сядзеў, напэўна, не менш за мяне. Плюс пісьменніцкая інтуіцыя. Позірк, які Даніла Раманович кінуў на вячку, Асі не спадабаўся. У ім была і нейкая сабачая адданасць і баязлівая трывога. Ды ён жа ў такой залежнасці цяпер ад вячкі, раптам з жахам усвядоміла прадстаўніца роду Вяжевічаў, што калі Скрыніч загадае яму ўтапіцца, пад пагрозай, што ў выпадку аслушэнства апаганіць вобраз Корп Варановіча ў сваім несмяротным рамане, гэты, як сабачка Муму, паслухмяна пабяжыць у човен да вяроўкі з глыжом. Вось рарытэт. Відаць, лічыць, што і Ася павінна за гонар роду на крыж лезці. Дзівак. Мабільнік Корп Варановіча загаласіў паланэза Магінскага. Гісторык скасавурыўся на свой тэлефон, нібыта спадзяваўся, што той сам па сабе заторкнецца. Трохі прамарудзіў, паднёс да вуха. Зноў спяванне нявызначанай арыі. Скамянелы твар слухача. Анжела, я дужа заняты. Так, Ларыса Пампеевна, я не забыўся. І фіялкі. Забягу ў 8. Пакуль. Корп Варановіч адключыў мабільнік і раздражнёна схаваў яго ў кішэню сваёй камізэлькі. На гэты раз не з чорнай скуры, а са светлай замшы, апранутай паўзверх шэрага гольфа, трохі святлейшага, чым минулы раз. Але зноў ніякага пінжака, штроксы колеру марэнга клэр, як сказаў бы модны шляхцюк 19 стагоддзя, што азначала адценне дыму на полі бойкі Наполеона пры марэнга. Падобна, начальнік аддзела не дужа шанаваў касцюмы і не вельмі радаваўся оперным тэлефанаваннем. «Ваша жонка, відаць, спявачка?» Скрыніч, вівісектар кляты, бязвінна пазіраў зялёнымі вачыма з вечнай шалёнай іскрынкай на сваю чарговую ахвяру. «Была», – удавана абыякава адказаў Корп Варановіч. «Спявала ў оперным тэатры, праўда, у невялікіх ролях». «Невялікіх роляў не бывае?» – збанальнічаў вячка, які не збіраўся кідаць плённы занятак вярэджання чужой раны, калі ўжо пашчасціла на яе натрапіць. «А якое сцэнічнае імя вашай жонкі? Я, магчыма, прыпомніў бы, я ў оперу хадзіў? Ларыса Пампеевна Корп Варановіч?» Арсенія паспрачалася б на свой улюбёны пярсцёнак з сердалікам, што вячка ў жыцці ў оперу не хадзіў, ну хіба пару разоў на халяву. Проста яму карціць дзеля аздобы сюжэту яшчэ трошкі душы выцягнуць з фанабэрыстага гісторыка. Вунь, як той плямамі пайшоў. Насамрэч яе завуць Анжела Сідарэвіч, не дужа ахвотна адказаў Корп Варановіч.
А Ларыса Пампеевна, ну, проста яна любіць, каб яе называлі ў гонар Ларысы Пампеевны Александроўскай. Як гэта ў гонар? Арсенія гатова была зараз забіць Вячку і нават адчувальна выцела яго пад сталом ногой у цяжкім камелотаўскім чаравіку. Вячка і не здрыгануўся, не адрываючы паляўнічага позірку ад ахвяры. Корб Варановіч ганарысты закінуў галаву. Анжела не зусім здаровы чалавек. У тэатры 7 гадоў таму былі скарачэнні, яна засталася без працы. Голас пачаў псавацца, ды яшчэ мы з ёю напярэдадні развяліся. Перажыванні, стрэсы, карацей. У голасе гісторыка пачуўся выклік. Яна лічыць сябе рэінкарнацыяй Ларысы Александроўскай. Усё? Я задаволіў вашу цікаўнасць. Ася гатовая была скрозь зямлю праваліцца ад няёмкасці. Мастацкая дэталь, вылушчаная з рэальнасці, разам з крывёй. Толькі цяпер Арсенія усвядоміла, што Корб Варановіч носіць заручальны пярсцёнак, які для яе адназначна быў сведчаннем сямейнасці, не на правай, а на левай руцэ. Усе Асіны знаёмыя развядзёнкі і развядзёнцы заручальных пярсцёнкаў увогуле не насілі, а ён носіць. Усё яшчэ кахае? Ці проста паказвае, што не жадае лёгкіх знаёмстваў? Гэты пярсцёнак Корб Варановіч зараз змрочна круціў на пальцы, жэст зусім як у яе, Асі. Но чаму яна, літрэдактар, не валодае ўсімі гэтымі прыёмчыкамі маніпулявання людзямі, каб выруліваць размову куды трэба? Сядзіць вось так звычайна, язык праглынуўшы, толькі ў галаве бліскучыя ідэі мітусяцца, як нязлоўленыя плоткі. А скрыніч, як сыты вампір, адкінуўся на крэсле. А цяпер хатнія заданні, сябры. Вы зрабілі свае радаводы для параўнання? Корб Варановіч палез па свой дыхтоўны партфель з брунатнай тоўстай скуры, які кінуў быў пад стол, і дастаў вялікі аркуш, складзены ў 4 столкі. Ясная справа, ён не чакаў вячкавага загаду, каб скласці радавод. Рознакаляровае радаводнае дрэва вілося ва ўсе бакі, нагадваючы водарасці, аблепленыя ракавінкамі. Ася не сумнявалася, што арыгінал даўно вісіць у рамачцы на сцяне графскай кватэры. Так, 16 стагоддзе, браты Варановічы, Георгій і Іосіф. Георгій загінуў у 25 гадоў, нашчадкаў няма. І заканчваецца Даніла Варановіч, апошні з роду. Арсенія зацікаўлена схілілася над малюнкам. Усе лініі абрываюцца, адна толькі таненькая цягнецца ўверх. Цікава, пры сабе пан Даніла не пазначыў імя жонкі. Самотны, на вастрыі свайго роду. А ты, Арсенія? Ася пачырванела і дастала аркушык са школьнага сшытка ў краткі. Корб Варановіч выразна хмыкнуў. Усяго да 4 калена? Малавата будзе, весела пракаментаваў Вячка. І да таго ж у цябе Вяжэвічы ўсе па жаночай лініі. Гэта няправільна. Бацька і дзед зусім іншых прозвішчаў. А прызнайся, ты запісала пра дзеда Александра Вяжэвіча, дзякуючы таму, што прачытала пра яго ў маім рамане? І што? Агрызнулася Ася, усё яшчэ абураная. Не ўсе могуць пахваліцца прысутнасцю продкаў у радаводных кнігах. Што ведаю, то і ведаю. А ў бабулі хіба не пыталася пра Алеся Вяжэвіча? Пацікавіўся па-настаўніцку Скрыніч. Пыталася, буркнула Ася. Бабуля пачала ўспамінаць, як ейная маці Вераніка Змітраўна нагаравалася ў вайну з ёй маленькай на руках, як яны падаліся ў вёску да далёкіх сваякоў, як ад карнікаў уцякалі, у партызанах былі, як пасля вайны пасяліліся ў Мінску ў падвальнай камуналцы каля опернага тэатра. Маці працавала ў школе, а яна паступіла ў харэаграфічную вучэльню. А пра бацьку свайго толькі і сказала, што маці, як яго ўспомніць, так і плача, і плача. Бедны, кажа, бедны. Загінуў малады. І ўсё. Ні паперкі, ні фотаздымка, ні нават радавой легенды. Прабабка рана памерла, яшчэ да таго, відаць, як рэабілітаваць пачалі. Таму і маўчала пра мужа. Пра дзеда ўвогуле нічога не ведаю. Адзін раз бабуля прагаварылася, што быў суворавец. Сувораўская вучэльня побач зусім была з іх камуналкай. Але не пажаніліся, хаця і вяселле былі прызначылі, бо ён чагосьці спалохаўся. Доўга прасіў прабачэння, плакаў, казаў, што кахае, але надта хоча стаць у будучым генералам. А бабуля ганарлівая выгнала і не стала дапытвацца, чым яна яму перашкаджае ў кар'ерных планах. Думала, што не захацеў з дзеўкай без адукацыі жаніцца. Яна ж, як з вучэльні сышла, нікуды не паступіла з-за нейкай траўмы, працавала швачкай. Проста суворавец ваш даведаўся, што ягоная каханая дачка ворага народа, задумліва прамовіў Корб Варановіч. Ён жа быў будучы афіцэр, армейская эліта, так што ўсе сувязі адсочваліся. Ну і паставілі хлапца перад выбарам. Тым болей справа была, наколькі я разумею, яшчэ да Хрушчова. Арсенія раздражнёна зірнула на дзядзьку, чыя прысутнасць працягвала яе злаваць і нерваваць.
але ягоная гіпотэза была падобная да праўды. Магчыма і так, праверыць не магу. Так што не было ў маім дзяцінстве старой вясковай хаткі, куды на лета прыязджаеш далучыцца да каранёў і сырадою. Добра бабуля па-беларуску любіла размаўляць. Сымона музыку на памяць чытала, курган, вершы Богдановича. Гэта мая прабабка-настаўніца яе навучыла. А то б засвойвала я дзеканне па спевах НРМ. Якая розніца, якімі шляхамі чалавек прыходзіць да радзімы? Словы Асі чамусьці зачапілі Вячку. Я дзеканне ў 20 гадоў толькі засвоіў. Пісаў ужо аповеды пад Караткевіча, а прамаўляць правільна не ўмеў. Скуль, дзіцяці асфальту. І нічога, як бачыце, авалодаў. А колькі маіх аднакурснікаў родам з вёсак, чыя бацькі чысцютка на мове ўсю жытку прагаварылі, як і яны самі ў дзяцінстве басаногім, патрапіўшы ў горад, напіналіся тлумачыцца на языку. Усё жыццё пазбаўляюцца ад акцэнту і зненавідзелі беларушчыну як сведчанне сваёй правінцыйнасці. Вось гэта штучнасць. Ноздры Скрыніча раздзімаліся. Яся згадала, што яго неаднойчы шчыкалі крытыкі за штучнасць мовы. Комплекс, відаць, сядзіць наконт недахопу аўтэнтычных матчыных калыханак у духоўным выхаванні. Маці Скрыніча, наколькі Арсенія ведала, калі нешта магла яму напяваць, дык хіба яшчадай, бо вырасла на Бітлах і Высоцкім, ніколі не была замужам, працавала гукааператарам на радыё і апраналася ў пацёртую джинсоўку. Сынавы раманы чытала, але яны ёй не падабаліся. Затое Вячка не вырас мамчыным сынком, як часта здараецца, калі самотная кабета адна гадуе сына. І так усё пачынаецца з двух братоў, якія цудоўна ўпісваюцца ў легенду пра падземную царкву – Юрыя і Язэпа Варановічаў. Прыдомак Корб, калі ў родзе з'явіўся? Раманіст вярнуўся да сваіх марыянетак. Пры Жыгімонце старым, прабурчаў гісторык. Не ад сваяцтва з аўстрыйскім дыпламатам Іаганам Корбам выпадкам. Адкуль толькі Скрыніч столькі розуму набраўся? Не, проста адзін з роду ажаніўся з уладальніцай старажытнага герба Кораб. На ім залаты карабель з львінымі галовамі і мураваная вежа з зубцамі. Шлюб быў дужа ганаровы для Варановічаў, ну і... Ясна, удасканалілі прозвішча для важнасці. Легкадумна падрахункаваў Вячка, не звярнуўшы ўвагу, як пераняўся нашчадак роду. Два браты, дзве царквы. Пад зямлёю і на зямлі. Класічная падвойная беларуская існасць. Паводле легенды, малодшы брат Язэп забіў старэйшага. Потым пабудаваў царкву святога Язэпа. Пра царкву святога Юрыя згадваецца ў тастаменце аднаго з Корб Варановічаў, які завяшчаў паставіць туды нейкі куфар да магілы Юрыя Варановіча. Там жа гаворыцца пра таямніцу, якая перадаецца старэйшаму ў родзе. Ці не магло гэта быць прызнаннем у злачынстве і звесткамі пра месца пахавання старэйшага брата? Ну і пра тую карону з легенды. Можа быць, царква святога Юрыя ўсяго толькі капліца, усыпальніца, якую няцяжка схаваць у зямлі, і кубак, рассечаны напалам, ключ туды, палову якога далі на захаванне верным слугам. Гэта ўсяго толькі легенда. Гісторык разглядаў свае шчэпленыя на стале далоні. Памяць, тоўшча вады, усё скажаецца, вобразы мяняюцца. У ваколіцах Наўя ёсць ваўкалацкі лес і легенда пра ваўкалакаў з 2 пашчамі. А нядаўна гісторык Паліна Чарапавіцкая высветліла, што ў часы паўстання Каліноўскага у тым лесе дзейнічаў атрад інсургентаў, якім кіраваў чалавек па прозвішчы Ваўкалак. Ён проста любіў апранаць ваўчынае футра, і ў яго на твары быў глыбокі шнар ад шаблі. Вось вам і другая пашча. Менавіта таму падчас рэвалюцыі там і з'явіўся атрад Лаўрына Карыбутовіча Ваўкалакі. Карыбутовіч, гэткі рамантык-тэрарыст, любіў выкарыстоўваць старасветскую атрыбутыку. Не варта верыць усяму наўпрост. Забойства радавітым шляхціцам роднага брата, да таго ж старэйшага, гэта ніяк не магло не адлюстравацца ў дакументах. Над попельнымі хвалямі валасоў Корб Варановіча так і ўяўлялася шляхецкая шапка з дыяментавым гузам, такая ж, як на партрэтах, што цямнелі на сценах кабінета. Разумееце, змяняўся спадчыннік роду, і паколькі шляхта ўся павязаная кроўнымі сувязямі, абавязкова быў бы розгалас і судовы разбор. Нашым продкам вадзіцца ды судзіцца была раскоша, судовыя дакументы чытаць цікавей, чым летапісы. Ва ўсіх дакументах запісана: Георгій Варановіч загінуў падчас бітвы на рацэ Вядрошы. Малалікае ліцвінскае войска на чале з маладым гетманам Астроскім білася там з войскамі Івана III. Было ў Масквы 40 000 конных, апроч пешых, а Літвы 4,5 тысячы.
І сышліся абодва палкі ў бітве і біліся да 6 гадзін абодва палкі. Летапісец сцвярджае, там з-за трупаў конь не скакаў. Хто са шляхты выжыў, забралі ў маскоўскі палон. І Астроўскі, і Храптовіч, і Осцік правялі 9 гадоў у няволі. Так што смерць, колькі там яму было, 20гадовага князя ў тае калатэчы аніяк не выклікае падазрэнняў. Нідзе гэта не аспрэчана. Вінаваціць чалавека ў забойстве ўласнага брата на падставе 500гадовай байкі? Гісторык раздражнёна паціснуў плячыма. І згодзін, дзе б магла хавацца цэлая царква. Нерэальна. Я быў у Ройні не адзін раз. Легенду пра падземны храм адна старая толькі і памятала. Паказвала на кукурузнае поле. Відаць, там рос гаек, які згадваецца ў зборніку прадзеда. Таксама пераканаўча пагадзіўся Вячка, але Ася не сумнявалася, што ніхто яго ні ў чым не пераканаў. Але паветра страсянуў пранізлівы гук сірэны. Падалося нават, што вакол прайшлі кругі, як на паверхні вады. Вось ён, тэст на экстрэмальную сітуацыю. Арсенія скамянела, сціснулася, стаіла дыханне. Да, не быць табе, дзеўка Жаннай Дарк і Аміліяй Плятер. Вячка, звычайна маланка-рухавы Вячка, цяпер толькі лена, пацягнуўся, скептычны усмешка кранула вусны, во самаўладанне. А масіўны Корб Варановіч ужо матэрыялізаваўся ля дзвярэй, нібыта прухка пераляцеў па паветры, як лімпард, і крычаў у калідор. Што здарылася? Уладны ваяводаў кліч. Нейкая жанчына, відаць, на бягу пачала нешта верашчаць адказваць, але ўсе гукі тут жа накрыў забойча спакойны барытон з усіх радыёкропак. Шаноўныя супрацоўнікі і наведвальнікі, праводзіцца планавая вучэбная эвакуацыя з будынка. Захоўвайце спакой і парадак. Карыстайцеся схемамі эвакуацыі, якія размешчаны ў кабінетах і калідорах. Просьба неадкладна пакінуць памяшканне. Дробны тупат і ўсхваляваныя галасы на калідоры засведчылі, што народ наш дысцыплінаваны як мае быць. Яшчэ трохі напалохаць і пачнуць па галовах адзін аднаго бегчы. На твары Корба Варановіча вялікімі літарамі была напісаная «Аіда». Дасылалі, здаецца, на тым тыдні паперу пра гэтую эвакуацыю. Але я не паверыў, што і праўда магчымы такі маразм. Можа, пойдзем, нясмела віскнула Ася, у душу якой патроху запаўзала інстынктыўная паніка. Усе ж бягуць, можа і праўда нешта страшнае, а ім не гавораць, каб не напалохаць? Вячка пагарліва сплюнуў. Ну так, Аксана расказвала, што ён усе школьныя лінейкі ды сустрэчы з ветэранамі ўпарта ігнараваў, а калі і быў на іх, дык з такім адсутным выглядам, што настаўнікі шалелі. Корб Варановіч, да здзіўлення Арсеніі, таксама не выяўляў асаблівых парыванняў да дысцыпліны, а яна лічыла, што ён такі пунктуальны і добранадзейны. Вось што, скарыстаемся магчымасцю пасядзець у цішыні, рашуча прамовіў пан Даніла. Калі вы таксама не хочаце ўдзельнічаць у гэтым фарсе, ёсць у мяне тут адна схованка, ніякія шакалы не пралезуць. Окей, дзядзька, Вячка ажно праззяў і дазволіў сабе нечуваную інтымнасць у звароце. Наш чалавек, вядзі. Арсенія, уздрыгваючы ад кожнага новага завывання сірэны, з жахам глядзела на абодвух мужчын і ясна разумела, яны вар'яты, што адзін, што другі. Няўжо да іх не даходзіць, што ў будынку можа апынуцца бомба, ці пажар, ці тэрарысты, ці... Асін жах меў містычную падбіўку. Яна была пэўная, што збываюцца ейныя мары пра выбух у шэрай будыніне, толькі здзяйсняецца ўсё ў шэрым гмаху. Кажаць жа, што калі ўвесь час пра нешта думаць, яно матэрыялізуецца. Вось яе і пакаралі вышэйшыя сілы, наклікала катастрофу. А што, калі сама ў ёй апынешся? Але Вячка ўжо схапіў Асю за руку і пацягнуў услед за Корб Варановічам. Схованка, куды прывёў іх гісторык, аказалася катухом з адзіным акном на нахіленай сцяне пад самай столлю. Нібыта яны знаходзіліся ў куфэрку, які трохі прыадчынілі. Уздоўж сценаў грувасціліся кардонныя каробкі, напэўна, з паперамі, а пасярэдзіне стары кухонны стол з калісьці белымі ножкамі і зялёная праціснутая канапа. Супрацоўнікі шэрага гмаху не надта маглі разгульваць па горадзе ў працоўны час, дзякуючы прапускной сістэме, але, падобна, кампенсавалі гэта, нефармальна ўладкоўваючы свой працоўны побыт. Ася адчула прыступ дэжавю. Зусім нядаўна яна гэтак жа сядзела ў таемным прытулку шэрай будыніны. Выццё сірэны сціхла, як і тупат. Усё, цяпер, калі што, ім, не зажадаўшым удзелу ў фарсе, гамон. Срэбны кубак з гумкай на таліі красаваўся на кухонным стале. «Вы звярнулі ўвагу на асаблівасць легенды пра двух братоў», загаварыў Вячка, як нічога ніякага.
Рэдактарка паспрабавала засяродзіцца на нечым акрым магчымага выбуху. Нейкая задоўгая легенда, няўпэўнена прагаварыла яна, пакутліва ўспамінаючы нешматлікія заняткі па фальклоры ва ўніверы. Нагрувашчана ўсяго магло на некалькі легендаў хапіць. Вось, Вячка ўзняў палец, не легенда, а бабілёнская вежа, якая стагоддзямі нарастала, пакуль не рассыпалася. У аснове пазнавальны міф пра Ромула і Рэма. Успомніце, два браты нешта будуюць, спрачаюцца з-за таго, чыё імя яно будзе насіць. Адзін брат насміхаецца з другога, што сцены, якія той узводзіць, рушацца, абражаны забівае насмешніка, збудаванню застаецца імя забойцы. Усё. Вы хочаце сказаць, што першааснова легенды, якую запісаў мой прадзед, патрапіла пад стрэхі з падручніка па лаціне з маёнтка? Задумліва прагаварыў гісторык. Хто ведае, азваўся Скрыніч. Але далей вымалёўваецца і вось гэты кубак са змяшанай крывёй, і карона, і залаты крыж, які тарчыць з зямлі, і нават лясун. Занадта шмат артефактаў. І, нарэшце, самае нетыповае, што? Корб Варановіч тут жа адказаў. Згадкі пра паўстанцаў. Безумоўна, царская грамата на волю – гэта адсылка да часоў паўстання Каліноўскага. Чутка, якая распаўсюджвалася ўладамі для кампраметацыі інсургента ў вачах сялян. Добры цар даў вам грамату на волю, пісаную залатымі літарамі, а злыя паны яе схавалі. Ну і алюзіі аж да сучасных апавядальнікаў уцекачоў. «Дык што, будзем шукаць падземную царкву?» – скептычна прамовіла Ася, якую ўся гэтая гаварыльня ўжо пачала нерваваць. «Зараз перамалюем гравіроўку на кубку, возьмем старыя карты і пачнём высвятляць, які ўзгорак у ваколіцах Ройна азначае вось гэты зубчык. Гэтак было ў тваім перадапошнім рамане, Вячаслаў, толькі замест кубка там разблёны куфэрак». Скрыніч на дзіва сумеўся, ледзь не пачырванеў. «Ну так, паўтор. А чаму не? Ты ж памятаеш, я якраз і хачу займець у рэале тое, што прыдумываў. Перамалюем, параўнаем. Нешта могуць сімвалізаваць вершнік, хорт, лемпарты, якія-небудзь мясцовыя назвы. Недарэмна ж гэтым сховішчам чэкісты цікавіліся. Карыбутовічаўскія ваўкалакі цалкам маглі знайсці прытулак у нейкім падобным месцы, і Корб Варановіч мог яго падказаць. Апанаса Івановича нездарма вінавацілі ў сувязях з Карыбутовічам. Усе гэтыя ягоныя казкі пра аднафамільца, не надта веру я ў іх. У 1918-м улады мяняліся як козыры ў гульні. Марына Корб Варановіч нараджала ў бацькоў у Клецку. Корб Варановіч прыехаў туды бальшавіцкім упаўнаважаным, горад занялі палякі, стаў настаўнікам гімназіі. Мог і форму ваўкалакаў часова апрануць. Карыбутовіч жа пазіцыянаваў сябе гэткім незалежнікам і з белымі, і з чырвонымі ваяваў па чарзе. Нават вершы па-беларуску пісаў. Некаторыя інтэлігенты спакушаліся, не разумеючы, што рамантыка нядоўга ў лесе трывае, бо захлынаецца ў крыві. Швагер Апанаса Івановича зноў жа невядома калі загінуў. Мог хаця б дзеля яго раскрыць сямейную таямніцу пра ўваход у царкву святога Юрыя. Мяркую, хаця таямніца мусіла перадавацца старэйшаму ў родзе, традыцыя аднойчы прыпынілася. Але падчас паўстання ў 19 стагоддзя Корб Варановіч цалкам маглі ёю зноў скарыстацца. Апанас Іванович, як вучоны, зацікавіўся, змог дабрацца да ісціны. Варта паехаць у Ройна, там агледзімся. Ага, жандары не агледзеліся, чэкісты не агледзеліся, хаця, пэўне ж, усё там перапаролі. А мы, праз столькі гадоў руйнавання і зарання, зможам, зазлавала Ася. Паслухай, я не разумею. Ты ж казаў, што напісаў раман, дык павінен і так усё ведаць. Скрыніч вырачыў вочы. Ведаеш, я не прарок. Мінулае, так, магу рэканструяваць, а цяперашняе давайце ўжо разам неяк зробім. Вось гіцаль, а пачынаў уже калісьці з таго, што ўсё па тэксце. У такім выпадку ты упэўнены, што правільна рэканструяваў мінулае маіх продкаў, агучыла Ася тое, што яе дужа непакоіла. Няўжо ўсё так і было? Адзін людзей у турме катаваў, другі ездзіў, збіраў кампрамат на няшчаснага прафесара, каб запраторыць таго на салаўкі. Не разумею, як такое магло адбывацца. Здаецца, у выпадку з Алесем Вяжевічам ты апісваеш чалавека разумнага, сумленнага, і ён жа аддае кагосьці толькі за ягоныя погляды на катаванні і расстрэл?
Запэўніваю, гэта была норма, задумліва і горка адказаў замест Вячкі Корба Варановіч, зноў круцячы на пальцы шлюбны пярсцёнак, нібыта той яму апякаў руку. Маніпуляваць чалавечай свядомасцю насамрэч вельмі лёгка. Вы думаеце, татальная прапаганда толькі цяпер з'явілася? Ды пасля рэвалюцыі на гэта былі кінутыя такія сілы, што нам зайздросціць застаецца. Каб сёння беларускую культуру так прапагандавалі, нашы пісьменнікі выдаваліся б мільённымі накладамі. Плакаты, улёткі, кіно, агітбрыгады, вулічны тэатр, рэвалюцыйныя прыпеўкі. А якія слоганы шыкоўныя: смерць буржуям, мір буданам, вайна палацам, хто быў нічым, той стане ўсім. Плюс зварот да самых прымітыўных інстынктаў: забраць у маёмасных, прынізіць тых, хто вышэй. Людзі замбаваліся нараз. Учора ты ніхто, а сёння носьбіт вышэйшай ісціны, суддзя і кат. Даць чалавеку адчуванне ўласнай значнасці куды важней, чым нешта матэрыяльнае. Званне стаханаўца, пераходны чырвоны сцяг, грамату, матывацыя, якая нічога не каштавала сістэме. Фанатызм прывабны. Ён здымае адказнасць. Што паляванне на ведзьмаў, што габрэйскія пагромы, што дыктатура пралетарыяту. Людзі, асабліва маладыя, якія ўжо пры саветах выраслі, выкрывалі таварышаў без усякай няёмкасці, у захліп, але заўсёды былі адзінкі, якія захоўвалі годнасць. А хто іх ведае, цынічна скрывіўся Вячка. Хто спяваў за сценках, хто маўчаў. Усё час выкрывае, усхадзіўся Корб Варановіч. Усплываюць дакументы. Дакументы складаюць людзі, і чуткі яны ж могуць спецыяльна запусціць, запярэчыў Вячка. Я адразу ніколі не прымаю на веру, калі нехта кажа: вось гэты стукач, гэты сумленны. Але яны ёсць, і іх можна і трэба пазнаваць. Думаеце? Вячка больш не усміхаўся. Алесь Дудар, здавалася б, такі непахісна мужны аўтар верша «Пасеклі край наш напалам». А калі яго замялі, цэлы раман спавядальны для следчага напісаў. Усё падрабязна пра калег, хто што казаў, якія мае нацдэмаўскія настроі, мог жа абмежавацца парай старонак. Я, калі чытаў, плакаў ад расчаравання. Пасля супакоіўся. Ён жа і сябе выкрываў, шчыра хацеў выправіцца. Здаралася і іншае. Многія падпісвалі пратаколы допытаў у такім стане, што ўжо не ўсведамлялі, што робяць. Таму не трэба нікога вінаваціць і тым болей прагнуць помсты праз гады. У такім выпадку давайте заявім, што гістарычная справядлівасць не патрэбная. Давайте шанаваць катаў і ахвяраў на роўных, угневаўся граф. Не перабольшвайце. Я за гістарычную справядлівасць, але еднасць нацыі ўсё ж такі важнейшая за палітычныя, рэлігійныя і якія б там не было расколены. Раптам забразгаў замок, дзверы рэзка расчыніліся. Так, дыскусіі вядуць да зніжэння пільнасці. Ніхто з тройкі не звярнуў увагі на крокі ў калідоры. У дзвярах стаялі два дзецюкі ў камуфляжы і стары чыноўнік з чырванаватай фізіяноміяй. Чыноўнік выглядаў гэткім маленькім трыумфатарам. Калі не войска чужое разбіў, дык хоць шыбы іншаземнага зняверцы. Так, Даніла Романович, зноў дысцыпліну парушаем. Як дзеці, далі Бог. Вам што, жартачкі, эвакуацыя? А калі б сапраўды дом замініравалі? Начальнік аддзела, вы прыклад павінны паказваць, за сваіх супрацоўнікаў адказнасць несці, а вы, ды яшчэ са староннімі асобамі, у вашым гэтым прытоне кубкі расставілі, а што ж закускі малавата? Корб Варановіч выпрастаўся, выяўляючы раскайванне не болей, чым вандроўны гандляр, які прадаў мядзяны пярсцёнак за залаты. Давайте абыдземся без школьных вывалачак, Казімір Осіфавіч. Калі я застаўся ў будынку, значыць, у мяне былі падставы. Хочаце прымяняць санкцыі? Давайте. Толькі пазбаўце мяне павучальных прамоў. Казімір Іосіфавіч сплываў атрутай ветлівымі усмешкамі. Ужо ж не сумнявайцеся, Даніла Романович, санкцыі будуць. І такія, якіх вы не чакаеце. Усё прыпомніцца. Зборы подпісаў пад вашымі дурацкімі лістамі, цкаванне паважанага навукоўца Леаніда Калантая і як вы выгароджвалі нацыяналіста Калюшку. Звольнілі Калюшку, і вы за ім пойдзеце. Праз 2 месяцы ваш кантракт заканчваецца і, запэўніваю, падаўжаць яго ніхто не будзе. Шкадую толькі інстытут, які патрапіў у рукі такога беспрынцыпнага чыноўніка, як вы, раўнуў Корб Варановіч. Пайшлі. Апошнія словы ён адрасаваў Арсеніі і Вячку.
Скрыніч паспрабаваў бы ў пазвычцы выкарыстаць свой пісьменніцкі аўтарытэт, але для Казіміра Іосіфавіча сучаснай беларускай літаратуры відавочна заканчвалася на Іване Шамякіне і Васілю Быкаве, і Вячка са сваімі гістарычнымі фэнтэзі апынаўся якраз на неадкрытых папяровых землях. Ася падумала, што ў жыцці Корб Варановіча было сваё бетоннае пудзіла, і, магчыма, ён гэтак жа, як Ася, шэрую будыніну ненавідзеў свой шэры гмах. Але ж не, гісторык іншы, ён любіць працу, якой тут займаецца, і якой яны з Вячкам, падобна, толькі што яго пазбавілі. Не хвалюйцеся за мяне, не зволяць, пабаяцца. Каб маглі, даўно б вытурылі, раптам прабурчэў Корб Варановіч, які, відаць, перахапіў вінаваты позірк Асі. І не збіраліся за вас хвалявацца. Як ён мог падумаць, што яе цікавіць ягоная кар'ера, а меркаванне пра сябе якое? Пабаяцца. Падумаеш, граф, ненавіджу. Санлівы вераснёўскі дождж усё яшчэ сыпаўся на горад, у якім з'яўлялася ўсё больш будынін і ўсё менш заставалася сядзіб. Арсенія адмовілася ад вячкавых праводзін і пашыбавала па лужынах да прыпынка. Азірнулася яшчэ на Корпа Варановіча, той падносіў да вуха мабільнік, і хутка з яго данесліся водгукі спеваў Ларысы Пампеўны Александроўскай, якая ў свой час мела гонар агучыць вершаванае пасланне беларускага народа таварышу Сталіну. Цікава, дзе графскі нашчадак знойдзе 7 фіалак не ў гаршку. Раздзел 7. Бокс як зброя пралетарыяту. «Дакола! Дакола!» гарлалі лонданскія пралетарыі 18 стагоддзя пры найменшым парыванні на вулічную бойку з надзеяй на відовішча. Асаблівым поспехам карысталіся двубоі на кулаках між кабетамі. Аб іх нават абвесткі даваліся ў газетах кшталту «Я, Элізабет Уилсон з Кларкенуэла, жадаю атрымаць задавальненне ад Ханы Хайфілд пасля лаянкі, якая ў нас надарылася, і выклікаю яе на арэну дзеля кулачнага двубою са стаўкаю ў 3 гінеі, а ў руцэ ў кожнай няхай будзе манета ў паўкроны, і тая, якая першай уроніць, лічыцца, што прайграла. Манеты патрэбныя былі, каб пані не драпаліся. І вось скажыце, чаму цяпер, калі пралетарскі двубой на кулаках атрымаў высакароднае найменне «бокс» і пачаў служыць павышэнню фізічнай культуры савецкай моладзі, жанчыны аказаліся абдзеленымі? Хіба беларускія камсамолкі, якія садзяцца на трактары і ў кабіны аэрапланаў, меней мужныя, чымся старасветскія лонданскія Элізабет і Ханы? Чаму іх не прымаюць у секцыю боксу, якая стварылася пры Менскім тэхнікуме фізкультуры? Таму што ў баксёраў ва ўсіх зламаныя насы, весела патлумачыў Алесь Вяжевіч, разгарачаны, вясёлы ў незашпіленым сінім паліто бобрыку і расхрыстанай на грудзях кашулі вышыванцы, паўзверх якіх боўталіся на матуску 2 новенькія баксёрскія пальчаткі. Ты што, хочаш хадзіць са зламаным носам? Вераніка Манцэвіч мімаволі памацала свой нос, зграбненькі, роўненькі і трохі-трохі для мілаты кірпаты. Падумаеш, для савецкай жанчыны знешняя прыгажосць не галоўная. І ты б магла без ваганняў і шкадобы зламаць нос іншай прыгожай дзяўчыне? Вераніка сярдзітая наставіла каўнер драпавага палітончыка. Восеньскі вецер не надта ласкавы. Калі яна шпіёнка ці белагвардзейка, запроста. Алесь паблажліва усміхнуўся. А калі яна твая сяброўка і цябе проста паставілі з ёю біцца на рынг, а можна яшчэ і зубы павыбіваць, сківіцу зламаць, дзяўчына зазлавала. Ва ўсім свеце адбываюцца спаборніцтвы жанчын-баксёраў, яны нават мужчын перамагаюць. У Амерыцы ў школах для дзяўчат ёсць секцыі боксу, лічыцца гэта добрая гімнастыка для цела. Я бачыла ў старой польскай газеце партрэт чэмпіёнкі, графіні Джин Лямар. Нават вельмі сімпатычная, нос на месцы. Ты спецыяльна перабольшваеш. Але ў голасе дзяўчыны ўжо не чулася ранейшага энтузіязму. Вяжевіч пераможна прыўзняў бровы. Але сёння ён гатовы быў пагадзіцца з аднакурсніцай ва ўсім. Вось ужо 2 тыдні не бачыў яе такой вясёлай, і ўвогуле бачыў толькі здалёку, яна упарта пазбягала Алеся, і ён гадаў, чым яе пакрыўдзіў, што ў яе здарылася.
І тое, што Вераніка прыйшла паглядзець на ягоную трэніроўку, да таго ж адна, без сябровак і гэтага клапатлівага ветрака П'янкова, напаўняла такой радасцю, што Алесю здавалася, ён зараз можа выкарыстаць у якасці баксёрскай ігрушы любую з вось гэтых цёмных, надвіслых над Менскам хмараў і выб'е з яе ўсю чарнату і халодную вільгаць і верне небу тую яснату, якая зараз у ягонай душы. Як усё ўдала, збываюцца мары. Дыскусія ў Акадэміі навук выкрыла ворагаў беларушчыны. Ненавісны Корб Варановіч, якому Ігнатоўскі рэкамендаваў пакінуць універсітэт і ўвогуле Беларусь, цяпер, напэўна, адправіцца да сваёй жонкі белагвардзейкі ў Ленінград, дзе яму самае месца. А цяпер і Вераніка, якая не падпускала да сябе 2 тыдні, аж змарнеў Алесь, сон страціў, прыйшла сама. Вераніка, між іншым, зноў спахмурнела, забыўшыся на жаночы бокс. Падобна, яе цвяліла неадвязная і непрыемная думка. Алесь не насмельваўся распытваць, але пастараўся зноў адцягнуць увагу сяброўкі. «Глядзі, трамвай! Ура!» Сапраўды, у канцы вуліцы паказаўся вагончык. Не прайшло і месяца з дня пуску ў Менску першага трамвая, і месцічы ўсё яшчэ дзіваваліся на гэты цуд, і ўсім жадаючым не хапала месца ў драўляных дрыготкіх вагончыках, там-сям яшчэ прыкрашаных кветкамі. «Пайшлі пракацімся, у мяне грошы ёсць», – пацягнуў Алесь Вераніку за руку. І дзіва, яна паслухмяна пабегла за ім да прыпынка трамвая, што пачаў ужо адчайна і весела звінець, хаця ехаў ён зусім у іншы бок, чым студэнтам было трэба. Свіслач незадаволена каціла зялёныя хвалі, і былі яны такія непразрыстыя, што здаваліся глыбейшымі за хвалі Нявы. «Вось бы збудаваць тут такую ж узбярэжную, як у Ленінградзе», – тужліва прамаўляў Алесь, выдзіраючы чаравік з чарговай рудой калюжыны і ў чарговы раз абяцаючы сабе набыць нарэшце галёшы. «Можа, пойдзем туды, дзе брукаванка?» Вераніка адмоўна паматала галавой і, упарта адышоўшыся яшчэ далей, у самую твань, да вады і ржавых шматоў сухой травы, спынілася. Неба навісала, як зрэбны занавес вандроўнага тэатра, дзе за імправізаванымі кулісамі рыхтаваліся да рытуальнага забойства драўляныя мячы. Навокал ніводнай жывой душы, акрамя чародкі варон, якія кіраваліся некуды ў бок кальварыйскіх могілак. Апошнія залатыя лісты ціснуліся да чорнага галля, нібыта дрэвы хавалі ад рэўкамаўцаў яшчэ не рэквізаваныя шмёткі арыстакратычнай раскошы. Гэта дарэмна, зімовыя сцюжы, як рэвалюцыя, усюды існыя. Алесь глядзеў у блакітныя вочы Веранікі, і ў яго кружылася галава, і здавалася неверагодным насмеліцца нават дакрануцца да гэтай тонкай рукі, да залатых валасоў, прыкрытых беленькім вязаным берэцікам, і палалі шчокі ад таго, што так нясцерпна хацелася гэтага дотыку. «Мяне выклікалі ў ДПУ». Манцевіч прагаварыла гэта на адным выдыху, нібыта баялася, што не хопіць смеласці сказаць, калі трошкі прамарудзіць. Вароны, нібыта збіўшыся са шляху, кружлялі ў небе па коле, як смецці ў віры. У іх выкрыках чулася «Дакола! Дакола!» «Чаму? Калі?» – непаслухмянымі вуснамі прамовіў Алесь. Вераніка адвярнулася. Яе чаравічкі былі ўсе залепленыя гразёю, але Алесь гатовы быў цалаваць іх, каб гэта вярнула ёй шчасце і спакой. Але спакою, гэта ўжо зразумела, пакутліва ўся яго істота, не будзе. «Пасля дакладу Корб Варановіча ў акадэміі пыталіся пра цябе». Цяпер Алесю здавалася, што халодная гразкая вадкасць паглынула яго па горла. Упаўнаважаны сказаў, што ты чалавек таленавіты, але паддаўся шкодным уплывам. Яны за табой адмыслова назіраюць, каб выправіць на патрэбны шлях. А я, аказваецца, не пралетарскага паходжання. Уяві сабе, толькі таму, што мой бацька быў пры царызме старшынёй добраахвотнай пажарнай дружыны і матчына радзіна ўся ў заходняй Беларусі. А маці ж мая ўжо 7 гадоў як памерла, і бацька працуе на чыгунцы. Але я не маю права працягваць сяброўства з табою і тваёю хеўрай, бо як чалавек хісткі ў перакананнях цябе не змагу выправіць, затое сама патраплю пад уплыву і зраблюся шкодным элементам. Так што у мяне 2 варыянты. Я мушу альбо парваць з табой усялякія зносіны, каб не спіхваць цябе ў нацыяналістычную дрыгву, альбо сумленна дакладаць пра ўсё, што ты гаворыш і робіш таварышам у ДПУ. «І што ты вырашыла?» – адчайна спытаў Вяжевіч. «Не ведаю». Вераніка схапілася рукамі за скроні.
Мне ўвогуле гэтыя дні здаецца, што мяне сурочылі начніцы, і я не магу прачнуцца. Ведаеш, Хведар П'янкоў прапанаваў выйсці. Дзяўчына нервова засмяялася. Хведар? Так, добры таварыш Хведар. Адкуль толькі даведаўся. Прапанаваў пабрацца з ім шлюбам і забыцца на ўсе непрыемнасці. Казаў, што і ты ў турму загрыміш, і мяне за сабою пацягнеш. Намякаў на свае бліскучыя перспектывы пасля абароны дыплома. Смоўж. Я яго заб'ю. Алесь сцягнуў з шыі матузок, на якім матляліся пальчаткі. Ты не павінна змушаць сябе. Я проста паабяцаю... Не, прысягну сваім жыццём, што ніяк цябе болей не скампраметую. Ні погляду, ні слова. Дурань! Вераніка злосна стукнула кулаком у баксёрскую пальчатку, якая вісела цяпер разам з напарніцай на плячы спартсмена-аматара. Тады ўжо трэба адразу распісвацца і мне, і табе ў сваім шкодніцтве. Ты праўда гатовы вось так, пры першай пагрозе, ні слова, ні погляду? Ты гатовы мяне аддаць? Алесь сумеўся. Хіба я маю на штосьці права? Дзеля тваёй бяспекі. Што ты мэкаеш, як цяля? Баксёр, чаму ты лічыш, што мне патрэбная бяспека ад цябе, без цябе? Няўжо ён, Вяжевіч, сын турэмнага лекара, неабыякавы гэтай неверагоднай, разумнай, смелай красуні? Гэта было, як ужо амаль падаючы ў прорву апынуцца на бяспечнай палянцы. Алесь нясмела дакрануўся да белага бярэціка. Рука слізганула ніжэй, пагладзіла залатую пасмачку валасоў, такую неслухмяную, што не хацела красавацца разам з усімі ў касе. Калі б я толькі ведаў, што хоць трохі крышачку табе патрэбна, я б зубамі грыз, жыццё паклаў, не аддаў бы. Таксама мне зубамі, а боксам на што пайшоў займацца. Забытая светлая усмешка вярнулася на твар Веранікі. Яе вусны былі такія цёплыя, а далонькі халодныя, як ледзяныя. Усё сталася так ясна. Я не дазволю разлучыць нас. Колькі цяпер часу? Вяжевіч сурова сунуў густыя бровы, бы рыхтаваўся на двубой. Гадзіны 3, а што? Пайшлі. Алесь пацягнуў дзяўчыну ў бок ад зялёных хваляў, рашуча рассякаючы восеньскую гразь. Пойдзем у ЗАГС і распішамся. Як мая жонка, ты ж не зможаш пра мяне дакладаць, гэта нават у ДПУ павінны разумець. Ні ў адной краіне не даюць веры такім сведчанням. І П'янкоў адчэпіцца нарэшце, усвядоміць, што яму нічога не свеціць. Спадзяюся, усе гэтыя забабоны наконт вэлюму, кветак і банкету цябе абыходзяць. Я жыву ў асобным пакоі, так што... Чакай! Вераніка вырвала руку і, гледзячы ў спалоханы ейным жэстам твар хлапца, перабольшана строга прамовіла. Мы, вядома, супраць рамантыкі, але дзе хоць нейкае прызнанне ў каханні? Ага, ну так! Вяжевіч прасвятлеў і раптам бухнуўся на адно калена проста ў гразкую калатэчу. Вераніка Манцевіч, чароўная Вераніка, я кахаю, адразу пакахаў. Апошнія словы ніяк не стасаваліся з тэатральшчынай. Алесь, відаць, гэта адчуў, таму што ўзняўся і умольна зазірнуў у блакітныя вочы. Я, праўда, кахаю цябе, дужа. Я не ведаю, як мне гэта давесці. Ты станеш маёй жонкай? Вераніка адвяла вочы. Скажы, верш у святле месяцовым твоя залатая коса ты мне пісаў? Табе? І ўсе наступныя вершы будзеш прысвячаць толькі мне? Вядома! Вяжевіч, зразумела, сам у гэта верыў, выпусціўшы з увагі частку свайго творчага набытку пра трактары і станкі. Тады згодныя. Менскія насмешныя вароны кружлялі між хмарамі і свіслачу, але іх хрыпаты смех не мог прывесці да розуму дзве юныя авантурныя істоты, якія, як безліч іхніх равеснікаў цягам безлічы стагоддзяў, былі ўпэўненыя, што свету ёсць нейкая справа да іхніх пачуццяў, і больш за тое, свет пакорліва схіліцца перад іхняй воляй быць разам. І якое ўсё-ткі шчасце, што вопыт папярэднікаў нічому такіх не вучыць. Яны стаялі на ўскрайку брукаванкі, паміж шэрымі дамамі, шэрым небам і няпэўным лёсам, такія шчаслівыя, што на іх, здавалася, азіраліся на развітанне нават восеньскія лісты, якія нёс паміраць кастрычніцкі вецер. Маладыя бясконца перачытвалі выдадзеную ім толькі што паперку, пасведчанне аб шлюбе.
Добра, што працэдура гэтая да роспачы старасветскіх матуль цяпер спрасцілася да смешнага. Але паступова ў паветры ўжо заплямленым кроплямі вечаровага дажджу вымалёўвалася вычварнай славянскай вяззю самае непрыемнае для закаханых пытанне: што далей? Пойдзем да мяне, прапанаваў Алесь. Вераніка адмоўна хітнула галавой. Разумееш, я так адразу не магу заявіцца да тваіх бацькоў. Не, тады да цябе усё роўна давядзецца знаёміцца са сваякамі, як мага больш нязмушана прамовіў Алесь. Нявеста разгублена паціснула плячыма. Бацька чалавек круты, мачыце, вядома, ўсё роўна, але пакрычаць заўсёды гатовая. Тады у інтэрнат. Я ніколі сабе не дарую, калі зараз мы проста разыдземся. Адгэтуль і назаўсёды мы разам. Хлопцы абавязкова зарганізуюць нам пакойчык. І банкетик, здзекліва прамовіла Вераніка. Прабач, але мне зараз меней за ўсё хочацца шумнай кампаніі, як і натацый дарослых і разумных. Халера, тады... Вось што, пайшлі ва ўніверсітэт, заявіў Алесь. Дзяўчына разгубілася. Навошта? Ну як? У вачах новаспечанага мужа загарэліся агеньчыкі. Там яшчэ мусіць быць адчынена, бо вячэрнія курсы займаюцца. Прабяромся, стаімся дзесьці і пераначуем, ды хоць бы ў актавай залі. У мяне ключ ад яе ёсць. Адкуль? Ты ж сама паза мінулы тыдзень з намі на рэпетыцыі туды бегала, да кастрычніцкіх святаў рыхтавацца. А мы і дасюль працягваем. Вершаваны рэвалюцыйны спектакль, лічы, гатовы. Каменданту дадакучыла, што мы ключ ад актавай па 10 разоў на дзень пытаемся, выдаў дублікат, каб я вярну пасля свята. Так што ёсць дзе адзначыць вяселле, а заўтра нешта вырашым. Гэта, вядома, было абсалютовае глупства, але і вокамгненны шлюб выглядаў неразумней. Яны купілі бутэльку ліманаду, чацвярцінку сітнага, кракаўскай каўбасы і некалькі шакаладных цукерак. Чым не банкет? Кастрычніцкі дождж толькі раздражнёна сыпануў след парачцы з жменю халодных пырскаў. Алесь і Вераніка праслізнулі паўз дзядка вахцёра, як два шкадлівыя нячысцікі-кручонікі. Яны сядзелі, прыціснуўшыся адно да аднаго у такой вялізнай у цемры залі і, халера, такой халоднай, пілі ліманад з цукеркамі і чакалі, калі сціхнуць апошнія галасы і крокі. Напэўна, гэта і было шчасце. Нарэшце усё змоўкла. Ліхтар за акном развешваў навокал прывідныя ромбы свайго святла, вялізны партрэт Сталіна сурова пазіраў з задніка сцэны. «Чакай, зараз мы цудоўна ўладкуемся», – заявіў Алесь. «Тут, за кулісамі, мы учора склалі стары зялёны занавес. Ну, як стары? Проста парторг паглядзеў і сказаў, што тэрмінова трэба чырвоны, каб не ўзнікала асацыяцый з контррэвалюцыйнай арганізацыяй «Зялёны дуб». «Па такой логіцы трэба ўсе дубы на Беларусі выкарчаваць», – фыркнула Вераніка. «Ідыёт у Фрэнчы. Правільна Дубоўка напісаў у сваёй паэме. Ты думаеш, культура ходзіць у портках ката слаўныя камуны, у портках генерала Галіфе? Або ў марынарцы ходзіць Фрэнча, другога ката, ката нашых дзён?» «Чш!» – Алесь жартаўліва зірнуў бок партрэта. «Зараз правадыр пачуе і парторгу дакладзе. Памажы мне лепей». Маладыя выцягнулі з-за кулісаў цяжкі сувой. Алесь так-сяк зрабіў з яго падабенства ложка, падаслаўшы сваё паліто, залез між пыльных столак, як у кокан. «Хадзі сюды, сагрэешся». «Ты што, здурнеў?» – разгубілася Вераніка. «Проста на сцэне?» «А чаму не? Тут цяплей, чым унізе, а між партрэтам і кафедрай і не дзьме зусім. Давай, паліто сваё здымі, замест падушкі прыдасца». За акном праехала машына. Святло ад фар зданню праплыло па столі. Машына, якая едзе так позна па горадзе, гэта было для месцічаў ужо пудзіла горшае ад начніцаў, бо сведчыла аб жорсткай рэальнасці. Вераніка замерла, услухоўваючыся. Контру павезлі. Ці паехалі арыштоўваць? Колькі чалавек цяпер у Менску слепа ўглядаецца ў ноч, чакаючы, ці не наблізіцца гук матора, ці не спыніцца ля іхняга дома чорны варанок. У іх на чыгуначнай ужо з 2 дамоў забіралі. Але ж гэта здараецца з кімсьці толькі не з табой, па невядомых, але важных падставах. Пра гэта немагчыма было, не хацелася думаць. Хадзі сюды. Вочы Алеся здаваліся цёмнымі, нібыта прагалы, упарты лоб святлеў, як мармур. Мёртвае аблічча. Вераніка страсянула галавою, каб адагнаць страшнае насланнё,
і палезла ў неверагодны будан са старой тэатральнай заслоны. Там сапраўды было ўтульна і цёпла, і там чакалі моцныя і ласкавыя рукі Алеся. А варта падняць угору вочы, зверху навісаў партрэт Сталіна. Чамусьці дзяўчыне падалося гэта падобным, як бы яны улягліся ў егіпецкай пірамідзе з-паміж саркафагаў ля падножжа статуі якога-небудзь Рамзеса. А між іншым сёння ў іх першая шлюбная ноч. Мне здаецца, што я рыхтуюся скрасці тое, што мне не належыць, са скрухаю прашаптаў Алесь. Скажы мне, скажы, што не пашкадуеш. Калі не пашкадуеш ты, ніколі. Яго вусны палалі. Гузікі на кофтачцы аказаліся нязручна дробныя, іх было занадта шмат. Глухі грукат скалануў ноч. Потым яшчэ далучыліся шоргаты, стук дзвярэй. Да свядомасці маладых гэтае гукавое аздабленне дайшло не адразу, але гукі не змаўкалі, і над імправізаванай кодрай прыўзняліся дзве галавы. «Што гэта?» – прашаптала Вераніка. «Не ведаю», – напружана адказаў Вяжэвіч, абапёршыся на локаць. Зноў грукат, ужо не такі моцны. Гэтай ноччу ў будынку універсітэта яны відавочна апынуліся не адны. «Перачакаем», – шапнула Вераніка. «Можа, сюды не прыйдуць?» Вяжэвіч пазмрачнеў. «Баюся, гэта нядобрыя госці. Ну хто можа прыйсці ва універсітэт у гадзіну ночы і вось так нешта варочаць? Зладзеі? Або Ператрус?» Вяжэвіч правёў рукой па хвалістых попельных валасах, азірнуўся на партрэт. «Калі так, то могуць дабрацца і да нас. А калі зладзеі нешта пакрадуць, папсуюць ці па-камсамольску адседжвацца, прыйдзецца паглядзець. Ты, маленькая, сядзі тут. Я толькі пагляджу і вярнуся». Ён лёгка пацалаваў яе ў вусны і, не зважаючы на пратэсты, ціха саслізнуў са сцэны на халодны паркет босымі нагамі. Праз шчыліну быў уведзён цёмны калідор. Ага, вось яго прарэзала дарожка святла з адчыненых дзвярэй. Там, здаецца, кафедра славянскіх моў. Нехта выцягваў з кабінета цяжкую скрыню, напханую кнігамі. Потым выйшаў, выносячы яшчэ адну, паставіў яе на першую, постаць патрапіла на святло, і Алесь ад шалёнай нянавісці сціснуў зубы. Корб Варановіч, што ён тут робіць, зладзюга? Якія сляды замятае, што крадзе? Каханне супроць нянавісці аказалася слабой прынадай. Вяжэвіч, не адказваючы на спалоханае пытанне Веранікі, ускочыў на сцэну, ліхаманкава апрануўся і, не зашнуроўваючы чаравікі, вылецеў на калідор. Корб Варановіч стаяў пасярод ярка асветленага кабінета, трымаючы ў руках тэчкі. Вакол панаваў рэзрух, шкляныя дзверцы шафаў парашчыненыя, на стале скрынкі з карткамі, стосы кніг і папер. На твары лінгвіста імгненна адлюстравалася нянавісць Алеся. «Што вы тут робіце, спадар Вяжэвіч? Тое самае пытанне я магу задаць вам. Вы лічыце, маеце права на ўсё?» Корб Варановіч кінуў тэчкі на стол. «У мяне дазвол універсітэцкай адміністрацыі забраць свае рукапісы, кнігі, картатэкі. Гэта ж цяпер не патрэбна беларускай навуцы. Я ж, як даказана вашымі намаганнямі, шавініст?» Алесь зласліва усміхнуўся. «Што, з'язджаеце?» «З'язджаю. Прынамсі, ёсць яшчэ навуковыя установы, дзе цэняць навуку, а не нацыяналістычную дэмагогію. А вы што, паназіраць прыйшлі, каб я не скраў універсітэцкае прэс-пап'е? Мала таго, што набраліся подласці даставаць маю жонку і сына». Апанас Іванович ледзь выгаворваў словы, так душыў гнеў. «Алесь, што тут?» Толькі яе не хапала. У дзверы спалохана зазірала Вераніка. Добра, хоць кофтачку паспела зашпіліць, але погляд Корба Варановіча спыніўся на яе растрапанай касе, і ў вачах дацэнта з'явілася сапраўдная агіда. Яшчэ і дзяўчыне вырашыў жыццё папсаваць. Прэч адсюль, мярзотнік, даносчык. Сам мярзотнік. Алесь сам не заўважыў, як прыняў баксёрскую стойку. Корб Варановіч зацікаўлена хмыкнуў, зняў акуляры, паклаў кішэню пінжака і таксама падняў кулакі. «Што, мазгоў не хапае на слоўныя аргументы? Ці перад гэтай няшчаснай вашай ахвярай пакрасавацца захацелася? У бабуінаў гэта прынята. Яна моя жонка!» Алесь, не памятаючы сябе ад злосці, нанёс удар, які, праўда, прыйшоўся ў паветра, затое Корб Варановіч у адказ прыклаў ворага ў плячо. Алесь паспеў трохі ўхіліцца, іначай атрымаў бы якраз у падбароддзе. Цяпер рэшткі цывілізацыі з абодвух мужчын сплылі, як вясновы лёд з ракі. Вераніка, здаецца, ледзь не благала дзесьці побач, спрабуючы спыніць бойку, але абодва так праглі выплюхнуць назапашаную за гады нянавісць, што ўсе словы былі дарэмныя.
Больш за тое, Алесь цьмяна прыпамінаў, як раўнуў на дзяўчыну нешта кшталту «не замінай». Тым не менш, гэта было не дваровае тузанне, а сапраўдны двубой. Алесь хадзіў у секцыю боксу ўсяго 3 тыдні, але старанна ўжываў тое, чаму навучылі. Корб Варанович таксама недзе засвоіў азы жорсткіх танцаў на рынгу. Абодва былі адной магутнай камплекцыі, можа, Корб Варанович трохі шырэйшы ў плячах, а тэмперамент дакладна выяўляўся аднолькавы. Ворагі паскідалі пінжакі, закасалі рукавы кашуль і круціліся па коле, пільна назіраючы адзін за адным. Удары межаваліся з рэплікамі. «Нават калі вы мяне заб'яце, вам не ўдасца адарваць беларускую мову ад рускай. Яны з аднаго кораня, невук, запомні!» Корб Варанович размахнуўся. Пад левым вокам Вяжевіча з'явілася чырвоная пляма. «На беларускай мове пісаліся статуты яшчэ тады, калі маскоўскі князёк з татарскіх рук еў. Мы еўрапейцы, балты!» Вяжевіч з усей эмоцыі ударыў у адказ. З правага брыва Корба Варановича выцекла кропля крыві. «Вы скачаце пад дудку Пілсудскага. Уся гэтая пальшчызна толькі псуе яшчэ не распрацаваную мову!» Былы выкладчык ухіліўся ад удару злева. «Кажыце ўжо, як думаеце, дыялект! Вы ж не лічыце беларускую мову паўнавартаснай!» Алесь пацэліў ворагу ў плячо. «Нацыяналістычны засценак! Шавініст! Даносчык! Навошта ездзілі ў Піцер? Я даносчык! А ці не з падтрымкі ДПУ у вас такая смеласць з нацыяналістамі ваяваць? Што вы ў акадэміі нагаварылі на ўсіх?» Трапны удар у сківіцу Вяжевіча. «Я ніколі не быў стукачом!» Удар левай у галаву дацэнта. «А хто даносы на Лёсіка і Ластовскага пісаў?» «Гэта былі артыкулы, аргументаваныя!» Студэнт атрымаў чарговую паўху ў левую выліцу. «На вас таксама пісалі аргументаваныя артыкулы!» Выкладчык прапусціў удар справа. «Вы не здольныя ацаніць тых аргументаў, у вас няма элементарных філалагічных ведаў. Яшчэ б, у мяне ж быў такі бяздарны настаўнік. Вас немагчыма нічому навучыць, а вы не можаце нічому навучыць!» Былы дацэнт і студэнт грунтоўна ўжо змалацілі адзін аднаго. Пот, змяшаны з крывёй, заліваў вочы, ды і вочы не надта пазіралі, запухшы. Дыханне зрабілася хрыплым, так што на доўгія прыгожыя фразы абодвух баксёраў ужо не хапала. У цырку для гледачоў наступала самая цікавая стадыя. Хто першым зваліцца? Чые стаўкі выйгралі? Вераніка, адзіная глядачка, ужо даўно не назірала за бойкай, толькі ціха ўсхліпвала ў куце. Думка пра жаночы бокс, хутчэй за ўсё, болей не падавалася ёй прывабнай. Аркушы лёталі па пакоі быццам серпанцін падчас карнавалу. «А божачкі!» У дзвярах стаялі дзядок у кажуху, універсітэцкі вартаўнік, і маладзенькі бялявы міліцыянт, які трымаў пры ўзнятай руцэ наган. Дзядок спалохана пытаўся: «А, Апанас Іванович, таварыш дацэнт, ты што ж вы тут робіце? Вы ж казалі, ціхенька ўсё будзе!» Алесь апусціў рукі. Гэта канец. Напад на выкладчыка. Што ж, ён не збіраецца лгаць і апраўдвацца. Толькі востры укол віны працяў пры думцы пра Вераніку. Паабяцаў абарону, называецца. Рыцар. Корб Варанович між тым скрыжаваў на грудях рукі са збітымі костачкамі і ганарыста закінуў галаву закрываўленым брывом і падбітым вокам. «Хіба мы каму-небудзь перашкодзілі? Я звальняюся і спецыяльна заяўляў, каб мне дазволілі сабраць свае кнігі ў гэты час, каб нікому не замінаць. А гэта мае студэнты, якіх я прасіў дапамагчы». «Нешта дзіўна яны вам дапамагаюць», – недаверліва прамовіў міліцыянер, абводзячы запалымі светлымі вачыма разгромлены кабінет і расхрыстаныя постаці ўдзельнікаў мізансцэны, але ўсё-ткі схаваў наган у кабуру. «Шафа выпадкова павалілася, кніжкі на нас падалі, цяжкія». Корб Варанович, калі хацеў, мог зрабіць свой голас да агіднага фанабэрыстым і безапеляцыйным. «Але вы не хвалюйцеся, мы навядзём парадак. Заўтра ўсё будзе чыста». Афіцыйны госць скептычна пасміхнуўся. «Можа і так, але паспяшайцеся з чысцінёй. Калі праз гадзіну не вызваліце памяшканне, усіх арыштую». На развітанне дзядок вартаўнік азірнуўся, акінуў вокам збітых на горкі яблых дуэлянтаў і прамовіў ушчувальна: «Эх, людцы, а яшчэ браты». Ні Вяжевіч, ні Корб Варанович не зажадалі абвяргаць неправільныя высновы са свайго падабенства. У кабінеце запанавала няёмкае маўчанне. Яго парушыў Корб Варанович тым жа безапеляцыйным тонам: «Вам запрашэнне патрэбнае? За працу бярыцеся». Заплаканая Вераніка, пазбягаючы глядзець на недарэку мужа, пачала збіраць з падлогі паперкі. Вяжевіч, адчуваючы сябе апошнім нягоднікам, у адносінах, вядома, да жонкі, а не да дацэнта,
Падняў перавернутую скрыню з кнігамі. Корб Варановіч хутка перабіраў тэчкі, адначасова аддаючы па-армейску каманды сваім памочнікам. Гэта я бяру з сабою, гэта ў тую скрыню для акадэміі, гэта ў шафу. Манцевіч, кнігі трэба ставіць роўна. Яна цяпер Вяжевіч, прабурчаў Алесь, ён пасля бойкі з цяжкасцю варочаў сківіцаю. Корб Варановіч, які пакаваў чарговую кардонную скрынку, выпрастаўся. Дык вы не сачынялі? І калі вы зарэгістравалі свой шлюб? 8 гадзін таму, змрочна прамовіў Алесь, сам усказанае слаба верачы. Пасведчанне ў кішэні паліто, магу паказаць. Корб Варановіч некалькі імгненняў, відаць, засвойваў інфармацыю, потым паглядзеў на Вераніку, якая з перабольшанай стараннасцю складала карткі, ігнаруючы мужчын, спыніў позірк на незашнураваных чаравіках Алеся, але на дзіва стрымаўся ад здзекаў і павучэнняў. Вымавіў толькі: «Да, што ж, думаю, вы павінны прасіць прабачэння ў сваёй жонкі за такую шлюбную ноч». Алесь і сам гэта ведаў і лічыў справядлівым, што на ягоныя нясмелыя спробы прымірыцца Вераніка толькі адварочваецца. На душы рабілася ўсё агідней і гарчэй, куды больш балючай, чым атрыманыя ўдары, тым больш, што зваліць усе непрыемнасці на ненавіснага Корба Варановіча, як бы не было гэта спакусна, сумленне не дазваляла. Мог жа не кідацца на дацэнта, а вярнуцца да каханай, але сышоў ад яе ў такі момант, за які паміраюць. Ды такой абразы яна можа ніколі не дараваць. Правільна маці гаворыць: вас, Вяжевічаў, трэба час ад часу ў палонцы вымочваць, як лён, не будзеце ўспыхваць ад найменшай іскрынкі. Праз гадзіну кабінет быў зачынены, а стары зялёны занавес лёг сувоем за кулісы ў актавай зале. Вядома, дацэнта ў гэты працэс Алесь не пасвячаў, сам збегаў прыбраць раскіданыя рэчы і рэшткі банкету. Вяжевіч дапамог вынесці скрыні, якія Корб Варановіч падрыхтаваў забраць з сабою, і перажыў іранічны позірк дацэнта з нагоды баксёрскіх пальчатак, якія давялося зноў павесіць на шыю. Вецер нібыта спадзяваўся затушыць адзіны на вуліцы ліхтар, а каб жыццё зусім не падавалася мёдам, ім жыла. Вераніка, Алесь і Корб Варановіч стаялі на ганку універсітэта, і ноч была такой чорнай, што ёю, здавалася, можна мазаць колы як дзёгцем. Да раніцы было яшчэ як да сузор'я валапаса. «Куды вы цяпер?» – начальніцкім голасам спытаў дацэнт. Па-чалавечы размаўляць ён, відаць, проста не ўмеў. «Я хачу дамоў», – тонкім ад крыўды голасам прагаварыла Вераніка, і Алесь кінуўся шаптаць няеглыя фразы наконт таго, як ён шкадуе аб сваіх выбрыках і «усё будзе добра». «А дзе вы жывяце?» – папытаўся Апанас Іванович у Веранікі, нібыта на лекцыі пра спражэнне дзеяслова. «На чыгуначнай», – абыякава кінула тая. «Далекавата», – гэтак жа абыякава адзначыў дацэнт і раптам прамовіў тонам, які не прадугледжваў пярэчанняў. «Ідзем да мяне. Гэта літаральна праз 2 дамы і 1 пакой у маёй кватэры вольны. Ну што, глядзіце, як несасватаныя. Я што, сам павінен усе гэтыя скрынкі валачы?» Корб Варановіч валодаў рэдкай здольнасцю нават добрыя свае прапановы падаваць, як плёскаць у твар воцатам. Таму не было ніякай няёмкасці ўдзячнасці. Яна не прадугледжвалася ад пачатку. Кватэра ў дацэнта аказалася абуральна вялікай, калі ўспомніць катуху, у якім жылі ягоная жонка з сынам у Піцеры, але не дужа і шыкоўная ў параўнанні з кватэрамі прафесуры. Але пакоі сапраўды было 2, асобныя, вітальня, кухня, старая мэбля з цяжкога дрэва, лінялыя аксамітныя партьеры з цяжкімі кутасамі з залачоных нітак. Усё гэта, як і кватэра, здавалася чужым і безаблічным і належала універсітэту. А дабро Корба Варановіча, як зразумеў Алесь, месцілася ў вялізным фанеравым чемадане, які стаяў на пагатове ў вітальні, ды ў тых скрынках, што яны прынеслі з універсітэта. Бутэлечка ёду была адна на 2, і люстэрка трумо таксама. Алесь і Корб Варановіч дзелавіта мазалі свае баявыя раны, намагаючыся адзін перад адным не моршчыцца. Алесь, вядома, паспадзяваўся, што яму дапаможа ягоная дама, але дама дэманстратыўна сышла на кухню, дзе важдалася з прымусам і імбрыкам. Раны свайго ветранага каханага яна відавочна не лічыла гераічнымі. «Калі кахае, даруе», – спакойна прамовіў Корб Варановіч, якому, відаць, надакучыла назіраць за перасмыканнямі свайго былога студэнта і нядаўняга праціўніка. Алесь паклаў на сподак перамазаны ёдам ватны тампон. Твар быў так сабе, для прыцемкаў. «Я не павінен быў з вамі біцца», – змрочна прамовіў студэнт. Корб Варановіч прыгладзіў акуратныя вусікі, уздзеў акуляры і адышоўся ад люстэрка. «Не пераацэньвайце свайго ўплыву на мяне. Я мог не ўступаць у бойку.
Чаму ж уступілі? Гэта злосна папыталася Вераніка, якая выйшла з кухні з кубкамі на медным падносе. Дужа хацелася набіць пысу вашаму мужу, спакойна адказаў Корб Варановіч. Цяпер задаволеныя? Абодва? Пад вачыма нявесты заляглі цені стомы. Алеся і Апанас Іванович перазірнуліся. Збольшага, асцярожна адказаў Корб Варановіч. Вусны Веранікі затрэсліся на пачатку ад абурэння, потым у яе пачаўся істэрычны смех. Паднос бразнуў аб стол, аж гарбата з кубкаў выплюхнулася. Збольшага! Божа мой! Дарослыя людзі! Можа, вам адразу на пісталетах вырашыце раз і назаўсёды свае пытанні? Хто ведае, можа, калі апынецца і так, нечакана сур'ёзна адказаў Корб Варановіч. Калі жывеш у час пераменаў, невядома, як наступны раз сустрэнешся з сябрам ці ворагам. А цяпер давайце адзначым вашае вяселле гэтай гарбатай і пашлі адпачываць. Памаўчаў, гледзячы на пачырванелых маладых. У нас з Марынай таксама шлюбная ноч незвычайная была. У скляпенні. Як гэта? Здзівілася Вераніка. Ды так, пайшлі вянчацца і ў тую ж гадзіну палякі мястэчка занялі. А я быў у чырвонаармейскай форме. Абсурд. Ці мог я калі падумаць, што павяду сваю абраніцу да алтара ў апрацы з чырвонымі зоркамі. Але пераапранацца не выпадала. Не паспеў я пярсцёнак на руку нявесты надзець, на цвінтары выбухі. Дык бацюшка нас там жа ў Ройнаўскай царкве ў скляпеннях і схаваў. Да ранішняй службы прасядзелі. Пахавальныя пліты, надмагільныя скульптуры, цалкавітая готыка. Корб Варановіч скасавурыўся на напружаны твар Алеся з падбітым вокам. Не, гэта не тое таемнае сховішча, пра якое ў нашай мясцовасці ходзяць чуткі і якое так настойліва шукаюць таварышы чэкісты. Царква як царква. Ваш бацька, Алесь, яе выдатна памятае. Дарэчы, яе ўжо рэквізавалі пад зернясховішча. Голас дацэнта зрабіўся зусім нейтральным. Алесь раптам падумаў, што насамрэч Корбу Варановічу зусім не падабаецца лёс храма, і ўвогуле ён не вытравіў з душы рэлігійны опіум, і ўвогуле невядома, што сябе ўяўляе, і як толькі яго, Алеся, занесла ў гэтае варожае логвішча. Ну і вяселле. Ноччу яны з Веранікай проста трымаліся за рукі, і Алесь шаптаў словы кахання і маліў аб прабачэнні, аж пакуль Вераніка не заснула, але на яе вуснах лунала лёгкая усмешка, і Вяжевіч зноў паверыў, што не зусім упусціў залатакосае сваё шчасце. Яны сыходзілі вельмі рана. Заспаны Корб Варановіч у кашулі і нагавіцах з падцяжкамі нават не зрабіў спробы усміхнуцца. Яго шэрыя вочы выпраменьвалі холад, ну і, можа, крышачку іроніі. «Мы удзячныя вам, але...» – прагаварыў Алесь, сузіраючы разбітае брыво дацэнта. «Але гэта нічога не мяняе», – халодна завяршыў ягоную думку лінгвіст. «Так», – Вяжевіч цвёрда зірнуў у твар, так падобны да ягонага і гэткі ж пабіты. «Я па-ранейшаму лічу, што вам не трэба было сюды прыязджаць, што вы сваімі выказваннямі толькі справакавалі шкодныя для беларусаў спрэчкі, і нам гэта яшчэ адгукнецца, і сапраўднай беларускай мовай вы не валодаеце. А я па-ранейшаму лічу, што вузкі нацыяналістычны пагляд шкодзіць навуцы», – спакойна прагаварыў Корб Варановіч. «А вы смаркач і невук». Яны памаўчалі, празрыстая сцяна была непераадольнай. «Ведаеце», – раптам ціха прамовіў дацэнт, «неяк я прачытаў пра адно выказванне Вальтэра. Я не згодны з гэтым меркаваннем, але гатовы аддаць жыццё за тое, каб мой апанент мог яго вольна выказваць. Гэта вельмі высакародна і прыгожа. Баюся, што не зусім дарос да такога ўспрымання. Але што вы і вашыя куміры не дараслі яшчэ больш, таксама праўда. Пальчаткі не забудзьцеся». Алесь адвярнуўся і адчыніў дзверы, а Вераніка, Вяжевіч хацеў бы падумаць, што яму на злосць, раптам хутка пацалавала нягодніка Корба Варановіча ў шчаку і, апярэдзіўшы Алеся, пабегла ўніз па лесвіцы. І ім усім трэба было жыць далей. Трэба было б жыць. Па яшчэ пустой і цёмнай вуліцы насустрач Вераніцы і Алесю, няспешна, як сытая чорная пачвара, праехаў варанок. І можна было не азірацца, каб упэўніцца, да якога дома ён зверне. Раздзел 8. Падарожнікі і кіношнікі. Калісьці ураджэнец вёскі Ключкі з-пад Бялынічаў, Тадэвуш Падаліца,
апісваў, як праўдзівы беларускі шляхціц рыхтуецца да падарожжа. На пачатку, тыдні за 2-3, ён і ягоныя будучыя спадарожнікі пачынаюць ад'ядацца. Не горш, чым барцы сумо. Таўсцеюць, мераючы жываты матускамі, трэскаюць вяндліну, запечаных гусей і пірагі з зайчацінай, пацеюць над місай з заціркай, а хатнія тым часам робяць каўбасы, тушаць капусту з мясам, пякуць пірагі. У брычку засупоньваюцца клункі, мяшкі, валізы, так што яна пачынае нагадваць маёнтак на колах. А пасля дарога з прыпынкамі ў кожнай карчме. За кожным слупом новы свет. І з'яўляюцца падарожныя нататкі кшталту перагрынацыі Генрыха Вольфа з Цюрыха, які ў 1572 годзе ехаў на Беларусь праз Германію і Польшчу. Ляйпцыг. 4 студзеня бачыў я вярблюда, паказваў яго на рынку тамтэйшы лекар. 31-га пан Сімонэ Сімані пачаў тлумачыць трактат аб гніенні. 2 сакавіка пан Гітлер распачаў выклад кнігі аб душы. А тады Вольф пераязджае на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага. І тут ужо расповеды, як берасцейскія сяляне ледзь згадзіліся вывесці яго з пушчы за апошні срэбны сыгнет, як б'юць зуброў і мядзведзяў, і лаканічны запіс «Магнаты п'юць з шапак». У пасёлку Ройна пілі з пластыкавых шклянак, дакладней сказаць пластыковак. Прынамсі пад кустамі ля закінутай капліцы іх было столькі, быццам яны там раслі, падобна бледным грыбам невядомай пароды. А вось ад'ядацца, едучы сюды, можа, і варта было. Тады б вецер не змушаў штоні хвіля прыгінаць галаву і рабіць няпэўныя крокі ў бок. Паветра, якое не па-шляхецку штурхаецца, Асі нават фоткаць не жадалася, хаця фотоапарат матляўся на раменчыку, перакінутым праз шыю, а сухое лісце, ужо болей падобнае на шмёткі брунатнай паперы, старанна падкрэслівала ўсе павевы. Вядома, не вячка, гэткі сабе спрактыкаваны турыст, з нацягнутым на галаву капюшонам курткі і заплечнікам, не тым болей масіўны корп Варановіч у скураной кяпурцы з апушчанымі вушамі і скураной жа куртцы, падобнай да лётчыцкай, такіх праблем не адчувалі. Тупалі размашыстым крокам, уяўляючы, магчыма, сябе героямі тэлеперадачы «Падарожжа дылетанта». Ветрам можа здзімаць толькі легкадумных паненак, як у аповедзе Яна Баршчэўскага. Праўда, там пані інсекту, якую знесла ветрам ад даверлівага мужа, выявілі праз нейкі час у абдоймах суседскага пана. Арсеніі больш за ўсё хацелася зараз апынуцца ў сваёй кватэрцы, на канапе, перад уключаным тэлевізарам, хай бы віхор знёс яе адсюль з гэтай вар'яцкай вандроўкі. Тым болей ёй зусім не падабалася ўкліньвацца ў шумлівы натоўп, заняты нейкай агульнай справай, а менавіта такі сабраўся чамусьці перад сядзібным домам Ройна, які ўжо бялеў на даляглядзе калонамі. Незадоўга да рэвалюцыі адзін з сітавых, апошніх уладальнікаў, перарабіў сядзібу ў духу класіцызму. Мітынг там ці што, сход сяброў кааператыва. За спінамі вандроўнікаў нарастаў трактарны рокат, але яны нават не азірнуліся, шыбуючы па ўзбочыне. Была ахвота вецер вушамі лавіць. А дарэмна, хутка ім давялося ўсвядоміць, што іх абганяе зусім не трактар ці нейкая іншая мірная сельгастэхніка, а танк. Не надта новы, па праўдзе, хіба чырвоная зорка на брані намаляваная зусім нядаўна. Танк прагрукатаў у бок сядзібы, дзе адбывалася незразумелае дзейства, і цяпер можна было разгледзець людзей у вайсковай форме, чырвонай сцягі і пражэктары, якія абмацвалі промнямі будынак і купку людзей на ганку. «Прыехалі, спадарства», працадзіў скрозь зубы вячка, супаставіўшы пабачанае. «Партызан-фільм здымае чарговы опус пра вайну. Ваша радавая сядзіба мае шанец праславіцца на кінафестывалі «Лістапад», спадар Даніла». Корп Варановіч замыкаў ад агіды. А Арсенія дык нават зацікавілася. Нават прыспешыла крок. Яна ні разу ў жыцці не бачыла, як здымаюць кіно. Не, Ася, ў прынцыпе, ведала, чаго вартыя ўсе гэтыя серыялы, дзе артысты, пераходзячы з адной здымачнай пляцоўкі на другую па 5 разоў на дзень, могуць не ведаць, як завуць іх героя і што ён робіць у фільме. І тым болей ведала, чаго вартыя ідэалагічна выверныя паробкі, якія мусілі увекавечваць з максімальна сціплым фінансаваннем вялікі подзвіг народа. Але дзяўчыне так хацелася спазнаць на сабе магію экрану, як часам самы скептык марыць сустрэць варажбітку, якая скажа ўсю чыста праўду.
Сядзіба, па фасадзе якой прайшоўся добразычлівы пэндзель бутафораў, магла ўвасабляць наступствы бамбёжкі і без макіяжу. З-пад белай фарбы бачыліся воспіны чырвонай цэглы, калоны, здавалася, паабгрызаў не самы сыты цмок. Над уваходам вісела бялюткая прасціна з намаляваным чырвоным крыжам. Менавіта так ва ўяўленні кіношнікаў абазначаў сябе палявы шпіталь. Калі ўспомніць, што па буднях у гэтых сценах цяпер рабілі кукурузныя палачкі, атрымлівалася ўвогуле нешта сюррэалістычнае. Хударлявы фацэт з бакенбардамі і мікраскапічнай цёмнай бародкай, нібыта намаляванай, раўнуў на натоўп, і ўсё заварушылася. Хтосьці нёс насілкі з параненым, хтосьці прыкурваў, а камера была скіраваная на бландзіністую медсястрычку, якая вяла на ганку сядзібы, напэўна, вельмі кранальную размову з параненым салдатам з перавязанай галавой. Да засмучэння Асі ні слова з тае размовы не было ёй чутно, хаця яна пастаралася прабрацца ў першыя шэрагі цікаўнікаў разам з роінаўскімі падлеткамі. Рэдактарка шчыра думала, што ўсё будзе як у тэатры, але акцёры размаўлялі між сабою зусім ціха, ніколькі не клапоцячыся, каб іх чулі гледачы, не рабілі выразных жэстаў, да таго ж перашкаджаў увесь часны гуд і шум вакол. А яшчэ, чым далей, тым болей вярэдзіла недаўменне. Падзеі, напэўна ж, мусілі адбывацца падчас вайны, каля лініі фронту, у перапынку між баямі, а на салдатах, якія, па ідэі, толькі што закопаў, чыстенькія адпрасаваныя гімнасцёркі, нават са складкамі ад прасаў, беленькія каўнерыкі. Штучная кроў глядзелася на гэтых гімнасцёрках зусім недарэчы. Бінты таксама былі бялюткія, боты блішчэлі, нібыта героі прыйшлі не з фронту, а з балю ў сувораўскай вучэльні. Прычоскі, твары і рукі нагадвалі пра касметычны салон. Арсенія з жахам разглядала нафарбаваныя да лялечнасці векі медсястры, блакітныя бліскучыя цені на яе павеках, памаду колеру спакуса кабарэ, ды і на твары ейнага суразмоўцы з акуратнай павязкай на галаве нават здалёк бачылася касметычная тынкоўка. І гэта пасля фільмаў Турава і Пташука. Рэжысёр скамандаваў «Стоп!» і адразу ля камеры намаляваўся невысокі сіваскроневы мужчына ў пясочнага колеру плашчы і капелюшы. Твар мужчына меў пляскаты, невыразны і чырванаваты, а голас віскліва важны. «Альберт Александрович, трэба абавязкова дадаць крыві ў кадр. На павязцы галоўнага героя павінна быць выразная пляма. Гэта ж вайна!» «Добра, Леонид Павлович», пакорліва згадзіўся фацэт з піжонскай бародкай. Ася падумала, што для натуральнасці трэба было б найперш змыць хаця б з медсястры макіяж і манікюр, але паслухмяныя асістэнты ўжо забегалі з балончыкамі чырвонай фарбы, як пачынаючыя вампіры, і шчодра прыкрашалі пад густ дракулы псеўдапараненых. Галоўны герой атрымаў сваю чырвоную пляму на галаву. «Матор!» Нехта тузануў Асю ззаду за куртку. Жестикуляцыя вячкі ясна паказвала, калі сама адсюль не пойдзе, зараз выцягне гвалтам. Ася незадаволена адарвалася ад відовішча. Пад старой таполей чакаў Корб Варановіч, падобны да шляхцюка, якога зараз збіраюцца адлупцаваць на голай зямлі, не падсцілаючы дыванка. А гэта для шляхты ганьба нечуваная, бо без дыванка лупцуюць столькі мужикоў. «Леонид Калантай, сучара!» – шипеў граф, не адрываючы вачэй ад чалавека ў пясочным плашчы, здзівіўшы Асю брутальнай тэрміналогіяй. Няўжо гэты падлюка і бездар у сцэнарысты падаўся? «Хутчэй у сааўтары ці кансультанты пралез», – змрочна патлумачыў вячка. «Сцэнар адзін драматург забамбіў, Трубачоў, здаецца, прозвішча. А гэты ж у нас тыпу гісторык, па сумяшчальніцтве ідэолаг». «Пайшлі адсюль», – злосна прамовіў Корб Варановіч. Але Ася замарудзіла, заазіралася. На здымачнай пляцоўцы пачаліся крык і мітусня. Кансультант Калантай голасна даказваў, што рука параненага байца, якога павінны былі пераносіць на насілках перад галоўнымі героямі, выглядае непераканаўча. Баец быў увесь, акрамя вачэй, абматаны бінтамі, і па сюжэце толькі па ягонай працягнутай да гераіні руцэ ў ім апазнавалі ці то мужа галоўнай гераіні, ці то ейнага брата. У сцэнары напісана «скалечаная, пачарнелая рука салдата з заручальным пярсцёнкам». А гэта што? Калантай падняў вверх канечнасць артыста, які ляжаў на насілках. «Такой рукой толькі на піяніна граць? Ніякі грым не дапаможа. Знайдзіце адметную, працоўную, баявую руку. Гэта ж не роля са словамі. Давайце любога з масоўкі, хто ў стане варушыцца».
Артыст нешта бубніў праз бінты, якія абмотвалі ягоны твар, але яго ўжо скінулі з насілак, як фальшывую мумію. Зорны час гэтага масоўшчыка незваротна скончыўся. Асістэнты забегалі ў натоўпе, разглядаючы рукі. Леонід Паўлавіч незадаволена круціў галавой, аглядаючы кандыдатаў. «Не хочаце зняцца ў кіно?» – задабральна прагаварыў высокі мужчынскі галасок. Корб Варановіч, не верачы, што звяртаюцца да яго, павярнуўся і пачаў ператвараць позіркам у попел маладзенькага асістэнта з доўгімі чорнымі валасамі, абматанага памаранчава-зялёным шалікам аж па вушы. Асістэнт схіліўся носам да рукі гісторыка, што атрымала сумку. «А, не, прабачце, не падыходзіце», – расчаравана прагаварыў асістэнт з шалікам, відаць, не знайшоўшы ў далані гісторыка патрэбнай пралетарскасці, і пашнырыў далей, так і не падняўшы, на сваё шчасце, вачэй на твар патэнцыйнага кандыдата. А то, хто ведае, спапяліўся б яшчэ, як смелы перад Юпітарам. «Гадасць якая», – з пачуццём прагаварыў Корб Варановіч. Ася і Вячка ціха кіслі ад смеху, намагаючыся яшчэ болей не раззлаваць ганарыстага гісторыка. Гэта, аднак, зрабіў перабольшана радасны вокліч. «Даніла Романович! Каго я бачу, калега!» Да Корб Варановіча сунуўся Леонід Калантай, і не трэба было быць Станіслаўскім, каб распазнаць пад шырокай усмешкай забойчую порцыю нянавісці. Па скрынічы і Асі кансультант слізнуў абыякавым вокам, як па статыстах. Беларускае гістарычнае фэнтэзі спадару Калантаю было падобна да фіялетавага ліхтара, і пісьменніка Вячку Скрыніча ён у твар не ведаў. «Якім чынам? Да нас ці так на сядзібу палюбавацца?» «Да вас мне няма аніякай справы, Леонід Паўлавіч». Корб Варановіч быў падобны да помніка самому сабе, так і застылы зрабіўся ягоны твар. Ну, ведаем мы цану гэтаму ледзяному спакою. Затое мне ёсць справа да нацыянальных культурных каштоўнасцяў, якім вы адмаўляеце ў праве на існаванне. Навошта паляўнічы дамок з вашай падачы зруйнавалі?» «Гучнае слово паляўнічы дамок», – скрывіўся Калантай. «Звычайны будан. З печкай 18 стагоддзя, аблямаванай унікальнай мсціслаўскай кафляй, з каванымі кратамі расліннага арнаменту, з рэшткамі 200-гадовага паркету». Ноздры Корб Варановіча пачалі нядобра раздзімацца. «З гніллём і ржой векавой даўніны», – са спакойнай здзеклівасцю паправіў Калантай, і Ася з жахам зразумела, што гэты дзядзька ў плашчы колеру сухога пяску выдатна разумее, як завесці гісторыка, і чамусьці менавіта гэтага і дамагаецца. 30 гадоў адзін вецер там гуляў, нікога не хвалявала. Ведаем мы вас, вы гатовыя бараніць спарахнелыя бэлькі, абы давесці, што ўсё гіне, благое начальства нішчыць помнікі, а што пры гэтым многа чаго будуецца, рэстаўруецца, не заўважаеце. На аб'ектыўнасці імя не зробіш. Лепей на выкрыванні ды і ляманце. Як вы там у рэцэнзіі на маю апошнюю кнігу напісалі, замахваюцца на святыя муры гісторыі, заядаюць кукурузнымі палачкамі сумлення. А вось фільм гэты наш на святую тэму пра вялікую айчынную вас не цікавіць. Вы б хутчэй пра белабандыта Карыбутовіча, які па калена ў бязвіннай крыві кіно знялі, ці не так, Даніла Романович?» Вячка вылез наперад, адціраючы плячом Варановіча. «Мы ўпэўненыя, што фільм на святую тэму знойдзе свайго гледача. Шкада, часу не маем паназіраць за ягоным стварэннем. Мы тут так праходзілі, нас чакаюць пільныя справы». Апошнія словы Скрыніч вымавіў з асаблівым націскам і ўзяўся за перадплеча Корб Варановіча. Ага, так той супакоіўся. Пасмяротны муж Ларысы Александроўскай скінуў з сябе Скрынічаву руку, як лось маладзенькага харта. Зверства ўхапала. І з боку чырвоных, і з боку белых, і з боку зялёных. Чытаў дакументы не меней за вас. І адказнасці з Карыбутовіча не здымаю. Але і гэта частка нашай гісторыі, гэтак жа, як і паўстанне Каліноўскага, як і бітва на Вядрошай, Падворшай, Грунвальд, а вы ўсё, што было да рэвалюцыі, проста касуеце. А там жа свае героі і свае злачынцы, там цэлая гістарычная Атлантыда, пра якую пісаць ды здымаць, ствараючы нацыянальны міф. Ты няўжо ж? Выпады палякаў супраць расійскай дзяржавы, гэта вам цікава? А вось гераічны подзвіг беларускага народа ў барацьбе з фашысцкімі акупантамі, відаць, не так рамантычна, працягваў цвеліць гісторыка-кансультант. Моя бабуля са сваёй маці ледзь ад фашысцкіх карнікаў уратавалася, ў канцлагеры былі, пасля ў партызанскім лагеры. Мне не трэба даводзіць, што такое фашызм.
Вочы Корбы Варановіча палалі шэрым ваярскім агнём. Але не трэба прыкрывацца балючай для кожнага беларуса тэмай, каб аддаваць забыццю тое, што перажылі ранейшыя пакаленні. Ды толькі падчас паўночнай вайны ў нас кожны другі загінуў. Гарады палілі, мірных жыхароў выразалі. Адных за тое, што уніяты, другіх за тое, што праваслаўныя, трэціх за тое, што тут жылі. Татары, шведы, маскоўцы, казакі, палякі – усе патапталіся. Між усходам і захадам круцяцца іх жарнавы. Перамелены лёсы, падзелены нават магілы. Калантай здзекліва папляскаў уладкі, відавочна задаволены тым, што слухачоў у дыспуту і сведкаў для патэнцыйнай міліцэйскай справы дадалось. Трэба ж, які пафас! Гэта вам не трэба спекуляваць на мінулым, спадар. Такія, як вы, любому бандыту ўсё гатовыя дараваць, калі ён аднойчы назваўся барацьбітам за незалежную Беларусь. А савецкую ўладу, без якой Беларусі не было б зусім, ва ўсіх грахах вінаваціце. У мяне самога дзед быў рэпрэсаваны, бязвінна расстраляны. І што, мне сябе ў грудзі пяткай стукаць? Ах, я ахвяра рэжыму? Корб Варановіч ужо тросся ад праведнага гневу, ледзь пара не ішла. Вушам не веру. Гэта вы пафас асуджаеце? Ды вы на пафасе ідэалагічнай траскатні кар'еру сваю зрабілі. Вы называеце тэму вялікай айчыннай вайны ідэалагічнай траскатнёй? Голас Калантая быў мяккі, як шоўк, з якога скручвалася пятля. І гэта гаворыць загадчык аддзела дзяржаўнай навуковай установы? Асі зрабілася страшна. Няўжо шалёны граф не разумее, што ад яго толькі і чакаюць, каб сарваўся? Шалёны граф не разумеў. І невядома, чым скончылася б гэтая сцэна, калі б не выбух, ад якога завібрыравала пад нагамі гразкая возненская глеба. «Што?» – падскочыў Леанід Калантай. «Што яны вытвараюць, ідыёты? Я сігналу не даваў!» Яшчэ адзін выбух. Танк, які стаяў ля сядзібы шпіталя, уздрыгваў нібыта ад стрэлаў, а там, дзе заканчвалася поле, уздымаліся фантаны зямлі. Але фантанаў тых неяк было зашмат. Ася ўспомніла, што бачыла фільм пра тое, як здымаюцца падобныя сцэны. Стрэлы толькі імітуюць, а з дапамогай пульту ўзрываюць загадзя падрыхтаваныя закапаныя ў зямлю запалы. Камера прагна здымала відовішча, мясцовая дзятва вішчэла ад захаплення. «Стоп! Вашы піратэхнікі што, зусім здурэлі? Вы там усё сваё начынне ўзарваць вырашылі? Тут па сцэнарыі адзін танк страляе! І хіба не бачыце, што сінхроннасці няма?» Калантай лысаватай немезідай ляцеў да рэжысёра з прыклеенай бародкай. Вячка з усіх сілаў тузануў гісторыка за руку. «Дзіцячы сад пры неўралагічным аддзяленні. Пайшлі адсюль, альбо я ў наступным раздзеле рамана апішу, як ваш прадзед прымусы ў камуналцы краў». Скрыніч, нягледзячы на жартоўныя словы, таксама раззлаваўся на ўсур'ёз. Нават гісторык гэта зразумеў і дазволіў сябе звесці, хаця і сычэў пры гэтым нешта страшнае і няўхвальнае. Ася подбегам рушыла па жухлай траве і вясковых лужынах за 2 ахвярамі гістарычнай памяці і гадала, наколькі б яе ўзрадавала відовішча пабітага арыстакрата Корбы Варановіча. Відовішча, несумненна, было б прыемнае, але калі б пры гэтым таварыш Калантай атрымаў двайную порцыю кухталёў, было б яшчэ прыемней. А то цяпер адчуванне, як быццам праехала побач машына і абліла цябе тванню з лужыны і пацалуй яе ў бампер. У шэрым небе над шэрай зямлёй ляцелі шэрыя хмары, і маленькі белы самалёцік, патрапіўшы між імі, таксама зрабіўся шэрым, і з усяе моцы кінуўся ўцякаць у бок сонечных турэцкіх берагоў, дзе зможа вярнуць сабе сваю бель, і ніхто з ягоных пасажыраў у гэты час не шкадаваў, што злятае адсюль. «Якая прыгажосць!» – у гэты час мройна прамовіў Вячка, азіраючы панылыя ройнаўскія краявіды з зааранымі ўзгоркамі, купкамі бярозак соснаў, з нежылой хатай закінутага хутара, крытай дранкай, з няшчасным калгасным конікам, што цягнуў барану па нечым пустым гародзе. Ася недаверліва паглядзела на аўтара фэнтазі і зразумела, ён сапраўды ва ўсім гэтым бачыць прыгажосць. І Корб Варановіч расчулена паглядае вакол і цалкам салідарны са сваім лялькаводам. Рэдактарка нават пазайздросціла. Чаму вось ёй зараз толькі холадна, шэра і непамысна, а гэтыя атрымліваюць эстэтычнае задавальненне. Гэтак чалавек, якому не дадзена кахаць, пазірае на закаханых, шчаслівых ужо ад погляду адно на аднаго. Корб Варановіч быў у іх за сталкера, і Асю гэта трохі непакоіла.
Зараз уцягне ў гісторыю, завалачэ да мясцовых апазіцыянераў, арганізуе пікет у абарону радавой сядзібы, а пасля яе Арсенію Сокала прынта за саўдзел, як казюрку раздушыць, звольняць. Адна справа сысці з горда ўзнятай галавой, іншая, калі выкінуць як анучу з коміна, а ў цябе крэдыт. Вячку, вядома, хоць бы што, падбухторвае ды радуецца Петроні з серабранкі. Як кажуць на вёсцы, дзяўчыне вяселля, а карове смерць. Але ў хаце за акуратным зялёным плотам, куды прывёў іх Корб Варановіч, жыла толькі старая настаўніца. Дабрэнная бабуля 70 гадоў з каротка стрыжнымі сівымі валасамі і выцвілымі вачыма, у старым джинсавым камбінезоне і чамусьці ў ружовых гумовых боціках з палосамі чорна-белых ромбаў. Унучка пакінула, калі пасля вакацыі ў горад ад'язджала, патлумачыла Аляўціна Пятроўна, заўважыўшы цікаўны позірк Арсеній. Сказала, што за лета перарасла культуру Эма. Арсенія міжволі хіхікнула. Яна заўсёды весялілася, калі бачыла падлеткаў, якія спрабавалі касіць пад модную плынь Эма, апранаючы ружова-чорна-белыя, робячы пірсінг, дзе толькі бачна, хаваючы вочы пад даўжэзнымі чорнымі грыўкамі і пры гэтым відавочна не прачытаўшы ніводнай старонкі Дастаеўскага. А між тым, калі гэты рух пачынаўся, яго ідэалогіі лічыліся творы Дастаеўскага з рэфлексіўнымі, эмацыйна-дэпрэсіўнымі героямі, а ўсё звялося да ружовых боцікаў і прымітыўных благанняў эстрадных хлопчыкаў пра тое, што ўвесь свет дзярмо. Вельмі новая выснова. Добра яшчэ, што разумненькія ўнучкі сельскіх настаўніц гэта ўсё перарастаюць. Аляўціна Пятроўна, вось ужо не навіна, была адданай прыхільніцай раманаў Вячкі Скрыніча і ад прысутнасці такога госця пачувалася як на Святой гары. На стале з'явілася патэльня з яешняй са скваркамі, нарэзаная паляндвіца, салёныя гурочкі і бутэлька сухога малдаўскага віна Лідія, якую Корб Варановіч выгрузіў са сваёй элеганцкай сумкі. А яшчэ дастаў цэлы стос літаратурных і гістарычных часопісаў і кніг, за якія Аляўціна Пятроўна расцалавала Даніка ў абедзве шчакі. Хата была абстаўлена напалову па-гарадскому, напалову па-вясковаму. Сценка з тэлевізарам, куфар, накрыты посцілкай, гліняныя медалі ў гонар беларускіх дзеячоў, партрэты пісьменнікаў, падшыўкі беларускіх выданняў. На сцяне вісеў склеены з 2 ватманаў вялізны плакат з назовам «Кароткая гісторыя Ройна», наклееныя выразкі з газеты фотаздымкаў, подпісы рознакаляровымі фламастарамі. Пачэснае месца, вядома, займаў радавод Корб Варановічаў. Род Сітавых таксама прысутнічаў, заканчваўся на штабс-капітане, які пасля рэвалюцыі з усёй сям'ёй з'ехаў за мяжу. Род самой Аляўціны Пятроўны вёўся ад заможных сялянаў, большая частка якіх была раскулачаная і згінула ў Сібіры. Подпіс пад адлюстраваннем невялікага драўлянага дома з 2 калонамі на ганку і мансардай змусіў сэрца Асі забіцца хутчэй. Сядзіба А. Вяжевіча, ляснічага, 1890-е гады. Урочышча Звяркі в аколіцы Ройна, а побач партрэт лабастага светлавалосага хлопца, відавочна фрагмент нейкага агульнага фотаздымка. Алесь Вяжевіч, паэт, 1908-1938. Справа выява чалавека з такім жа упартым ілбом і адкрытым позіркам, з цёмнымі валасамі і вусікамі. А. І. Корб Варановіч, філолог, 1892-1938. Вось цікава, паляўнічы дамок, відаць жа, у лесе, і сядзіба ляснічага мусіць быць у лесе. Выходзіць, і Вяжевічы, і Корб Варановічы, гэткія лясныя самотнікі. Ася пашукала ў сабе пакліканне да пушчанскіх нетраў і не знайшла. Як бачыце, усё можна даведацца пра свой радавод, трэба толькі сапраўднае жаданне. Гэта апошні Корб Варановіч з'едліва пракаментаваў. Арсенія злосна прыкусіла губу. Ментар. А дзе ж ты сам на плакаце сваёй знаёмцы? Не заслужыў? Подпіс Д.Р. Корб Варановіч выявіўся, але пад фотаздымкам хлопчыка гадоў 5. Бялявенькі хлопчык, лабасты, у белай кашульцы з матыльком і чорных шорціках, прыціскаў да сябе скрыпку і быў такі спалоханы, такі няшчасны. І ягоная усмешка відавочна была спароджаная суровым загадам дарослых усміхнуцца. «Гэта вы?» – папыталася Арсенія, не ў апошнюю чаргу спадзеючыся засмуціць фанабарыстага гісторыка. Удалося. Корб Варановіч раздражнёна сціснуў вусны, за яго адказала Аляўціна Пятроўна. «Так, гэта Данік,
Такім я яго першы раз пабачыла на конкурсе юных талентаў у Мінску. Я павезла туды 2 сваіх вучняў, і Данік там быў. Такі разумненькі, такі таленавіты хлопчык. А як прозвішча яго дазналася, адразу знаёмства з ягоным бацькам завяла. Роман Павлович Корб-Варанович, інтэлігентны чалавек, настаўнік музыкі, шкада памёр рана. Таксама радаводам сваім цікавіўся. Усе сілы на выхаванне сына аддаваў. Без маці ж гадаваўся хлопчык. Так і пасябравалі. Я да іх ездзіла ў Мінск, яны да мяне ў Ройна на радзіму продкаў. Я канцэрты Даніка арганізоўвала ў клубе. Усе проста млелі. Як ты іграў, Данік? Гісторыка чамусьці перасмыкнула, і ён пераключыўся на другое. Галоўнае, дзякуючы Аляўціне Петроўне, я зацікавіўся гісторыяй. Вячка, відаць, адчуў, што зноў можна дабрацца да саменькіх параненых нерваў героя. А чаму музыку кінулі? Таму. Перабраў я ў свой час музыкі, скрозь зубы прагаварыў Корб-Варанович, кінуўшы ненавісны позірк на спадчыніцу Вяжевічаў, хаця пытанне задала не яна, а Скрыніч. Лепей па справе пагаварыць. Што вы думаеце, Аляўціна Петроўна, наконт легенды пра падземную царкву і 2 братоў? Ох, Данік, гэтай падземнай царквою нас усіх у свой час замучылі, нечакана адказала настаўніца, сярдзіта паціснуўшы вусны. Не праходзіла некалькі гадоў, як улады, якія яны там не былі, пачыналі месцічаў трэсці. Дзе тое таемнае бандыцкае сховішча? Немцам і тое нехта даклаў, шукалі партызан пад зямлёй. Але калі хто і ведаў, мне не сказалі. А ты мне таксама не сказаў, што ў цябе ёсць такая прыгожая сваячка. Каб ты старэйшы быў, я б падумала, дачка? Апошняя фраза прагучала з няўпэўнена запытальнай інтанацыяй. Гісторык і Ася з аднолькава збянтэжанымі і абуранымі фізіяноміямі загаварылі, узаемна перабіваючыся, наконт абсалютовага недачынення адно да аднаго. Гэта Арсенія Вяжевіч, з тых Вяжевічаў, што ў вас былі ляснічымі, патлумачыў Скрыніч, якога сітуацыя шчыра весяліла. Аляўціна Петроўна праззяла. Вось падарунак ты мне, Данік, зрабіў, такія госці! Далі Богу, упершыню на душы лягчэй стала пасля таго, як гэтыя навалачы дом тваіх продкаў парушылі. Калантае жа нездарма сюды кіношнікаў сваіх прывалок. У яго доля ў кукурузных палачках, вам кожны ройнавец скажа. А на месцы паляўнічага дамка ён свой зараз збудуе, вілу над штучным возерам. Яму тое месца дужа спадабалася. Да вайны там хоць нарыхтоўчая кантора была, а пасля новую пабудавалі, вось і закінулі дамок. Мы хацелі там музей зрабіць, не далі? Чакалі, покуль зусім усё валіцца не пачне. Вось яны, новыя ўладары. А леснічоўка, што тут на фотаздымку, таксама знішчаная. Яе падчас вайны немцы спалілі, партызанаў шукалі. Апошні Вяжевіч, ляснічы Антоні, жыў ёй на пачатку 20-го стагоддзя. Ягоны сын паступіў у медыцынскі інстытут, з'ехаў у горад і з канцамі. Як у моладзі заведзена. Яшчэ ведаю, ягоны ўнук вершы пісаў. Знайшла некалькі вершыкаў, здымак зроблены на з'ездзе маладняка. Але ўсё на гэтым. А род, аказваецца, прадоўжыўся. Жывуць ройнаўцы. І хто вы, таксама гісторык? Не, я літаратурны рэдактар, з няёмкасцю адказала Ася, шчыра спадзяючыся, што ніхто з яе спадарожнікаў не вымавіць назвы «Сокал Прынт», якая на свядомых беларусаў рабіла абсалютова пэўнае ўражанне, і да чалавека з гэтай адыёзнай установы адносіны ўтвараліся таксама пэўныя. Пасля рытуальных фразаў захаплення патэнцыйнымі творчымі здольнасцямі Асі, якія дабрадушная настаўніца проста не магла не агучыць, Скрыніч жалезнай воляй дэміурга павярнуў размову да свайго рамана. Але нават разгляданне срэбнага распалавіненага кубка не ўнесла яснаты. Нават Аляўціна Петроўна, відаць, стамілася ад спрэчак і пайшла пазавіхацца па гаспадарцы. Арсенія не магла не выказаць расчаравання. Прабач, Вячаслаў, але ў тваіх раманах на гэтай стадыі ўсё заўсёды высвятляецца. Гэткі навуковы савет герояў і, калі ласка, месца на карце вылечылі, скарбы адкрылі, а тут і тастамент сярэднявечны, і легенда, і артефакт з таямнічымі малюначкамі, і нічога. Скрыніч адкінуў з лба доўгую грыўку. Я, можа, таксама хацеў бы, каб было як у рамане, вось толькі не атрымліваецца. Пракляты кубак. Вячка раздражнёна зірнуў на зласчасны артефакт. Між іншым, гэта не мая радавая таямніца. Добра, з цябе, Ася, узяць няма чаго,
А няўжо вы, Даніла Романович, не можете хоць нешта прыдумаць пра гэтых лемпардаў хартоў? Вось жа царква выбіта, вершнік некуды мячом паказвае. Вы што, дурнейшы за сваіх продкаў? Думайце! Корб Варанович узяў фамільны скарб у рукі. Калі дадумваць мінулае, атрымліваецца тое, што мы з вамі сёння назіралі на здымачнай пляцоўцы. Прабачце ўжо, не магу вам распісаць маршрут да апошняй купіны. Якім чынам вылічваць? Звер можа указваць на ўрочышча звяркі. Хорт, скажам, на паляўнічы дамок. Па-любому, месца, дзе магла б знаходзіцца падземная царква і, па легендзе, вядомая, там, дзе зараз поле, насупраць галоўнай сядзібы. Вось толькі катакомбнага хрысціянства на Беларусі не прыпомню. У 16 стагоддзі царкву не маглі будаваць пад зямлёй. Так, яна была праваслаўная, але праваслаўе тады мела на нашых землях магутных абаронцаў. Алелькавічы, Астроскі, Радзівіл і Хаткевічы фундавалі праваслаўныя цэркві, хоць былі ў асноўным кальвіністамі. Пасля, ўжо ў 18 стагоддзі, і царква святога Язэпа ў Ройне стала уніяцкай, потым касцёлам, а тады зноў праваслаўным храмам, а пасля рэвалюцыі зернясховішчам, а калі адно скляпенне засталося, бульбасховішчам. А ў ВКЛ жылі ўсе рэлігіі, і праваслаўе, і каталіцызм, і пратэстанцтва, і юдаізм. Так ужо мірна ўжываліся, не дала веры Ася. Не так ужо і мірна, але на фоне нецярпімасці ў той жа Масковіі, Нямецчыне ці Іспаніі з іхнімі інквізіцыямі тут, на скрыжаваннях Еўропы, было проста вальнадумства, брыдкім фанабэрыстым тонам патлумачыў гісторык. Магнаты ўвогуле веру мянялі як вопратку. Згадайце, у тастаменце майго продка загадваецца не рабіць шкоды веры вартаўнікоў лесу Вяжевічаў. Тым больш не магу ўявіць, што пабудаваную царкву нехта не падчас ваенных дзеянняў, а з рэўнасці разбурыць. Хутчэй гаворка ўсё-ткі пра ўсыпальніцу ці капліцу. І ўвогуле, чаму мы прычапіліся да малюнкаў на кубку? Корб Варанович перавярнуў срэбную штуковіну. Вось гэтая падстаўка васьмікутнай формы дзейнічала як ключ, устаўлялася ў адтуліну на камені. Гэта вы фільмаў пра Індыану Джонса нагледзеліся, фыркнула Арсенія. Магчыма, кубак меў такое вялікае значэнне для ўладальнікаў, бо калісьці выкарыстоўваўся як пацір для прычасця. На дзяўчыну сышло натхненне. І тое, што такі сакральны сасуд нехта рассек напалам, магло адбыцца толькі ў надзвычайных абставінах падчас вельмі важнай трагічнай падзеі. Напрыклад, забойства Язэпам Варановічам свайго старэйшага брата Юрыя Варановіча з дапамогай вернага слугі Вяжевіча, прапанаваў версію Вячка. Таму Вяжевічам гаспадары і давалі прывілеі за саўдзел у злачынстве, таму і ненавідзелі, як сведкаў, і часткі кубка былі напамінам пра агульную таямніцу. Версія актыўна не спадабалася Корб Варановічу, якому за гонар роду было крыўдна. Нічога, на крыўдлівых ваду возяць. Ася не бачыла нічога заганнага ў тым, каб стацца нашчадкам якой-небудзь сярэднявечнай лэдзі Макбет беларускага разліву. Гэта таму, што ў вас адмерла гістарычная памяць, безапеляцыйна заявіў Корб Варанович. Гэта таму, што я шаную сваіх продкаў усялякіх. Думаеце, яны ўсе павінны быць героямі? Дык абы былі, вы іх не ведаеце, а прычынай абыякавасць і непісьменнасць. Ася адчула, як кроў кінулася ў галаву. Гліняныя медалі, развешаныя на матусках па сценах настаўніцкай хаты, завібрыравалі. Прабачце, але калі хто зацыклены на гонары роду, неадменна не здзейснены сам па сабе. Дзесьці на варыўні імбрык пачаў закіпаць на выключаным агні. У такім выпадку лепшыя людзі свету былі такімі няздзейсненымі, а быдла заўсёды самадастатковыя. Валасы графскага нашчадка калмаціліся як ад ветру. Арсенія так крутанула свае пярсцёнкі, што два зляцелі на стол, груканулі, закруціліся, быццам хацелі ў паніцы схавацца. Мне падалося, ці вы толькі што аднеслі мяне да катэгорыі быдла? Гэта не я вас аднёс. Вы разважаеце, як уласціва гэтай распаўсюджанай катэгорыі. Вы проста самазакаханы індывід. Не пераацэньвайце мяне, мне да вас у гэтым плане далёка. Ася ўскочыла і зрабіла крок да ворага. Вы атрымліваеце задавальненне, калі прыніжаеце людзей, прызнайцеся. Корб Варанович таксама ўскочыў, як грэшнік з гарачай патэльні. Паверце, таго, хто мае ўласную годнасць, нельга прынізіць, а мяне найбольш раздражняе, калі людзі не цэняць таго, што ім дадзена, ламаюцца пры першым подыху ветру.
У вашых апавяданнях у маладосці было шмат наіву, шмат пачаткоўскага пераймання, але было галоўнае, шчырае жаданне нешта данесці да чытача, здольнасць бачыць тое, што не бачаць іншыя. І куды яно падзелася? 4 гады прайшло. Што вы напісалі? Арсенія разгубілася. Корб Варановіч чытаў ейныя аповеды, за якія самой сёння сорамна? А можа, я проста зразумела, што пісьменніцы з мяне не атрымаецца? А можа, вам проста не хапае самаахвярнасці? Бог даў здольнасці, але ж развіваць іх цяжка. Славы не чакаецца, грошай не плацяць. Таму на табе, Божа, назад гэты крыж, у мяне плечыкі баляць. Каля сядзібы здымалі чарговыя сцэны фільма пра вайну ў адпрасаваных гімнасцёрках. Кабанчык Аляўціны Пятроўны дажоўваў вараную бульбачку. Усе самалёты з Беларусі ў Турцыю на сёння адляцелі, а Вяжевіч і Корб Варановіч так глядзелі адно аднаму ў вочы, што, каб між іхнімі поглядамі паставіць шкло, трэснула б. Каламутная, застаялая, старажытная нянавісць віравала ў 2 шэрых позірках. Арсеній падалося нават, што іх з гісторыкам прыцягвае адно да аднаго, як супрацьлегла зараджаныя металёвыя плыты. Дзяўчына апамяталася ад таго, што Корб Варановіч трымае яе за запясце. Няўжо яна замахнулася на паскудніка, і ягоныя сківіцы сціснутыя да рыпення, і яе ўсю пераварочвае ад гэтага дотыку. І тут у кішэні гісторыка зайграў паланэз Агінскага. Ася ўжо ведала, што Корб Варановіч пачуе па сваім мабільніку. Ларыса Пампеюна Александроўская выдала чарговыя рулады, Арсенія пачала супакойвацца, падабрала са стала пярсцёнкі, змеявік і кашачае вока. Вось жа найшло. Ніколі так не заводзілася, тым больш на старэйшых. Чаму адзін выгляд графскага нашчадка так на яе дзейнічае? Ды і ён на яе спакойна глядзець не можа. Былая спадарожніца графскага жыцця працягвала спяваць. Вусны Вячкі перакрывіла з'едлівая усмешка. Ася зразумела, што раманіст зараз страшэнна злосны, відаць, з-за збою ў развіцці сюжэту. «І чаму вы развяліся з такой неардынарнай жанчынай?» Безвінным тонам папытаўся Вячка, а варта было Корб Варановічу скончыць песенную размову. Той сабраўся адмаўчацца, але Скрыніч быў настроены на карыду. Пазайздросціў ці што гарачай дыскусіі сваіх спадарожнікаў. А гэта ж сюжэт рамана. Маладая жонка-спявачка карысталася вялікім поспехам у прыхільнікаў і калегаў. Творчая натура, тэмперамент, а муж у гістарычных архівах корпаецца, амаль што бухгалтар. Нецікава. Яна нават дзяцей ад яго не хацела. І тым болей не цярпела кантролю, абмежавання волі, а ён кахаў, хадзіў следам, упрошваў, а яна співалася, апускалася да выпадковых сувязяў. Чаму Скрыніч так здзекуецца? За Асю вырашыў заступіцца? Не вашая справа. Корб Варановіч паставіў срэбны кубак на стол, нібыта ўпячатаў, ажно 2 паловы, змацаваныя гумкай, ссунуліся адна ад адной. Значыць, раманіст патрапіў у самую болевую кропку. Да вашага будучага твора мае адносіны з Анжэлай не маюць дачынення. Вусны гісторыка небяспечна дрыжэлі. А чаму яна захапілася вобразам Александроўскай, не якой-небудзь Палінай Виардо? Корб Варановіч збіраў рэшткі ўраўнаважанасці, відавочна не жадаючы раўсці на свайго куміра, як дагэтуль на рэдактарку Сокала Прынта. Ася мімаволі смакавала прыніжэнне графчыка. Вось і пакутуй за гонар роду, як дэклараваў. Яшчэ студэнткай Анжэла патрапіла ў майстэрню да славутага скульптара Заіра Азгура. Той шукаў мадэль для нейкага афіцыйнага заказу. І да яго вадзілі студэнтак знаёмыя выкладчыкі з тэатральна-мастацкага інстытута, фізкультурнага, ну і з кансерваторыі. А Азгур усіх бракаваў пад разважанні, што ў сучасных жанчын зусім папсаваліся прапорцыі і не знойдзеш класічнай гарманічна развітай фігуры. У якасці прыкладу паказваў скульптуру Александроўскай. Вось тут утвараецца ідэальна роўны трохкутнік між смочкамі грудзей і цэнтрам ямінкі пад шыяй. А вось тут залатое сячэнне, сапраўдная жанчына. Так у Анжэлы і ўтварыўся ідэал. Значыць, Азгур і вашу будучую жонку збракаваў. Ну-ну. Цікава, а ў цябе, Ася, падобных комплексаў няма? Як у цябе з залатым сячэннем? Праверым. Ася ўздрыгнула ад нечаканасці. Гэта да яе? Скрыніч зноў выяўляўся такім самым хамлом, як калісьці на выставе, калі прапаноўваў Асінай сяброўцы наручнікі. Але Арсенія была ўжо мудрэйшая. Калі Вячка гэтак бессаромна сцябаецца, хоча схаваць нейкія пачуцці. Цікава, што на гэты раз яго так завяло.
Іхняя з Корб Варановічам спрэчка? Проста тое, што не могуць разгадаць таямніцу кубка? А Скрыніч кідаў жорсткія драпежныя позіркі то на Данілу Романовича, то на Арсенію, нібыта не мог выбраць, хто з іх болей яму варожы. Добра, Алеўціны Петроўны няма, давялі б старую да інфаркту. Вячаслав, перастань, Арсенія надала голасу належнай упэўненасці. Давай вернемся да нашых продкаў. Ланцуг роду неперарыўны, як на бачку ад унітаза, аблазнаваў Скрыніч. Сучасныя нашчадкі мне гэтак жа цікавыя, як іх продкі. Хаця і дэградавалі, як прапорцыі жаночых фігур. Скрыніч спыніў позірк на дзяўчыне. Позірк нейкі незразумелы, тужлівы, які не зусім вязаўся з яго здзекліва-паблажлівым тонам. Пачынаеш пісаць і не ведаеш, што выйдзе. Цікавая гераіня атрымліваецца ў маім рамане. Строіць сябе незразуметую інтэлектуалку, а сама ўсё працуе і працуе ў ідэалагічна правільным выдавецтве, дапамагаючы розным калантаям абгрунтоўваць знішчэнне беларушчыны. Дзіва, што ні мужика ў яе няма, ні таленту. Корб Варанович нешта абурана загуў, але Скрыніч як не пачуў. Што з такой гераіняй далей рабіць? Вячка пазіраў з-пад лба, скрозь чорную грыўку, выгаворваючы словы, нібыта яму было балюча. Катарсіс ёй арганізоўваць, пераацэнку жыццёвых каштоўнасцяў. Але як? Яна ж нават пакахаць не можа. Чужых пачуццяў бінокль з 3 крокаў не заўважае. Можа, падкажаце, як сюжэт далей карэктаваць? Арсенія адчула, што ў яе перахоплівае дыханне. За што ён з ёю так? Да яшчэ на вачах Корб Варановича. Не, яна не падасца. А Скрыніч бязлітасна працягваў. Дарэчы, адна наша з табой, Ася, агульная знаёмая, Волечка, памятаеш такую? На незалежнае радыё пайшла. І я ёй усё-ткі даў інтэрв'ю з задавальненнем. Гэта ўжо занадта. Адразу граф, цяпер гэты, да якога яшчэ не ўсё перагарэла. Не мані самой сабе, малявалася ж, як пасля напісання раману ўспыхне полымя пачуццяў. Ася выдатна разумела, што Скрыніч спецыяльна даводзіў яе да зрыву, намацваючы самае балючае, як і з Корб Варановичам, што гэта патрэбна для ягоных пісьменніцкіх маніпуляцый, але нічога не магла з сабой зрабіць. Вячка сказаў пра яе праўду, і з гэтай праўдай сядзець тут гэтак жа невыносна, як самай добразычлівай муміяй. Не, які ўсё-ткі ўсе мужыкі сволачы. Зараз пачнуць супакойваць, абмотваць нератамі слоў, спакон веку прызначаных для істэрычных баб, і змусяць адчуць сябе менавіта такой істэрычкай. Ну, чаго ты ўсхадзілася, малая? Падумаеш, сказалі ёй нешта. Ася паднялася, намагаючыся захоўваць спакой, мармытнула пра тое, што ёй трэба на двор, у сенцах схапіла куртку і сутыкнулася на двары за Алеўцінай Петроўнай. Тая нешта пыталася, потым пачуліся галасы Вячкі, Корба Варановича, а рэдактарка ляцела скрозь прыцемак, а ён імкліва згушчаўся, быццам кісель з чарніц, які паставілі на агонь. Ляцела з усёй даступнай хуткасцю, на фізкультуры так не бегала, і хваліла сябе за нелюбоў да абцасаў, і абы далей. Мільганула думка, здаецца, аўтобусны прыпынак за сядзібай ля таго месца, дзе парэшткі зруйнаванай царквы. Ці ходзяць яшчэ аўтобусы, Ася нават не гадала. Каб скраціць шлях, і рванула праз поле, як зацкаваны заяц. Справа бялелі калоны старой сядзібы, кіношнікі, мабыць, з'ехалі, танка не відно. Удалечыні цямнела палоска ваярскага лесу, у якім калісьці жылі яе продкі, а пад нагамі тварылася лясун ведае што, поле толькі здаля здавалася роўным. Арсенія пачала ў прыцемку спатыкацца, што ні крок, цяжкія чаравікі берцы вайсковага ўзору чапляліся за нейкія карэнні. Хутчэй, тым болей за спінай усё гучней клікалі ненавісныя галасы. Хоць скрозь зямлю праваліся, у адчаі безнадзейнасці падумала Ася і правалілася.